Магутны гул двух матораў перашкаджаў думаць. Ён нібы заглушаў думкі, рваў іх на кавалкі. Дарэмна Нікалай намагаўся сабраць усё адну стройную думку, прымусіць сябе думаць аб самым галоўным, аб заданні, аб сваёй новай прафесіі, аб новым жыцці, якое пачалося некалькі хвілін назад, з таго моманту, як самалёт адарваўся ад бетоннай дарожкі падмаскоўнага аэрадрома. У Мікалая моцна застукала сэрца, калі ён убачыў, што сігнальныя агні аэрадрома патухлі. «Калі гэта я ўбачу іх ізноў», – падумаў ён і адчуў хваляванне. Цяпер ён намагаўся супакоіць сябе. Дрэнна пачынаеш, яшчэ знаходзішся над Масквой, а ўжо хвалюешся. Як жа ты будзеш адчуваць сябе, калі выкінешся з гэтай кабіны і будзеш спускацца, магчыма, проста на галовы немцам? Ну, перастань, дурное, гучна загадаў ён сэрцу і раззлаваўся. Уменне трымаць сябе галоўнае ў вашай рабоце. Успомнілася апошняя парада генерала. Так, самае галоўнае, трэба думаць аб гэтым па-іншаму. Нікалаю вельмі хацелася ўбачыць твар свайго спадарожніка, убачыць, як адчувае сябе спрактыкаваны разведчык, але ў кабіне было вельмі цёмна. Столькі трэніраваўся і нічога, а тут няўжо я баязлівец? Ад такой думкі Нікалай схваляваўся яшчэ больш. Не магу валодаць сабой. Але гэта ж не па гарах лазіць. Баязлівец, баязлівец. І гэта страшнае слова, здавалася, стукала ў скронях. Нікалай заплюшчыў вочы. Столькі дамагаўся, і вось на табе, думаў ён. Але дотык чужой рукі да пляча адарваў яго ад гэтых пакутлівых думак. Буйскі горача дыхаў вуха і крычаў так, што было балюча. «Маеўскі! Вы спіце? Маеўскі, глядзіце, гэта фронт!» Нікалай павярнуўся да шыбы і ўбачыў наперадзе на зямлі вогненны ручай. На поўдні ён разліваўся ў вогненнае возера. Там ішоў гэты час вялікі начны бой, біла артылерыя, гарэлі вёскі. У другім баку было ціха, фронт губляўся ў чарнаце лясоў, і толькі дзе-нідзе гэтую чарнату пераразалі рознакаляровыя струмені трасёраў. Калі самалёт наблізіўся, ніткі трасёраў выцягнуліся ў напрамку яго, запліскалі букеты разрываў, лізнуў неба доўгі язык пражэктара. «Па нас б'юць!» – крыкнуў Буйскі. Нікалай адарваўся ад шыбы толькі тады, калі пад самалётам зноў паплыла аднастайная чарната начной зямлі. «Зямля, захопленая ворагам», – падумаў ён, і раптам адчуў, што ні хвалявання, ні галоўнага болю больш няма, а з імі знікла нездавальненне сабой. Маеўскі ўявіў родную вёску і немца ў ёй, бацьку з яго вулямі, якія, напэўна, больш не належаць яму, сястру Тацяну і здзекі немцаў над ёй, і нават застагнаў ад пякучага душэўнага болю. Гэты боль не даваў яму супакою ўжо амаль год. Цяпер ён прагнуў хутчэй пакінуць цесную кабіну, спусціцца ў родных лясах, знайсці партызан і разам з імі пачаць бязлітасную барацьбу. Ён уяўляў, як ратуе Тацяну, бацьку, прывядзе іх у партызанскі атрад. Доўга ён марыў аб гэтым, доўга дамагаўся, пакуль урэшце не дабіўся свайго.
На фронт Николай Маеўскі прасіўся на другі дзень вайны. Але ў ваенкамаце яму сказалі, што геалагічная разведка не менш важная, чым разведка вайсковая. Ён згадзіўся, але калі немцы захапілі яго родны край, яго бацькаўшчыну, і на Урал дайшлі першыя звесткі аб гераічнай дзейнасці партызан, ён раптам адчуў, што яго месца там, з імі, у лясах роднай Беларусі. Ён пачаў пісаць у генеральны штаб, пазней у цэнтральны штаб партызанскага руху. Адусюль яму ветліва адказвалі прыкладна так, як сказалі ў ваенкамаце. Ён не здаваўся і ўрэшце рэшт лёд крануўся. У лютым яго выклікалі ў Маскву, пагутарылі і накіравалі ў спецыяльную школу. 3 месяцы вучыўся ён там старанна і цярпліва, натхнёны ўпэўненасцю, што школы толькі адзін шлях – на захад праз лінію фронту ў тыл ворага. І вось гэты доўгачаканы час прыйшоў. Пяць дзён назад курсанта Маеўскага выклікалі ў цэнтральны штаб. Прыняў намеснік начальніка штаба і адразу ж пазнаёміў з маладым чалавекам у цывільным адзенні, які сядзеў у кабінеце ў мяккім крэсле і чытаў часопіс. Знаёмцеся, гэта Андрэй Буйскі, разведчык партызанскага атрада Днепр, якім камандуе Прыборнай. Вы ведаеце Сергея Фядотавіча Прыборнага? Генерал хітра прыжмурыўся. Ну як жа не ведаць, здзівіўся Нікалай, узрадаваны раптоўнай здагадкай. Ды ён працаваў старшынёй райвыканкома яшчэ ў той час, калі я вучыўся ў сярэдняй школе. Ну вось і цудоўна. Старыя знаёмыя. Паляціце з таварышам Буйскім у свой раён, у брыгаду Прыборнага. Ім зараз вельмі неабходны падрыхтаваныя людзі. Здзіўляецеся, чаму брыгада? Таму ім і людзі патрэбны, што там ствараюцца брыгады, партызанскія. У той жа дзень ён перасяліўся з школы ў гасцініцу, дзе жыў Буйскі. Партызан з першага ж дня падабаўся Маеўскаму сваёй эрудыцыяй вучонага і дапытлівасцю разведчыка, але сысціся з ім бліжэй, пасябраваць Нікалай не ўправіўся. Буйскі ўхадзіў раніцою і вяртаўся позна ўвечары, часта моцна змораны. Куды ён уходзіць і што робіць, Нікалай не пытаў, бо адчуваў, што гэта з'яўляецца тайнай. За 5 дзён ён даведаўся толькі, што Буйскі знаходзіцца ў Маскве прыкладна такі ж час, як і ён, Маеўскі, што ён выдатна валодае нямецкай мовай і што именно гэтая акалічнасць дапамагла яму прабрацца ў Маскву і наогул робіць з яго разведчыка вышэйшага класа. Але ён не ведаў, што ўсе гэтыя 3 месяца да апошняга дня Буйскі таксама, як і ён, а можа нават і больш напружана вучыўся, і што зараз ён вяртаецца назад у нямецкі тыл разведчыкам буйнога маштаба, разведчыкам з надзвычайнымі заданнямі. Пілот даў сігнал падрыхтавацца. Нікалай схамянуўся. Так хутка. Ён нахіліўся, засвяціў кішанёвы ліхтарак, паглядзеў на гадзіннік. Ляцелі 2 гадзіны. Буйскі падняўся, адшукаў яго руку і крыкнуў: «Да сустрэчы на зямлі!» Але ў гэты момант пілот падаў новы сігнал. Буйскі схапіў навушнікі шлемафона. На зямлі 2 умоўныя сігналы. Што будзем рабіць? Андрэй паведаміў гэта Маеўскаму і, секунду памаўчаўшы, крыкнуў адначасова і яму і пілоту: «Скакаць паміж 2 агнямі, мясцовасць абодва ведаем», і скочыў першы. Нікалай выкінуўся спакойна, выконваючы ўсе правілы, якім вучылі яго ў школе ў час практычных палётаў. Самалёт зрабіў над імі круг, развітальна міргнуў сігнальнымі агнямі і, набіраючы вышыню, гэта было чутна па шуму матораў, паляцеў назад. Зямля была чорная і няўтульная. На момант зрабілася страшна апускацца ў гэтую чарнату, а тут яшчэ агні.
Яны гарэлі з двух бакоў, безумоўна, каля адных агнёў вораг, але каля якіх? Нікалай адчуў, што хвалюецца і прыклаў усе намаганні, каб супакоіцца. Праз некаторы час ён удала сеў на невялючкую лясную паляну. Праўда, парашут зачапіўся за голле і яго разы два стукнула аб сасну, але ў той жа час гэта змякчыла удар аб зямлю. Не марудзячы ні хвіліны, ён абрэзаў строп і адскочыў убок, прыслухаўся. Навокал было ціха, толькі шумелі дрэвы, нібы шапталіся тысячы людзей, і шэпт гэты зліваўся ў адзін аднастайны магутны шум. Па гэтаму шуму ён зразумеў, што знаходзіцца ў гушчы вялікага хваёвага бору. Трохі пачакаўшы, ён крыкнуў па-савінаму, даў моўны сігнал буйскаму, каб сысціся. Начны лес праглынуў гэты сумны крык, адказу не было. Ён крыкнуў яшчэ некалькі разоў. Зноў ціха. Дзе ж шукаць буйскага? Як дабрацца да Ласінага вострава? У дзяцінстве ён чуў аб ім, але дарогі туды не ведаў. Давядзецца, мабыць, ісці на запасную яўку, падумаў ён. Што ж, гэта яшчэ лепш, адразу даведаюся аб сваіх. Ён успомніў словы генерала. Арэхаўка, Степаніда Зайчук, толькі ўначы. У яго тады ажно закалацілася сэрца. Яму вельмі хацелася, каб гэта была галоўная яўка, каб адразу ж прыйсці ў родную вёску да цёткі Степаніды і адразу ж даведацца аб усіх блізкіх, аб бацьку, аб Тацяне, аб Алене. Пасля ён і ганарыўся, што непрыкметная старая калгасніца выконвае такое надзвычай важнае партызанскае заданне, і адначасова ён хваляваўся, раўніва думаў, чаму яўка ў Степаніды, а не ў яго бацькі. І вось гэтая яўка стала галоўнай і самай надзейнай. Але каб вызначыць туды дарогу, трэба было чакаць раніцы, і Маеўскі, адышоўшы ў бок ад месца пасадкі, лёг пад густой елкай і хутка заснуў. Прачнуўся ён, калі ўжо ўзышло сонца, і лес напоўніўся вясёлым гоманам птушак. На душы ў яго таксама было светла і радасна. Нарэшце ён у родным лесе недалеко ад роднай вёскі, ад сям'і, ад партызанскага атраду. І засталося толькі выйсці на край лесу, вызначыць свае каардынаты, ці можа нават так пазнаць мясцовасць і потым смела ісці ў родную вёску. Ён пайшоў па компасу на захад, зусім не думаючы аб небяспецы, адчуваючы сябе поўным гаспадаром у гэтым лесе. Часта ён спыняўся, з цікавасцю аглядаў магутныя елкі і дубы, слухаў спевы птушак і па-майстэрску перадражніваў іх. З дзяцінства ён меў цікавую здольнасць да гукапераймання, але ў апошні час не было ні часу, ні настрою, ні ўмоў заняцца гэтай улюбёнай забавай, і цяпер ён слухаў сам сябе з асалодаю. Успамінаючы свой душэўны стан і свае думкі ў першай хвіліны палёту, параўноўваючы іх з цяперашнімі, ён быў задаволены сабою. «Сё ж ты малайчына, Нікалай Карпавіч, далі Бог малайчына». І раптам ён спалохана скочыў убок, схаваўся за дубам і выхапіў з кішэні пісталет. З-за такога ж дуба, што стаяў на яго шляху, за ім сачыла
пара бліскучых пільных вачэй. Ён выпадкова заўважыў іх, не дайшоўшы да дрэва не больш 20 крокаў. Ён доўга стаяў нерухомы, слухаючы моцны і часты ўдары спалоханага сэрца і абдумваючы, што рабіць, а наперадзе крыкнулі: «Эй ты, там, за дубам, выходзь! Нас больш!» І з-за розных дрэў высунулася на момант 3 галавы. Нікалай маўчаў. «Таварыш, кінь дурня валяць! Мы свае і шукаем цябе. Я камандзір аднаго з партызанскіх атрадаў». І чалавек, сказаўшы гэта, смела выйшаў з-за дуба, сунуў нямецкі парабелум у кабуру. «Пароль?» – сурова спытаў Маеўскі і, выглянуўшы за дрэва, накіраваў на яго пісталет. Чалавек скочыў назад за дуб і злосна вылаяўся. Нікалай зразумеў, што перад ім ворагі. Да гэтага ён мог бы згадзіцца з думкаю, што гэта партызаны якога-небудзь другога атраду, але калі яны заяўляюць, што шукаюць яго і ў той жа час не ведаюць умоўленага пароля, значыць тут нешта не так. Будьце вельмі асцярожнымі, калі разлучыцеся з Буйскім. Успомніў ён папярэджанне генерала і зрабіў свой вывад. Тут заўсёды трэба быць асцярожным. З Буйскім і без Буйскага. Вось зараз памазгуй, як выкруціцца. А вораг перад ім сапраўды быў сур'ёзны. Чалавек з выцягнутым тварам, які паспрабаваў выйсці з-за дуба і назваў сябе камандзірам партызанскага атрада, у сапраўднасці быў немец Ганс Гопкель, якому Візенер даў назву Кугель ці Куля. Генрых Візенер асабіста кіраваў штодзённай дзейнасцю гэтага атрада, планаваў чарговыя правакацыйныя налёты. Кожную раніцу ён выклікаў да сябе камандзіра атрада за атрыманнем інструкцый. Гопкель был немец-каланіст з Украіны, даўнішні агент нямецкай разведкі. Але год 6 назад контрразведка арыштавала ўсіх, хто ведаў яго і каго ён ведаў. Спалоханы, маральна раздаўлены, ён прытаіўся і з жудасцю чакаў арышту, але яму пашанцавала. Затое нямецкае камандаванне не магло дараваць яму 5гадовай бяздзейнасці. Доўга ён выслугоўваўся, стараўся, выконваючы самую чорную работу, самыя брудныя заданні. Нарэшце назначэнне яго камандзірам Кугель дало яму вялікія мажлівасці канчаткова апраўдаць сябе і даказаць начальству, што ён варты большага, чым яны думаюць аб ім. У мінулую ноч Візенер пазваніў яму па тэлефону і паведаміў, што ў лугах партызаны кладуць агні. Відаць па ўсяму, што чакаюць самалёта. Загадаў яму раскласці такія ж агні на прыгарскім поле. Самалёт сапраўды кружыўся над лесам, трэба думаць, што ён скінуў парашутыстаў. Такое меркаванне выказалі ўсе, у тым ліку і Візенер. Раніцою яны пачалі пошукі. І вось зусім выпадкова і зусім нечакана, вяртаючыся з штаба Візенеру ў лагер, ён сустрэў парашутыста. Ганс Гопкель адразу зразумеў, што гэта іменна ён, і пачаў хітрыць і граць ролю партызанскага камандзіра. Для яго было зусім бессэнсавым забіць парашутыста. Не хацелася яму і браць яго гвалтоўна. Ён у 100 разоў лепей за любога Візенера ведаў характар людзей, якім даюць такія адказныя заданні. Недарма ж ён вывучаў іх на працягу чвэрці стагоддзя. Ён добра ведаў, што звычайным гестапаўскім спосабам у такога чалавека нічога не выпатаеш. Але першая яго хітрасць не ўдалася. Парашутыст адказаўся значна разумейшым і больш спрактыкаваным, чым думаў Гопкель. Ён схаваўся за дуб і напружана думаў. За другім дубам стаялі двое – Пятро Майбарада і Мацей Кулеш. Калі Маеўскі на момант высунуўся, Кулеш нахіліўся і таямніча прашаптаў: «А я ведаю яго». Майбарада насцярожыўся.
Ён з нашай вёскі. Маеўскі яго прозвішча. Яго бацька і сястра 2 паліцаяў зімою забілі і да партызан уцяклі. Чуў мо? А ён гэты, ён інжынер. Да вайны, казалі, дзесь на Урале працаваў. Ну дык што з гэтага? Сурова спытаў Майбарада. За 4 дні ён страшэнна ўзненавідзеў гэтага чалавека, які заўсёды з'яўляўся перад ім у самай адказнай крытычнай хвіліны са сваёй ліслівай агіднай усмешкай. Нават і тут управіўся стаць за адно дрэва, за спіну і брыдка дыхае ў патыліцу. Ажно непрыемныя нервовыя дрыжыкі беглі па целу ад гэтага дыхання. Майбарада хацеў было ўжо піхнуць яго ад сябе пад кулі незнаёмца, але тое, што Кулеш сказаў, стрымала яго. Было не да гэтага. У душы ў хлопцы паднялася бура. Брат Тацяны, сын Карпа Маеўскага. Тацяна расказвала аб ім, як жа ён трапіў сюды, няўжо сапраўды з начнога самалёта. «Слухайце, таварыш», – крыкнуў у гэты момант Ганс Гопкель, «пароль нам яшчэ не прынеслі, але перадалі па тэлефону, што вы спусціліся ў нашым раёне. Мой атрад за паўкіламетра адгэтуль. Тут партызанская зона, і ўзяць вас мы возьмем жывога ці мёртвага, будьце ўпэўнены. Нас 4 тут, а праз 2 хвіліны пасля нашых першых стрэлаў будзе 50 коннікаў. Давайце лепей, па-мірнаму». Маеўскі маўчаў. «Даю вам 1 мінуту на разважанне, гляджу на гадзіннік». Але раптам загаварыў Майбарада. «Нікалай Карпавіч, ну кінь сапраўды ламацца, сваіх не пазнаеш ці што. Вось твой аднавязковец Мацей Кулеш». І ён выштурхнуў Куляша з-за дуба, потым выйшаў сам. «А вось я, твой стары сябра, пазнаў? На адной шпарце сядзелі, а ты ўжо забыў». Нікалай не ведаў гэтага ружова-шчокага хлопца, які відавочна быў маладзейшым за яго, але Куляша ён пазнаў адразу і выйшаў, трымаючы пісталет у руцэ. Гопкель ажно закрактаў ад задавальнення. Гэты хлопец проста скарб. Дарэмна ён Гопкель крыху не давяраў, а учора нават ударыў яго, калі ён вельмі надакучліва пачаў прапаноўваць, як спаймаць Лясніцкага. Тады ў яго нават нарадзілася падазрэнне. Але цяпер... «Дапамагай, дапамагай, Пятро, твае паслугі я не забуду», – падумаў ён, і Гопкель першы працягнуў Маеўскаму руку. «Я Фёдор Жаўна, камандзір атрада, а я Маеўскі партызан». Гопкель хітра прыжмурыўся, пагразіў пальцам, «А я ведаю. Пайшлі ў лагер, там і пагутарам». Майбарада падхапіў Нікалая пад руку. «Дык ты, як быццам бы ўсё яшчэ не пазнаеш мяне? Петьку Майбараду не пазнаеш, вось табе і на. Ды мы калісь яшчэ супернікамі былі. Узгадай, за Ленкай Зайчук стралялі, памятаеш? Але ты перамог мяне». Пятро Майбарада весела зарагатаў. Нікалай пільна зазірнуў яму ў вочы, даўшы зразумець гэтым позіркам, што ў яго няма ніякіх сумненняў наконт іх знаёмства. Бачацца яны упершыню. Пятро Майбарада бліснуў вачыма ў бок Гопкеля і непрыкметна прыклаў палец да вуснаў, што значыла «маўчы і згаджайся». Нікалай насцярожыўся. Нейкім асаблівым чуццём ён адчуў неабходнасць падпарадкавацца гэтаму вясёламу гаманліваму хлопцу з яснымі вачыма. «Эй, ты!» – гукнуў Гопкель да Куляша, таямніча падміргнуўшы. Нікалай заўважыў гэта. «Бяжы-ка ты хутчэй у лагер. Скажы, каб нам добрае снеданне падрыхтавалі, госця сустрэлі. Хутчэй толькі». Кулеш знік за дрэвамі. Пятро Майбарада моцна сціснуў локаць Нікалаевай рукі і сцішыў крок, даўшы магчымасць Гопкелю апярэдзіць іх. «Але давай-ка, дружышча, закурым для сустрэчы», – сказаў ён. «Зацягнем, каб дома не журыліся. А ў цябе, мабыць, махорачка ёсць? Ёсць? Ну што ж ты маўчыш? Даставай-ка хутчэй». Нікалай дастаў махорку.
Майбарада выцягнуў з кішэні згорнутую для курэння нямецкую газету. Яны спыніліся, каб скруціць цыгаркі. Далі закурыць маўкліваму чалавеку, які да гэтага ішоў ззаду. Непрыкметна прапусцілі яго наперад. Паднёсшы маеўскаму запалку, Майбарада прашаптаў: «Гэта немец. Давайце я яго, а вы гэтага». Гопкель спыніўся і пачакаў іх, але калі яны наблізіліся крокі на 3, павярнуўся і пайшоў далей. Яго паплечнік збочыў сцежкі і чакаў, пакуль яны пройдуць міма яго, каб зноў застацца ззаду. Відаць, начальнік знакам загадаў яму гэта. Дайшоўшы да яго, Майбарада штурхануў локцем Нікалая. Яны выхапілі пісталеты і стрэлілі адначасова. Гопкель крута павярнуўся, падняў рукі і рушыў на іх. Майбарада ў другі раз стрэліў яму ў грудзі. Бандыт упаў. «Нікалай Карпавіч, вы бяжыце», — сказаў Пятро, «і будьце асцярожнымі, вы ледзь не трапілі да немцаў, хутчэй». Нікалай моўчкі паціснуў яму руку і, скочыўшы са сцежкі ў бок, у момант схаваўся ў густым зарасніку асінніка. Майбарада хутка праверыў кішэні забітых, забраў у забітага Гопкеля нейкія паперы і агідліва паморшчыўся. Потым стаў з-за дрэва, кінуў у гушчар гранату і пачаў страляць з аўтамата. Рабіў гэта ён спакойна, з іранічнай усмешкай. «Чыста зроблена, таварыш Майбарада». Пятро Майбарада ажно крыкнуў ад нечаканасці і крута павярнуўся. Перад ім стаяў Мацей Кулеш з пабялелым тварам і нейкай агіднай ухмылкай. Майбарада рвануў аўтамат. Кулеш скочыў і схапіў яго за рукі. «Да што ты? Што ты? Я ж свой!» Твар яго яшчэ больш збялеў, усё цела дрыжала, як у ліхаманцы. «Ты свайго не пазнаеш? Ды каб я цябе прадаць хацеў, даўно прадаў бы. Як прыкмеціў цябе яшчэ тады, калі вы з Лясніцкім на пахаванне прыходзілі у Арэхаўку, памятаеш? А зараз я за сасной стаяў і ўсё бачыў. Адным стрэлам мог бы цябе». Аргумент быў пераканаўчы. Сапраўды, мог прадаць, забіць, а не прадаў, не забіў, значыцца, можна верыць. Майбарада апусціў аўтамат, а Куляша схапіў за каўнер, прыцягнуў да сябе і горача зашаптаў, аглядаючыся. «Ну, калі так, дык слухай.
Скачы зараз на кляшчоў хутар. 3 хата ад лесу, знойдзеш там дзяўчыну. Ведаеш ты яе, Люба Кучаравенка. Перадай, праз 2 гадзіны я выведу гэтую банду да Белай затокі. Зразумеў? Глядзі, калі што з-пад зямлі дастану, ад мяне ты і нідзе не схаваешся, дадаў Пятру Майбарада. З'явіліся першыя бандыты. Адны на конях, другія пешшу, крычалі і стралялі ў белы свет па невядомаму ворагу. Майбарада спыніў гэтую бяссэнсавую страляніну. «Спыніць агонь, куды паліце, сволачы!» – злосна крыкнуў ён і, выйшаўшы з-за дрэва, падышоў да трупа Ганса Гопкеля, павольна зняў шапку. У вачах яго заблішчэлі слёзы. Бандыты таксама знялі шапкі. Ён падняў галаву, абвёў іх цяжкім позіркам і глуха прашаптаў: «Колькі ж часу вас трэба было чакаць, паўгадзіны прайшло. Візенер душы з вас выцягне». І, вылаяўшыся па-нямецку, павярнуўся і хутка пайшоў у лагер. Яны правялі яго спалоханымі позіркамі, паглядзелі адзін на аднаго. Нехта цяжка ўздыхнуў: «Эх, жыццё наша капеечнае». У лагеры яны пачулі, што Майбарада гаворыць па тэлефону. Ніхто з іх не ведаў нямецкай мовы, і ніхто не разумеў, што Майбарада крычаў у трубку асобныя бяссэнсавыя словы, якія вывучыў ад буйскага, і што тэлефонны провад быў перарэзаны ім. Але тое, што ён размаўляе з візенерам па-нямецку, канчаткова пераканала іх, што ён агент візенера і цяпер, безумоўна, іх камандзір. Бандытам было ўсё адно, хто імі будзе камандаваць, і ніхто з іх не сказаў ні слова, калі Майбарада выйшаў і злосна сказаў: «Візенер перадаў, што павесіць усіх, калі мы не спаймаем гэтых парашутыстаў. Далёка яны не ўцяклі, камандаваць атрадам буду я», – сказаў ён і гучна крыкнуў: «Па конях!» і праз хвіліну павёў іх у лес. Мацей Кулеш выканаў заданне Майбарады. У гэтым быў тонкі разлік пра ныры. Візенер гвалтоўна накіраваў яго ў асобы атрад, прымусіў штодзённа рызыкаваць жыццём і перажыць такі жах, які ён яшчэ не перажываў ніколі. А ці ж для гэтага ён у першыя дні акупацыі з'явіўся да немцаў і прапанаваў ім свае паслугі? Не. Ён зрабіў гэта, каб ратаваць сваё жыццё, каб пражыць ціха. Ён хоча працаваць, служыць толькі так, каб ніхто, выключна ніхто не ведаў аб яго рабоце і каб у выпадку чаго ён застаўся Мацеем Куляшом, простым непрыкметным маленькім чалавекам, звычайным селянінам. І ці мала ён зрабіў для іх, працуючы так? Ды не ж, мала з яго, з гэтага ненажэрнага немца. Яму захацелася, каб Мацей Кулеш разам з паліцэйскімі ездзіў па вёсках, забіваў людзей, каб усе бачылі яго і каб за ім паляваў сам Лясніцкі. А ад такога паляўнічага не схаваешся і не ўцячэш. Кулеш добра гэта ведаў, і жах скоўваў яму сэрца.
Але ён баяўся і ўцячы з атрада, баяўся, што візанер знойдзе яго і павесіць. Ён страшэнна пакутаваў, не ведаючы, што рабіць. Узбадзёрыла яго з'яўленне ў атрадзе Майбарады. Кулеш зразумеў намер партызан і не прадаў партызанскага разведчыка. Ён хацеў забіць 2 зайцоў адначасова, вызваліцца ад атрада і заслужыць давер'е ў партызан. І ён ні на крок не адставаў ад Майбарады, сачыў за ім дзень і ноч, упарта дамагаўся яго давер'я, шукаў выпадку пагутарыць з ім. Яго хітрасць перамагла яшчэ раз. У той час, калі яго паплечнікаў, як дурных бараноў, павялі пад кулі, ён, Мацей Кулеш, зрабіўся сувязным сваім чалавекам у партызан. Гэта было спрытна. Праз некаторы час, паведаміўшы здзіўленай Любе ўсё, што загадаў яму Майбарада, Кулеш з усяе сілы кінуўся бегчы назад. Некалькі кіламетраў ён прабег за паўгадзіны і знясілены ўпаў на парозе кабінета візанера. «Пан камендант, ратуйце, ратуйце атрад!» — у роспачы прашаптаў ён і расказаў аб забойстве Ганса Гопкеля, аб парашутыстах і Майбарадзе, безумоўна, не зусім так, як было гэта ў сапраўднасці. «Ну вось і вёў ён нас, нібыта па вашаму загаду, лавіць іх, парашутыстаў, і завёў такі гушчар, што ў мяне валасы дыбам сталі. Тут я і адчуў нядобрае. Адстаў, непрыкметна злез з каня і ўцёк, да вас прыбег. Не, пан камендант, клянуся вам, я не хлушу. Можа, я памыліўся, але клянуся!» — ускрыкнуў ён, убачыўшы, што візанер уздрыгнуў, цяжка падняўся і накіраваўся да яго. Але візанер не крануў яго. Ён падышоў да акна і доўга моўчкі глядзеў на лес. Мацей Кулеш трохі супакоіўся, пасмялеў і ціха сказаў: «Трэба паслаць салдат, пан камендант». Візанер павярнуўся. Твар яго быў жудасны, скрыўлены, зубы сціснутыя, ў вачах нейкія звярыныя іскры. Кулеш спалохана адхіснуўся. «Шпетнар!» — крыкнуў ён і, сеўшы на канапу, сціснуў далонямі скроні і зашипеў: «Шмах!» Сапраўды, было позна. Праз 1,5 гадзіны бяссэнсавага блукання па лесе Пятро Майбарада вывеў атрад у прыдняпроўскія лугі, прывёў да Белай затокі. Затока гэтая вузкі ручны рукаў утварыла з рукою паўвостраў накшталт выцягнутай падковы. На пясчаным паўвостраве гэтым расла густая лаза. «Напоім коней», — сказаў Майбарада і завёў атрад у падкову. А як толькі бандыты, узрадаваныя тым, што нарэшце вырваліся з лесу, саскочылі з коней, пачалі паіць іх і піць самі, ззаду з лазы нечаканым смяротным ураганам наляцелі на іх коннікі жаўны. Бліснулі пад чэрвеньскім сонцам вясёлымі зайчыкамі шаблі. Секлі бязлітасна. Ніводзін з 37 бандытаў не ўправіўся нават і стрэліць. Некалькі чалавек скочылі ў Днепр, а іх расстралялі з вінтовак. Праз 5 хвілін усё было скончана. Фёдор Жаўна выцер шаблю аб грыву коня. «Гэта вам за пакуты люду нашага, за кроў, за слёзы, за зганьбу імя майго. А цябе, брат, шчырае дзякуй». Звярнуўся ён да Майбарады і мужна паціснуў яму руку.
Дачакаўшыся на ўзлессі ночы, Нікалай Маеўскі паўзком прабраўся да хаты цёткі Степаніды. Старая сустрэла яго як роднага сына, са слязамі радасці і паверыла яму без усялякіх пароляў і адразу ж пачала карміць і расказваць аб яго родных. Ён слухаў радасна і прагна, смачна ядучы халодную бульбу з сырым салам і запіваючы кіслым малаком. А поўначы Степаніда кудысьці схадзіла і правяла Насцю Зайчук, якая, убачыўшы Нікалая, спачатку вельмі разгубілася, а потым зарадавалася і абняла яго проста і шчыра. Степаніда глядзела на іх з замілаваннем. «Ну, цяпер-то зразумела, для чаго табе загадалі ўвесь час быць пры мне? Вось, весці яго трэба на ласіны». «Вы адны, Нікалай Карпавіч?» – спытала Настя. «Не, з адным таварышам, з Буйскім, ведаеце?» «З Андрэем?» Настя ажно захлынулася. «А дзе ж ён?» Нікалай, ні аб чым не здагадваючыся, коратка расказаў, як ён разлучыўся з Буйскім. Гадзіны ў 2 яны выйшлі. Быў канец чэрвеня і былі самыя кароткія і прыгожыя летнія ночы. Ужо ў 2 гадзіны неба на паўночным усходзе святлела, і срэбная паласа паўзла на ўсход і паступова пашыралася, ружавела, паціху ажываў лес. Першым затрапятала чуткае лісце асіны, але маўчалі яшчэ паважныя дубы, змоўкла хвоя. Улетку ў бязветраны час хвоя гамоніць уначы і стаіць нерухома ў гарачы дзень. Паветра цякло шырокімі струменямі. То цёплае, напоенае пахам смалы і духмянасцю траў, то вільготнае, якое пахла балотнай гніллю і напаўняла грудзі непрыемным холадам. Канчалі свае начныя песні салаўі, на сухіх вершалінах дубоў прасыналіся і нездаволена каркалі груганы. Яны ішлі моўчкі па ледзь прыкметнай у гушчары арэшніку сцежцы. Нікалай з радасцю пазнаваў мясціны, праз якія яны праходзілі. З кожнай з іх былі звязаны цікавыя і шчаслівыя ўспаміны дзяцінства. Асабліва добра ён памятаў гэты стары лес. Магутныя хвоі, дубы, бярозы, пад імі густы арэшнік, і месца тут няроўнае. То высокая гара, то глыбокая нязіна, і славілася яно арэхамі, грыбамі і ягадамі. У ранішнім змроку на соснах бялелі раныя старой падсочкі, і яму чамусьці па-дзіцячаму стала шкада гэтых старых параненых сосен. Ажно сэрца сціснулася. Вось знаёмая паляна. За ёй малады арэшнік. Яны выйшлі на прасеку, якая раздзяляла кварталы. Над галавой, напоўніўшы паветра шумным свістам крылляў, прыляцелі качкі, гучна плюхнуліся на балота ў алешніку, закракалі. Насця спынілася, пачакала Нікалая. «Што ж гэта мы маўчым?» – спытала яна. «Я сам здзіўляюся, чаму гэта ты маўчыш, такая гаваруння», – адказаў ён. Настя ціха засмяялася. «Думаю, цікава ж, аб чым? А ці мала аб чым можа думаць чалавек, і асабліва ў такі час». Яна пачакала яго і пайшла побач. Нікалай адчуў сваёй рукой яе гарачую руку, і гэтая гарачыня прыемным хваляваннем разлілася па ўсяму целу. Ён пайшоў павольней.
Але гутарка ўсё адно не ладзілася, і ён пажартаваў: «Ну што ж, ты будзеш маўчаць, а я буду слухаць. І наадварот. Цікавы занятак, нечага сказаць. А я не люблю гаварыць. Ведаеце, я спяваць люблю. У мяне зараз на душы так светла і радасна, проста сама душа спявае». «А я штось не бачу прычыны для такой радасці», — усміхнуўся Нікалай. «А я бачу. Ды як не радавацца, скажыце. Каб вы ведалі, як цудоўна жыць. Жыць і кахаць», — сказала яна праз паўзу і выдохнула. «Ну, зразумела», — з іранічнай сур'ёзнасцю адказаў ён. «Так, прычына сур'ёзная, каб радавацца. Закаханаму заўсёды хочацца абняць увесь свет, але зараз абдымаць яго не варта, не раю. У абдымку могуць трапіць і ворагі. Так, радуйцеся пра сябе. А я хачу, каб радаваліся ўсе. А калі ў мяне няма прычын для гэтага? Ну, значыцца, не разумееце вы», — сказала яна. Нікалай не знайшоў, чым запярэчыць на гэты просты адказ і змаўчаў. Некалькі хвілін маўчала і Насця. Нарэшце загаварыла зноў. «Я не люблю людзей, якія вешаюць нос. Сумота нараджае неўпэўненасць у свае сілы і нават, калі хочаце ведаць, баязлівасць. Не спрачайцеся са мной, калі ласка. Я вось раскажу вам. З таго дня, як расстралялі сем'і, вам жа расказвала Сцепаніда, ну дык вось, мая маці не дае дзецям заставацца на ноч у хаце. Зімой разводзіла па людзях, а цяпер і наогул ніхто не спіць у хаце, а дзе хто, у садзе, у пуні, на вышках. І гэта штодзённы страх, штодзённае чаканне смерці страшней за ўсё. Сам сябе пачынаеш ненавідзець. Гэта так глупа і агідна. Я не жадаю так жыць. І не буду, ускрыкнула яна, і шчокі яе зачырванеліся. Ну ці ж гэта жыццё? І як я рада, што ў такі час я пакахала. Ведаеце, у душы такое. Але, зірнуўшы на Нікалая, яна прыкусіла язык. «А чаго вы глядзіце так на мяне?» І, помаўчаўшы, дадала з жалем і пагардаю: «Эх вы!» І выпусціла яго руку і зноў пайшла наперадзе. Нікалай зразумеў гэтае «эх вы», і яму стала сорамна. Ён дагнаў яе і паспрабаваў згладзіць няёмкасць жартам. «Вось цікава, а ў якога шчасліўца ты закахалася?» Насця бліснула прыгожымі вачыма і адразу змяніла тэму размовы. Але ён пасля доўга яшчэ думаў аб гэтым. Як гэта прыгожа і аптымістычна ў яе жыць, змагацца і кахаць. Але жыць і кахаць. Ён некалькі разоў паўтарыў гэтыя два словы, і ў яго самога неяк святлей зрабілася ў душы, нібы ён раптам зразумеў ісціну, на выясненне якой патраціў шмат сіл і часу. Гадзіне 9 раніцы яны падышлі да Ласінага. Дзень пачынаўся без хмурынкі на небе, без дыхання ветерка. Дрэвы прагнулі вільгаці і спускалі, скручвалі лісце. Нават перастала трапятацца чуткае лісце асіны. Каля рэчкі іх спыніў вартавы, але, пазнаўшы Насцю, адразу ж прапусціў, толькі нешта прашаптаў ёй на вуха. Яна ў адказ весела засмяялася. У лагеры было ціха і бязлюдна. Нікім больш не заўважаныя, яны прайшлі ў самы цэнтр і спыніліся каля зямлянкі шпіталю. «Ну вось, кагосьці мы зараз здзівім», — усміхнулася таямніча Насця. Нікалай з цікавасцю агледзеў лагер.
І ў гэты момант дзверы зямлянкі адчыніліся, і ён убачыў сястру. Тацяна трымала на руках чорнагаловага кучаравага хлопчука і, схіліўшыся над ім з пяшчотнай усмешкай, нешта гаварыла. Яна не заўважыла Насці і брата, ажно пакуль не ўзышла на апошнюю прыступку ўсходцаў і не падняла галавы. Мабыць, яна не паверыла сваім вачам. «Ну вось, казала ж я», – здаволена засмяялася Насця. Тады Нікалай кінуўся да сястры, схапіў адной рукой хлапчука, а другой абняў яе. «Коля, родны, да адкуль жа гэта ты? Як ты трапіў да нас?» Адначасова і смяялася, і плакала Тацяна. Пачуўшы шум, з зямлянкі выскачыла Люба і адразу ж кінулася да Нікалая, моцна абняла яго. «Дык вось гэты прадстаўнік!» – крыкнула яна і, узяўшы яго за рукі, закружыла вакол сябе. «Дык гэта ты? Ты прадстаўнік?» – спытала Тацяна. Яна не ведала гэтага, бо Лясніцкі і Буйскаму, і пасля Майбарадзе загадаў пакуль што не выяўляць прозвішча прадстаўніка, не хацелі хваляваць раненага Карпа Маеўскага, да і наогул лічылі самым разумным маўчаць аб ім, пакуль ён дзесьці блукае. «А цябе ўвесь атрад шукае. І камісар пайшоў, і камандзір, і Андрэй, усе-ўсе». Вакол сабіраліся партызаны. Нікалай убачыў іх ветлівыя смелыя усмешкі, радасныя твары, адчуў сябе сярод іх найшчаслівейшым чалавекам. А калі з зямлянкі выйшаў бацька з забінтаванай галавой і, моўчкі абняўшы сына, заплакаў бязгучным мужчынскім плачам, Нікалай таксама не стрымаў слёз. Толькі адзін чалавек не выйшаў насустрач госцю. Урач Алена Рыгораўна Зайчук. Убачыўшы праз адчыненыя дзверы яго, пачуўшы знаёмы голас, яна зайшла за перагародку і, збялеўшы, нерухома стаяла ў куце. І ў адзін міг перад ёй, як на экране, праплыло яе жыццё, яе каханне і маладосць.
Дачакаўшыся на ўзлессі ночы, Нікалай Маеўскі паўзком прабраўся да хаты цёткі Сцепаніды. Старая сустрэла яго як роднага сына са слязамі радасці, паверыла яму без усялякіх пароляў і адразу ж пачала карміць і расказваць аб яго родных. Ён слухаў радасна, прагна, смачна едучы халодную бульбу з сырым салам і запіваючы кіслым малаком. А поўначы Сцепаніда кудысьці схадзіла і прывяла Насцю Зайчук, якая, убачыўшы Нікалая, спачатку вельмі разгубілася, а потым зарадавалася і абняла яго проста і шчыра. Сцепаніда глядзела на іх з замілаваннем. «Ну, цяпер зразумела, для чаго табе загадалі ўвесь час быць пры мне? Вось, весці яго трэба на ласіны». «Вы адны, Нікалай Карпавіч?» – спытала Насця. «Не, з адным таварышам, з Буйскім, ведаеце? З Андрэем?» Насця ажно захлынулася. «Дзе ж ён?» Нікалай, ні аб чым не здагадваючыся, каротка расказаў, як ён разлучыўся з Буйскім. Гадзіны ў 2 яны выйшлі. Быў канец чэрвеня, былі самыя кароткія і прыгожыя летнія ночы. Ужо ў 2 гадзіны неба на паўночным усходзе святлела, і срэбная паласа паўзла на ўсход і паступова пашыралася і ружавела. Ажываў лес, першым затрапятала чуткае лісце асіны, але маўчалі яшчэ паважныя дубы, змоўкла хвоя. Улетку ў бязветраны час хвоя гамоніць уночы і стаіць нерухома ў гарачы дзень. Паветра цякло шырокімі струменямі, то цёплае, напоенае пахам смалы і духмянасцю траў, то вільготнае, якое пахла балотнай гніллю і напаўняла грудзі непрыемным холадам. Канчалі свае начныя песні салаўі. На сухіх вершалінах дубоў прысыналіся і незадаволена каркалі груганы. Яны ішлі моўчкі па ледзь прыкметнай у гушчары арэшніку сцежцы. Нікалай з радасцю пазнаваў мясціны, праз якія яны праходзілі. З кожнай з іх былі звязаны цікавыя і шчаслівыя ўспаміны дзяцінства. Асабліва добра ён памятаў гэты стары лес, магутныя хвоі, дубы, бярозы, а пад імі густы арэшнік. Месца тут няроўнае, то высокая гара, то глыбокая нізіна, і славілася яно арэхамі, грыбамі і ягадамі. У ранішнім змроку на соснах бялелі раны старой падсочкі, і яму чамусьці па-дзіцячаму стала шкада гэтых старых параненых сосен, ажно сэрца сціснулася. Вось знаёмая паляна, за ёй малады арэшнік. Яны выйшлі на прасеку, якая раздзяляла кварталы. Над галавой, напоўніўшы паветра шумным свістам крылляў, прыляцелі качкі. Гучна плюхнуліся на балота ў алешніку, закракалі. Насця спынілася, пачакала Нікалая. «Што ж гэта мы маўчым?» – спытала яна. «Я сам здзіўляюся, чаму гэта ты маўчыш, такая гаваруння?» – адказаў ён. Насця ціха засмяялася. «Думаю, цікава ж аб чым? А ці мала аб чым можа думаць чалавек, і асабліва ў такі час?» Яна пачакала яго і пайшла побач. Нікалай адчуў сваёй рукой яе гарачую руку, і гэтая гарачыня прыемным хваляваннем разлілася па ўсяму целу. Ён пайшоў павольней, але гутарка ўсё адно не ладзілася,
Ён пажартаваў: «Ну што ж, ты будзеш маўчаць, а я буду слухаць?» І наадварот. Цікавы занятак, нечага сказаць. А я не люблю гаварыць. Я люблю спяваць. Ведаеце, у мяне зараз на душы так светла і радасна, проста сама душа спявае. А я вось што не бачу прычыны для такой радасці, усміхнуўся Нікалай. А я бачу. Дык як не радавацца, скажыце, каб вы ведалі, як цудоўна жыць. Жыць і змагацца. Змагацца і... Яна зрабіла паўзу, а потым шэптам выдохнула. І кахаць. Ну, зразумела, з іранічнай сур'ёзнасцю адказаў ён. Так, прычына сур'ёзная, каб радавацца. Закаханаму заўсёды хочацца абняць увесь свет, але зараз абдымаць яго не варта, не раю. У абдымкі могуць трапіць ворагі, так, радуйцеся пра сябе. А я хачу, каб радаваліся ўсе. А калі ў мяне няма прычын для гэтага, адказаў Нікалай. Значыцца, вы не разумееце. Нікалай не знайшоў, чым запярэчыць на гэты просты адказ і змаўчаў. Некалькі хвілін маўчала і Насця. Нарэшце загаварыла зноў. Ведаеце, я не люблю людзей, якія вешаюць нос. Сумота нараджае няўпэўненасць у свае сілы і нават, калі хочаце ведаць, баязлівасць. Не спрачайцеся са мной, калі ласка. Я вось раскажу вам. З таго дня, як расстралялі сем'і, вам, напэўна, расказвала Сцепаніда, ну дык вось, мая маці не дае дзецям заставацца нанач у хаце. Зімой разводзіла па людзях, а цяпер і наогул ніхто не спіць у хаце, а дзе хто? У садзе, у пуні, на вышках. І гэты штодзённы страх, штодзённае чаканне смерці страшней за ўсё. Сам сябе пачынаеш ненавідзець. Як гэта глупа і агідна. Я не жадаю так жыць. І не буду. Ускрыкнула яна, і шчокі яе зачырванеліся. Ну ці ж гэта жыццё? І як я рада, што ў такі час я пакахала. Ведаеце, у душы такое. Але, зірнуўшы на Нікалая, яна прыкусіла язык. А чаго гэта вы глядзіце так на мяне? І, памаўчаўшы, дадала з жалем і пагардаю. Эх вы! І выпусціла яго руку і зноў пайшла наперадзе. Нікалай зразумеў гэтае «эх вы», дагнаў яе і паспрабаваў згладзіць няёмкай з жартам. Ну, цікава, у якога шчасліўца ты закахалася? Насця бліснула прыгожымі вачыма і адразу змяніла тэму размовы. Але ён пасля доўга яшчэ думаў аб гэтым. Як гэта прыгожа і аптымістычна ў яе. Жыць, змагацца і кахаць. Але не. Жыць і кахаць. Ён некалькі разоў паўтарыў гэтыя два словы, і ў яго самога неяк святлей зрабілася ў душы, нібы ён раптам зразумеў ісціну, на выясненне якой патраціў шмат сіл і часу.
Дзень пачынаўся без хмурынкі на небе, без дыхання ветерка. Дрэвы прагнулі вільгаці і спускалі, скручвалі лісце. Нават перастала трапятацца чуткае лісце асіны. Каля рэчкі іх спыніў вартавы, але, пазнаўшы Насцю, адразу ж прапусціў, толькі нешта прашаптаў ёй на вуха. Яна ў адказ весела засмяялася. У лагеры было ціха і бязлюдна. Нікім больш не заўважаныя, яны прайшлі ў самы цэнтр і спыніліся каля зямлянкі шпіталя. «Ну, кагосьці мы зараз здзівім», — усміхнулася таямніча Насця. Нікалай з цікавасцю агледзеў лагер. І ў гэты момант дзверы зямлянкі адчыніліся, і ён убачыў сястру. Тацяна трымала на руках чорнагаловага кучаравага хлапчука і, схіліўшыся над ім з пяшчотнай усмешкай, нешта гаварыла. Яна не заўважыла Насці і брата, ажно пакуль не ўзышла на апошнюю прыступку ўсходцаў і не падняла галавы. Мабыць, яна не паверыла сваім вачам. «Ну вось, казала ж я», — здаволена засмяялася Насця. Тады Нікалай кінуўся да сястры, схапіў адной рукой хлапчука, а другой абняў яе. «Коля, родны, ну адкуль жа гэта ты? Як ты трапіў да нас?» Адначасова і смяялася і плакала Тацяна. Пачуўшы шум, зямлянкі выскачыла Люба і адразу кінулася да Нікалая, моцна абняла яго. «Дык вось гэты прадстаўнік!» — крыкнула яна і, узяўшы яго за рукі, закружыла вакол сябе. «Дык гэта ты? Ты прадстаўнік?» — спытала Тацяна. Яна не ведала гэтага, бо Лясніцкі і Буйскаму, і пасля Майбарадзе загадаў пакуль што не выяўляць прозвішча прадстаўніка. Не хацелі хваляваць раненага Карпа Маеўскага, ды і наогул лічылі самым разумным маўчаць аб ім, пакуль ён дзесьці блукае. «А цябе ўвесь атрад шукае, і камісар пайшоў, і камандзір, і Андрэй, усе. Вакол сабіраліся партызаны. Нікалай убачыў іх ветлівыя і светлыя усмешкі, радасныя твары і адчуў сябе сярод іх найшчаслівейшым чалавекам. А калі з зямлянкі выйшаў бацька з забінтаванай галавой і, моўчкі абняўшы сына, заплакаў бязгучным мужчынскім плачам, Нікалай таксама не стрымаў слёз. Толькі адзін чалавек не выйшаў насустрач госцю — урач Алена Рыгораўна Зайчук. Убачыўшы праз адчыненыя дзверы яго, пачуўшы знаёмы голас, яна зайшла за перагародку і, збялеўшы, нерухома стаяла ў куце. І ў адзін міг перад ёй, як на экране, праплыло яе жыццё, яе каханне, яе маладосць. Пачалося яно, іх каханне, яшчэ ў 9 класе, калі яны сядзелі на адной парце. З чаго пачалося, цяжка сказаць. Хадзілі яны ў школу за 7 кіламетраў, і вось аднойчы, калі астатнія вучні з іх вёскі не былі ў школе і яны ішлі толькі ўдвух, Нікалай нечакана пачаў гаварыць ёй аб сваім каханні.
Праўда, гаварыў ён вельмі туманна і ні разу не ўспамянуў слова «каханне», але ўсё адно яна ўсё зразумела. Алена нічога не адказала яму тады, але з таго дня глядзела на яго зусім іншымі вачыма. І пачалося для іх не жыццё, а цудоўная казка, песня. Што ім былі кпіны сяброў і старэйшых? Яны слухалі і толькі радаваліся, што людзі гавораць аб іх каханні. Яны лічылі сваё каханне незвычайным, самым прыгожым і лепшым у свеце. Так яны пражылі 1,5 гады. Потым раз'ехаліся. Яна ў Мінск, ён у Ленінград. 4 гады жылі пісьмамі, чаканнем летніх канікул, радасных сустрэч у Арэхаўцы. Апошнія канікулы былі самымі шчаслівымі, самымі светлымі днямі жыцця. Але ёй трэба было яшчэ год вучыцца, а яго накіравалі некуды на Урал. Яна доўга чакала яго першага пісьма з новага месца, а калі атрымала, яно здалося ёй не такім, як усе папярэднія, напісаны ім за 4 гады, не такім цёплым і ласкавым. Яна не зразумела яго захаплення дзівоснай прыроды Урала, начлегамі ў лясных гушчарах, паляваннем, а ў другім пісьме ён цёпла напісаў аб дзяўчыне-геолагу з іх партыі і тут жа паскардзіўся, што ледзь-ледзь успамінае яе, Аленін твар, голас і рухі. Пасля гэтага яна мела неасцярожнасць паказаць гэтае пісьмо сваім лепшым сяброўкам. І яны зрабілі страшны для яе вывад. Яна была вельмі гордая, усё затаіла ў сабе, але вырашыла прадаўжаць перапіску да сустрэчы. Але не змагла. Спачатку мімаволі, а потым знарок яна пачала пісаць яму суха і коротка, каб ён зразумеў яе роспач, боль яе сэрца. Але ён не разумеў, ці не хацеў зразумець. Пакрыўджаная і абражаная, яна не адказала на адно з яго пісьмаў, якое здалося ёй асабліва абыякавым у адносінах да яе пачуццяў і да іх кахання, потым на другое. Перапіска спынілася, 3 гады яны не бачыліся. І вось зараз лёс звёў іх зноў. Яны павінны сустрэцца. Але як? Па зямлянцы праляцела Люба. А дзе Алена? А што ж ты гэта стаіш тут у кутку? Не чуеш ці што? Нікалай Маеўскі прыйшоў. Гэта ж ён прыляцеў з Андрэем. Мне яшчэ учора Петька сказаў, але Павел Сцяпанович загадаў маўчаць. Ну ідзём жа хутчэй, а то ў зямлянцы тут нічагусенькі не відно.
І з вясёлым смехам яна схапіла разгубленую Алену за руку і амаль сілком выцягнула на двор. Алена схамянулася, спакойным рухам паправіла скамечаны халат, ціха прывіталася, нібы не бачыліся яны ўсяго некалькі дзён. «Добрай раніцы, Нікалай Карпавіч, і вы да нас?» Ён не здзівіўся, калі ўбачыў Таню, Любу, бо ведаў, што яны тут, аб іх расказвалі Сцепаніда і Насця. Аб Алене ж ніхто нічога не сказаў, і сустрэча з ёй не менш збянтэжыла і яго. «Дык вось тут што!» — успомніў ён словы Майбарады і працягнуў ёй руку. «Добрай раніцы, Лена!» І раптам нечакана для самога сябе, а яшчэ больш для яе абняў і пацалаваў у вусны. Яна вызвалілася з яго абдымкаў. Густая чырвань заліла твар. Каб захаваць сваю збянтэжанасць, яна жартаўліва сказала: «Хопіць жа вам частаваць яго аднымі пацалункамі», і пайшла назад у зямлянку. Неўзабаве яны ўсе сядзелі за сталом у засені згорбленага дуба волата. На стале было ўсё лепшае, што знайшлі на харчовым складзе: сала, цыбуля, банка рыбных кансерваў і нават чорная пузатая са срэбнай галоўкай бутэлька савецкага шампанскага. Вакол пад дрэвамі стаялі партызаны, пераважна моладзь. Нікалай аглянуўся і здзівіўся. Якой мірнай, прыгожай і радаснай выглядзіць гэтая сустрэча. Усе навокал смяяліся, і тонкія праменні сонца, што прабіваліся праз лісце дуба і скакалі вясёлымі зайчыкамі, і дрэвы, і людзі. І зусім не хацелася верыць, што яшчэ учора раніцою ён так блізка зірнуў у твар смерці, а ўсе гэтыя дзяўчаты і юнакі штодня сустракаюцца з ёю і штохвіліны гатовы аддаць сваё жыццё за тое, каб другія такія мелі мажлівасць сустракацца так у любы час, у любым месцы сваёй вялікай радзімы, а не хаваліся ў гушчарах партызанскіх лясоў. Ён успомніў, што амаль вось таксама сустракаліся яны ў Арыхаўцы ў іх садзе, калі ён прыязджаў на канікулы. Вось так сядзела Таня, так гучна смяялася тады яшчэ дзяўчынка Люба і задумліва усміхалася Лена. Над сталом, прывабленыя пахам мёду, звінелі пчолы, і проста на стол падалі з яблыні залатыя даспелыя яблыкі. Тацяна, відаць, таксама ўспомніла гэта. Яна нахілілася і ціха, але так, каб чула Алена, спытала ў брата: «А памятаеш, як мы сабіраліся ў нашым садзе?» І ўздыхнула. Паліцаі са злосці высеклі ўвесь сад. А Люба абурылася: «Ну што вы там шэпчаце? Дзе больш двух, там гаворыць у голас. Вунь ешце хутчэй, ды хай пачынае расказваць, колькі людзей чакае». Нікалай усміхнуўся. «Аб чым жа мне расказваць? Вам жа, мабыць, Андрэй усё расказаў. Але мы яго і не пабачылі яшчэ як належыць. Адразу пайшоў цябе шукаць. Не, ты нам аб усім раскажы. Аб вялікай зямлі, аб Маскве, аб справах на фронце. Мы цябе год чакалі. Цяжка расказаць аб усім адразу, сябры мае. Многа часу трэба. А вы скажыце, вельмі яны Маскву разбурылі. Яны ж крычаць тут, што ўсё зруйнавалі», — спытала незнаёмая дзяўчына і, пачырванеўшы, растлумачыла, нібы апраўдваючыся: «Я ў Маскве вучылася». Нікалай агледзеў сваіх прыціхшых слухачоў. Дзесятак цікаўных, дапытлівых позіркаў ясных юнацкіх вачэй скрыжоўваліся на ім, шчаслівым чалавеку, які 2 дні назад быў у Маскве.
Нікалай зразумеў іх пачуцці і праз нейкі час пачаў свой расказ. Я ў Маскве таксама часта быў раней, і цяпер вось амаль усю зіму жыў, але разбурэнняў ніякіх не бачыў. Усё на сваім месцы, яе палацы, метро, Крэмль. Сэрца нашай радзімы б'ецца роўна і ўпэўнена. Гэта здаровае сэрца. Нішто не раніла яго. А ўрад? Урад вярнуўся ў Маскву? Спытала Алена. Таварыш Сталін, камітэт абароны ўвесь час былі ў Маскве. Яны ні на адзін дзень не пакідалі сталіцы. А ты Сталіна бачыў? Нецярпліва спытала Люба. Не, не давялося, адказаў Нікалай. Міхаіла Івановича Калініна бачыў, выступленне яго нават чуў. Двойчы быў на прыёме ў начальніка цэнтральнага штаба партызанскага руху. Вялікая справа там робіцца. Магу вас запэўніць. Вельмі хутка той час, калі ў нас будуць садзіцца самалёты, калі мы атрымаем не толькі вінтоўкі, аўтаматы, патроны, але і гарматы і, магчыма, нават танкі. Усё будзе, сябры мае, усё, бо ўвесь народ падтрымлівае нас. Дзён 5 назад, перад вылетам да вас, я меў адну надзвычайна цікавую сустрэчу. Сустрэчу, якая не забудзецца праз усё жыццё. Нікалай адсунуў талерку і павярнуўся да большай групы слухачоў. У гэты момант наляцеў вецярок, скалыхнуў сосны. Нікалай паглядзеў уверх, і ўсе следам за ім перавялі туды позіркі. Як я рад, сябры мае, што я на роднай зямлі, што чую гоман вось гэтых хвой. Вялікі зямляк наш, з якім я спаткаўся, увесь вечар з вялікай шчырасцю і пяшчотай гаварыў мне аб родным краі і, між іншым, аб шуме родных хвой. Сэрце яго рвецца сюды, пад гэтай хвой. Узрост толькі не дазваляе яму быць тут сярод нас. А хто ж гэта? Шэптам спытала Тацяна. Гэта Купала. Янка Купала. Я спаткаўся з ім у цэнтральным камітэце. Пазнаў яго па партрэтах, прывітаўся, і ён узрадаваўся земляку. У вялікім сакрэце быў наш вылет, але яму я не мог не сказаць, што лячу ў родны край. Як ён узрадаваўся, каб вы бачылі. Увесь той вечар мы былі разам. А на развітанні ён абняў мяне, па-бацькоўску пацалаваў і сказаў: «Ляціце, кажа, сыны мае, падымайце народ. Спадзяюся, веру, што ў хуткім часе спаткаемся ў Мінску». І падараваў мне 2 вершы сваіх. Ды нельга назваць іх звычайнымі вершамі. Не, вось паслухайце толькі. Ён дастаў з сумкі старанна загорнутую паперу з тэкстам вершаў. Усе пасунуліся бліжэй да стала. Ён падняўся і зноў успомніў, што там, у бацькавым садзе, ён таксама заўсёды чытаў вершы. Дзейнасць санітаркі не задавальняла Тацяну. Яна адчувала нейкую невядомую дагэтуль сілу, душэўны ўздым, і яе сэрца прагнула актыўнай барацьбы. Яна зайздросціла і Любе, і Женьку, якія амаль штодня ўхадзілі на заданне, і нават бацьку, які ранена ні хвіліны не сядзеў без работы. Для яго ўсё шчасце было ў працы. Партызанскую дзейнасць ён не ўяўляў без упартай, напружанай самаадданай працы. Стары калгаснік з аднолькавым натхненнем падрываў нямецкі цягнік і рыў вакол лагера акопы,
Майстраваў міны і вырабляў драўляныя лыжкі, будаваў зямлянкі і ішоў пасыльным у самыя далёкія атрады і вёскі. Ён не шукаў нейкага асаблівага занятку, рабіў тое, што даручалі, і ўсё лічыў вельмі важным і неабходным. Яму не падабаліся такія партызаны, як Пятро Майбарада, які ператварыўся ў нейкага прафесіянала і, акрамя разведкі і дыверсіі, больш нічога не хацеў ведаць, увільваў ад фізічнай работы, і часта, калі людзі працавалі, ён грэўся на сонцы і няспынна іграў на сваім губным гармоніку. «Гультай!» — коротка і знішчальна гаварыў аб ім Карп. Не пахваліў ён і дачку, калі яна неяк шчыра прызналася, што незадаволена сваімі абавязкамі. «А гэта таму, што бяздзейнічаеце вы там у шпіталі сваім», — сказаў ён. «Адна Алена працуе за вас, яна небось задаволена. Колькі работы навокал, а ты жадаеш чаго, сама не ведаеш». І ёй зрабілася сорамна. Яна хацела быць такой, як бацька, працаваць многа і аддана, але душа яе патрабавала іншага. 3 месяцы называюся партызанскім атрадзе, а ніводнага стрэла не зрабіла, з абурэннем думала яна і дамагалася іншай работы, баявых заданняў. «Усяму свой час, Тацяна Карпаўна», — спакойна і ветліва адказваў на яе просьбы Лясніцкі. «Хопіць подзвігаў і на вашу долю, а зараз пачнем з самага скромнага». І ён накіраваў яе ў якасці прапагандыста ў далёкую вёску, распаўсюдзіць партызанскую газету, правесці гутарку з насельніцтвам. Яна паспяхова выканала гэтае заданне, а ў другі раз ён узяў яе з сабой у падарожжа па раёну. І хоць прайшлі яны ціха і непрыкметна, але ўсё ж гэта была сапраўдная работа. Яна дала Тацяне магчымасць зразумець усю цяжкасць іх суровай барацьбы, а падзеі, якія адбыліся ў канцы іх падарожжа, канчаткова выветрылі з яе галавы рэшткі рамантыкі. Усё гэта велічна, але сурова і небяспечна, зразумела яна з таго часу і стала больш падобнай да бацькі і ў сваёй рабоце санітаркі убачыла многа цікавага і карыснага. Але ў яе быў яшчэ і другі бок жыцця, той, які быў звязаны з малым Віцем. Адчуванні гэтага жыцця былі яшчэ больш складаныя і незразумелыя. Яна гаварыла «мой сын». Столькі яна перахварэла за яго, столькі перажыла. Ратуючы яго, яна прыйшла ў лес, і тут усе таксама ўпэўнены, што гэта яе дзіця. Ілюзія мацярынства была такой моцнай, што часам і сама яна цвёрда верыла, што Віця сапраўды яе сын. Так, гэта яе сын, яе роднае дзіця. А хлапчук рос як на дражджах, быў забаўны і цікавы. Тацяна з мацярынскай пяшчотай замілаваннем сачыла, як ён ужо сам выпаўзаў з зямлянкі, падымаўся і паважна ішоў па лагеры і з кожным сустрэчным размаўляў на сваёй смешнай дзіцячай мове. Яна, як і усялякая маці, нават раўнавала, калі ён забываў на яе і доўга не з'яўляўся, гуляў дзе-небудзь з партызанамі. І наадварот, Тацяна захлыналася ад прыліву мацярынскіх пачуццяў, каля пасля доўгага вандравання па лагеры Віця з радасным крыкаў кідаўся да яе і, прытуліўшыся галоўкай да грудзей, нешта шчабятаў. Але хлапчук выклікаў і іншыя пачуцці. Аднойчы ёй саснілася, што яна нарадзіла дзіця,
таксама сына, і сон не выходзіў з яе галавы. Усё часцей з'яўлялася думка аб сапраўдным мацярынстве. Яна сарамліва адганяла яе, злавалася на сябе. І ўрэшце, пасля доўгіх душэўных пакут, яна знайшла апраўданне сваім пачуццям. Усё гэта прага кахання. Тацяна заплюшчвала вочы, і заўсёды перад ёй з'яўляўся Женька Лубян, але такі, якога яна спаткала зімою ў лесе, калі ён з сумам, именно з сумам, яна цяпер толькі ўспамінала ўсе падрабязнасці, спытаў: «Значыцца, ты замуж выйшла?» Яна адказала: «Выйшла». І ў яе чамусьці радасна забілася сэрца. Так і цяпер пачынала яно біцца, калі яна думала аб ім. Але цяпер Женька быў другім, зусім не падобным да таго вясёлага, смяшлівага хлопца. Цяпер гэта быў мужчына, худы, маўклівы. Сустракаліся яны ўвесь час як чужыя, гаварылі толькі аб справах, і то рэдка. Увесь час ён быў на заданні, хадзіў па вёсках, ствараў падпольныя камсамольскія арганізацыі, прыводзіў моладзь у атрады ці сваімі звыштрапнымі стрэламі знімаў нямецкіх вартавых, наводзячы жах на акупантаў. Прыезд брата, яго расказы аб вялікай зямлі, аб змаганні людзей фронта і тыла яшчэ больш распалілі прагу волі, шчасця і павялічылі нянавісць да немцаў і упартасць у змаганні. Але яго прыезд абвастрыў і гэтыя другія пачуцці. Гэта здарылася таму, што Нікалай прынёс нешта новае ў іх лясное жыццё, зрабіў яго больш разнастайным, жывейшым і цікавейшым. Сам таго не заўважыўшы, ён згуртаваў вакол сябе моладзь. Спачатку сабіраліся паслухаць яго расказы, пасля гэтыя зборы ператварыліся ў нешта накшталт літаратурных вечароў. Чыталі вершы, нават урыўкі з кніг, а па магчымасці слухалі і радыё. І ўрэшце гэта стала прывычкай, жыццёвай неабходнасцю. Сабіраліся ўжо і тады, калі Нікалая не было. Пачалі спяваць песні. Лясніцкі неяк паслухаў гэтыя спевы і на другі дзень спецыяльным загадам стварыў калектыў мастацкай самадзейнасці. Кіраўніком назначыў Майбараду. Нікалай Маёўскі быў зацверджаны начальнікам штаба брыгады. Гэтае яго назначэнне вельмі ўзрадавала бацьку. Стары ганарыўся, што яго сын будзе правай рукой такіх людзей, як Лясніцкі і Прыборны. Тацяна таксама шчыра павіншавала брата і толькі люба прыбурчэла: «Горш за ўсё мець начальнікам блізкага родзіча. З ім жа ніколі па-чалавечы не дамовіўшся». Карп раззлаваўся на пляменніцу: «Ціпун табе на язык, балбатуха, не дамовішся. Аб глупстве, канешне, не дамовішся, а аб справе заўсёды дамовішся. Ды што табе дамаўляцца? Не ведаю. Твая справа салдацкая, рабі, што загадаюць». Люба не стала з ім спрачацца, бо ў гэты час падышоў Нікалай. Стары Маёўскі хітра усміхнуўся і падумаў: «Ну што, прыкусіла язык». Потым была справа ў час абеда. З першых жа дзён жыцця ў лагеры Карп атрымліваў харчы з партызанскага катла. Абедалі яны па-дамашняму, усе разам, паважна, не спяшаючыся, без лішніх размоў, як належыць у добрай сялянскай сям'і. Стары не любіў, калі часам Люба, знаходзячыся ў лагеры, парушала гэтае правіла. А Люба абуралася і гаварыла Тацяне: «Ну не разумею гэтага твайго неспакойнага пчаляра.
Нібы і чалавек добры, а жыве, як куркуль які. Ажно сорамна. Скажы ты яму гэта, калі ласка. А то, калі я пачну казаць, палаемся. Але Таццяне падабалася, што бацька і тут у атрадзе адчувае сябе галавой сям'і. Падабалася гэта і Нікалаю. У гэты дзень яны абедалі ў хвойніку каля балота. Калі ўсе расселіся вакол разасланага на зямлі настольніка, Віця залез амаль на сярэдзіну яго, бацька трохі збянтэжана пашкроб патыліцу. «Яно варта было б і па чарцу ў такі дзень», – сказаў ён. «Як ты, сын?» Нікалай зразумеў і адказаў: «Ну, што ж, давай, калі ёсць у цябе». Карп дастаў нямецкую фляжку, адкруціў крышку, наліў яе і першы выпіў сам, потым паднёс сыну. Дзяўчатам не прапанаваў, не дзявочая справа піць, да яшчэ трафейны спірт. Выпілі па другой, і стары загаварыў: «Эх, дзеці, каб вы ведалі, як я рады, што ўсе мы тут, усе ваюем. Ды яно і не магло быць інакш у нашай сям'і, бо хто мы? Гаспадары жыцця свайго. Вось як, дык як жа мы маглі маўчаць, калі паганы фрыц прыйшоў адняць ад нас такое жыццё, нявольнікамі зрабіць? Заўсёды маеўскія былі першымі ў калгасе, ў працы і на вучобе, першымі мы будзем і тут. Нікалай, ведаеш ты, хто ты сённяшняга дня?» «Ведаю, бацька», – адказаў Нікалай. «Ведай, што ты народны камандзір», – з гонарам сказаў стары маеўскі. «Правая рука Лясніцкага. А Лясніцкага ведае ўсё Прыдняпроўе наша. Значыцца, і табе народ даручыў лёс свой. Ты цяпер і наш камандзір сям'і нашай. І я, твой бацька, буду падпарадкавацца табе як салдат і ганарыцца табой. Вялікі мой гонар. Не люблю я хваліцца, а вось табой хваліўся ўсе гэтыя дні, як ты прыляцеў. Вялікае шчасце для бацькі мець такіх дзяцей. Цяпер ужо ты камандуй мной і глядзі, каб ніякай там скідкі, патурання не даваў ні мне, ні каму з нас. Але ж глядзі, каб і фанабэрства рознага не было, каб, не дай Божа, не адарваўся ты ад народа». «Ну што ты, бацька?» – ветліва пакрыўдзіўся Нікалай. «Ведаеш, што ведаеш сам», – працягваў стары маеўскі, «але ж каб напомніць. Ну, добра». Ён дапытлівым позіркам аглядзеў усю сям'ю і зноў звярнуўся да сына. «Ты мне дазволь яшчэ адну чарку, таварыш начальнік штаба, але табе больш не дам». І так ужо вочы пасалавелі. Люба зарагатала, ажно слёзы брызнулі з вачэй. Гледзячы на яе, засмяяўся і маленькі Віця, смешна зморшчыўшы тварак. Карп адставіў пляшку, з дакорам паглядзеў на пляменніцу. «А вось злы ў цябе язык, Любоў, злы, але гэта яшчэ нічога. Вось я любіў тваю маці за яе душэўную прастату, але ж маці тваю павагу да людзей мела, а ты, здаецца мне, не маеш ніякай павагі. Няма для цябе ні старэйшых, ні маладых, над усімі ты смяешся. Аднак, Бог з табой». І, наліўшы чарку, сказаў з нечаканай весялосцю: «За тваё здароўе». Цяпер ужо засмяяліся і Таццяна, і Нікалай. Разгаманіліся, пачалі жартаваць. Ніколі яшчэ не было ў маеўскіх за абедам так весела і шумна, як у гэты раз. Праз некаторы час, калі скончылі абед і трошкі супакоіліся, Карп цяжка ўздыхнуў і сказаў: «Але ўсё ж я сумую, дзеці, цяжка мне без саду, без вулля ў маіх. Цягне мяне ў вёску, хоць пабыць на радным вогнішчы, паглядзець хоць на ўсё». «І на Палагею», – прашаптала Люба Таццяне. Але стары пачуў яе шэпта і спакойна сказаў:
І да Палагеі хочацца схадзіць, шчыра прызнаюся, і ўздыхнуў. Сурова вы мяне асуджаеце, дзеці, вельмі сурова. А ці ведаеце вы, як цяжка чалавеку жыць аднаму? Вы разляцеліся з майго гнязда ва ўсе бакі, застаўся я адзін з такой гаспадаркай. Сам даглядай, сам вары і сам споднікі сцірай, да і наогул. Чалавек на чалавека не падобны робіцца, калі сам жыве. Дзікун, што ж мне было рабіць? Да мы ж нічога не гаворым, бацька, азваўся Нікалай, кінуўшы на Любу дакорлівы позірк. Ну вось і цяпер, працягваў гаварыць стары, скончыцца вайна і зноў вас не ўтрымаеш, хто куды, а я куды. Вось і трэба мне схадзіць да Палагеі, памірыцца з ёю. Яна на нашым шляху не стане, не бойцеся. Але ж яна остановілася, тата, ціха сказала Тацяна. Як уздумаю, не прыстае ў мяне душа да яе. Карп панурыўся і нічога не адказаў. А Тацяне ў галаву запала бацькава пытанне. А ці ведаеце вы, як цяжка чалавеку жыць аднаму? Так думала яна. Бацька стары і той думае аб будучым, верыць, што яшчэ вернецца да звычайнага жыцця, да свайго шчасця. А чаму я? Чаму я так мала думаю аб ім? Цяжка жыць аднаму, сказаў ён. Вядома, цяжка. Значыць, трэба ісці насустрач яму, жыццю і свайму шчасцю. Яна стаяла ўвечары каля зямлянкі, прытуліўшыся спіною да цёплай хвоі, углядалася ў цемру паміж нябачнымі дрэвамі. Ажно галава кружыцца. Усё думаеш, Павел, думаю. І не верыш, сумняваюся. Выкінь з галавы, Павел. Ніякай зачэпкі няма, ніякіх слядоў якога-небудзь плана. Простая выпадковасць, з якога боку не паглядзі. Не маглі ж яны ведаць, што мы закінем да іх свайго чалавека. Ахвяраваць такім атрадам, такой знаходкай, дзеля чаго? Каб закінуць да нас куляша? Зрабіць гэта можна было б значна прасцей урэшце. Не такія яны дурні. Адным словам, не звяртай увагі. Чалавек ён, безумоўна, наш. А трапіць да тых шакалаў, шукаючы нас, мог любы, тут я веру яму. Але чаму ён не ўстанавіў сувязі з Майбарадой адразу? Ну, што ты сапраўды? А раптам Пятро Майбарада аказаўся перабежчыкам, здраднікам. Становішча брату яго складанае было. Правільна, згадзіўся Лясніцкі, падумаўшы, сказаў. Аднак у атрад мы яго ўсё-такі не будзем браць. Пачакаем. Базу нашу ён не павінен ведаць. Праверым яго там, у вёсцы. А зробім гэта так. Хадыку забярэм у атрад і разнясем чуткі, што старасту забілі партызаны. Куляшу прапануем заняць яго месца. Ідэя! Весела выгукнуў прыборны. Праз некалькі дзён пасля гэтай размовы Карп Маеўскі атрымаў заданне наведацца ў Арэхаўку.
Перад гэтым ён зайшоў да Тацяны. «Пайду рэхаўку, Таня. Павел Сцяпанович заданне даў», – сказаў ён. «Адзін?» – спытала яна. «Адзін? Тады я пайду з вамі, тата, баюся я за вас». «Ну, яшчэ што выдумаеш? У першы раз ці што? Мала я на чыгунку хадзіў, я ж такі партызан, як усе». «Ну, калі на чыгунку, гэта нічога, але ў вёску мне так і здаецца, што нас падсцерагаюць там на кожным кроку. Я папрашу Лясніцкага, тата». Яна паімкнулася бегчы да зямлянкі камандзіра, але бацька спыніў яе. «Ты падвядзеш мяне, дачка, мне загадалі нікому не казаць аб заданні». Тацяна ўздыхнула, моўчкі правяла яго за лагер і доўга глядзела ўслед. У вёску ён прыйшоў апоўнач. На ўзлесе спыніўся, прыслухаўся. Навокал была цішыня. Карп рушыў на сваю сялібу. Невядомая сіла цягнула яго туды. Яму расказвалі аднавяскоўцы, што пасля іх уходу ў лес паліцаі знішчылі ўвесь сад, разабралі свіран і ўсё спалілі. Ён не пашкадаваў тады нічога, як калісь не пашкадаваў спаленай хаты. Але цяпер хацелася ўбачыць усё уласнымі вачыма. Толькі па двух абгарэлых бярозах, што калісьці стаялі перад хатай, стары пазнаў месца, дзе пражыў усё сваё доўгае жыццё. Што ж гэта яны бярозы не спілавалі? Добрыя дровы былі, падумаў ён, узыходзячы на тое месца, дзе яшчэ год назад квітнеў найлепшы ў вёсцы сад, якому зайздросціў не адзін гаспадар. З усяго вялікага саду засталіся толькі 3 вішні. Яны стаялі ў самым канцы саду, сіратліва прыціснуўшыся адна да аднае, як дзеці на магіле сваёй маці. Пад імі рос густая трава, лапух. Гэтыя вішні балюча ранілі сэрца гаспадара. Карп падышоў да іх, рупліва аглядзеў, і яму стала неяк сорамна перад імі, бо раней ён заўсёды абмінаў іх, не даглядаў. Яны амаль ніколі не давалі пладоў. Ён пагладзіў рукой шурпатую кару адной вішні і адчуў, што па шчацэ папаўзла гарачая сляза. Ён сцёр слязу рукавом, махнуў рукой і шпарка закрочыў назад у лес.
Праз некалькі дзён Карп Маеўскі атрымаў заданне наведацца ў Арэхаўку. «Пайду ў Арэхаўку, Таня», — сказаў ён дачцэ. «Павел Сцяпанович заданне даў». «Адзін?» — спытала яна. «Адзін». «Тады і я пайду з вамі, тата, баюся я». «Ну, яшчэ што выдумаеш? У першы раз ці што, мала я на чыгунку хадзіў». «Ну, калі на чыгунку, я нічога не баюся, але ў вёску мне так і здаецца, што нас падсцерагаюць там на кожным кроку. Я папрашу лясніцкага, тата». І яна паімкнулася бегчы да зямлянкі камандзіра, але бацька спыніў яе. «Ты падвядзеш мяне, дачка, мне загадалі нікому не казаць». Тацяна ўздыхнула, моўчкі правяла яго за лагер і доўга глядзела ўслед. У вёску ён прыйшоў апоўнач. На ўзлесе спыніўся, прыслухаўся. Навокал была цішыня. Карп рушыў на сваю сялібу. Невядомая сіла цягнула яго туды. Яму расказвалі аднавяскоўцы, што пасля іх уходу ў лес паліцаі знішчылі ўвесь сад, разабралі свіраны, ўсё спалілі. Ён не пашкадаваў тады нічога, як калісь не пашкадаваў спаленай хаты. Але цяпер хацелася ўбачыць усё уласнымі вачыма. Толькі па двух абгарэлых бярозах, што калісьці стаялі перад хатай, стары пазнаў месца, дзе пражыў усё сваё доўгае жыццё. Што ж гэта яны бярозы не спілавалі? Добрыя дровы былі, падумаў ён, і заходзячы на тое месца, дзе яшчэ год назад квітнеў найлепшы ў вёсцы сад, якому зайздросціў не адзін гаспадар. З усяго вялікага саду засталіся толькі 3 вішні. Нібы для здзеку і насмешкі пакінулі іх паліцаі. Яны стаялі ў самым канцы саду, сіратліва прыціснуўшыся адна да аднае, як дзеці на магіле сваёй маці. Пад імі парасла густая трава, лопух. Гэтыя вішні балюча ранілі сэрца гаспадара. Карп падышоў да іх, рупліва агледзеў, і яму стала неяк сорамна перад імі, бо раней ён заўсёды абмінаў іх і не даглядаў, яны амаль ніколі не давалі пладоў. Ён пагладзіў рукой шурпатую кару адной вішні і адчуў, што па шчацэ папаўзла гарачая сляза. Ён сцёр слязу рукавом, махнуў рукой і шпарка закрочыў назад у лес. «Чаго пашкадаваў?» – падумаў ён. «Глупства. Не такое гіне». Паўз лес ён дайшоў да другога канца вёскі і цішком падкраўся да хаты Мацея Куляша. Пастукаў у шыбу. З хаты выйшла жонка Мацея Ганна ў доўгай белай кашулі. Убачыўшы чужога чалавека, яна спалохана ўсклікнула і адхіснулася, але пазнаўшы ў гэтым чалавечцы Карпа, ёй даводзілася быць ёй стрыечным дзядзькам. Яна спынілася і толькі хуценька прыкрыла далонямі грудзі і здзіўлена спытала: «Вы, дзядзька Карп?» «Я, Ганна». «Дома, Мацей?»
Няма, з раніцы пайшоў, сказаў у лес, а можа і не вернецца. Ён цяпер часта не начуе дома. Шкада, уздыхнуў Карп. Ну што ж, нічога не папішаш. Будь здарова, Ганна. Але яна зрабіла крок да яго і спытала трывожным шэптам: «Скажыце, дзядзечка, а бывае ён у вас?» Карп на хвіліну разгубіўся і падумаў: «Бывае?» Яна з палёгкаю уздыхнула: «Дык зайдзіце ж хоць у хату, перакусіце чаго. Мабыць, не соладка вам там жывецца ў лесе». «Дзякую, Ганна, нічога. Перакусіць, праўда, я не супроць, але ж спяшаюся. Бачы, світаць скора пачне». «Дык я ж хоць вынесу вам чаго, у дарозе перакусіце». «Не, не трэба». Ён развітальна сціснуў яе руку каля локця і пайшоў у сад. Хвілін праз колькі ён таксама праз гароды падкраўся да другой хаты. Хата гэтая стаяла на голым месцы. За ёй не было саду, і каля яе не было нават хлява. Суседскія будынкі неяк адсунуліся ў бок ад яе. А таму Карп прыгінаўся ў мяжы ніжэй звычайнага, часта спыняўся і прыслухоўваўся. У апошні раз ён спыніўся каля самай сцяны ўжо, каб аглянуцца перад тым, як пралезці ў двор, і раптам пачуў за сцяной разгавор. Гутарылі, відаць, у каморцы, што звычайна адгароджваецца ў сенцах і ідзе ў летнюю спякоту начуюць. Сцяна тут была няшчыльная, і ён адразу пазнаў па голасу Палагею і Мацея Куляша. У старога дрогнула сэрца. Ён прыхіліўся і прыслухаўся. «Ці даўно ты гаварыў другое?» – спытала Палагея. «Ну, дык што? Не адразу ж чалавек усё разумее. Я толькі цяпер зразумеў. Вялікая гэта сіла партызаны». Далей Кулеш неразборліва зашаптаў, але Палагея зноў сказала выразна: «Шанцуе гаротнай бабе, муж у лес, палюбоўнік у лес, што хоч, то і рабі адна, дай хоць намілавацца». І Карп пачуў гук пацалунка. Яму стала балюча, сорамна і брыдка. Ён ціха плюнуў і пайшоў па мяжы назад, нячутна ступаючы босымі нагамі па мяккаму мурагу сцежкі. Праз некалькі крокаў пачуццё агідлівасці змянілася злосцю. Стары сціснуў кулакі. І толькі ўжо за гародамі каля ручая ён схамянуўся і спыніўся, успомніўшы, што не выканаў заданне камісара. Прасцей было б сказаць, што Куляша не было дома, а як сказаць цяпер, калі ён за 2 крокі быў ад яго і чуў яго голас. Схлусіць ён не мог, сказаць праўду таксама цяжка, да і смешная была б гэтая прычына, каб не выканаць задання. Трэба ісці назад, але і назад ісці было цяжка. Карп зморана апусціўся пад вярбой на мокрую ад расы траву, сціснуў далонямі скроні. За некалькі кароткіх хвілін ён успомніў усё сваё жыццё, успомніў і жонку нябожчыцу, маці яго дзяцей, успомніў і заплакаў першы раз па ёй. На пахаванні не плакаў, а цяпер праз 12 год заплакаў, абражаны і зняважаны другой жанчынай. Потым успомніліся словы дачкі: «Не прыстае ў мяне душа да яе», і яны схамянулі яго. Ён падняўся і зноў накіраваўся да Палагеінай хаты. «Добрая ў цябе душа, дачушка», – думаў ён аб Тацяне. «Недарма не прыставала яна ў цябе да гэтай старой Палагеі. Прэч жа ты з майго сэрца, прэч назаўсёды, не месца больш табе ў ім».
Праз некаторы час падышоў ён да хаты і пастукаў у дзверы. Яны доўга не адклікаліся, відаць, напалоханыя нечаканым стукам. Карп пастукаў яшчэ раз. «Хто там?» – дрыжачым голасам спытала Палагея. «Адчыні». Яна адчыніла, усклікнула і паімкнулася абняць мужа. «Карп, даражэнькі!» Ён адвёў яе рукі і спакойна сказаў: «Пакліч Мацея». «Якога Мацея? Што ты плявузгаеш?» – спытала яна. «Мацея Куляша з сваёй каморкі, мне трэба пагаварыць з ім». І, убачыўшы, што яна канчаткова разгубілася, паклікаў сам: «Мацей Дзянісавіч, выйдзі, калі ласка, на мінутку». Палагея горка усміхнулася. «Дык заходзь ужо ў хату, там і пагутарыце». Карп моўчкі адышоў убок і пачаў чакаць. Кулеш збіраўся даволі доўга, нарэшце выйшаў. І Карп нават пры святле месяца ўбачыў, што твар яго надзвычай белы, а ніжняя губа нервова дрыжыць. «Адыдзем», – сказаў Карп і пайшоў першы. Кулеш пералез цераз агароджу і спыніўся. «Я далей не пайду», – сказаў ён. Карп зразумеў, што ён баіцца ісці, і раззлаваўся на яго. «Не бойся, ідзі сюды». Ён сеў на граду ў высокі кіяшнік. «Што ж, пагутарым і тут. Я коратка. Мяне накіравала да цябе наша камандаванне, Мацей, як да чалавека, які ўжо даказаў сваю адданасць». Твар Куляша прыкметна пацямнеў. А Карп Маеўскі працягваў гаварыць: «Ты, можа, ведаеш, што старасту вашага, халуя гэтага Залескага, нашы хлопцы злавілі і пазаўчора паводле прыгавору суда расстралялі, як здрадніка радзімы. Немцы будуць прызначаць новага старасту, Мацей, і было б вельмі добра, каб ты зрабіўся ім старастам. Вялікая справа мець свайго чалавека на такой пасадзе, ты ж разумееш». Узрадаваны Кулеш з пачуццём схапіў руку Маеўскага і паціснуў яе. «Карп Пракопавіч, ад усяго сэрца дзякую усім вам за давер, за тое, што не забылі маю маленькую паслугу. Я даўно ўжо з вамі, душой і сэрцам. Тыдзень шукаў вас па лесе, але трапіў да чарцей лысых. Добра, што вашага хлопца пазнаў, а то бы я разам з гэтымі бандзюкамі ні за во што б парыў маці зямельку. Уздумаю, ажно мароз пад скорай бегае. Але ж затое пераканаўся я яшчэ мацней у вашай сіле. І я хоць сёння, хоць зараз з табой пайду ў атрад. Першым партызанам буду, але вось для ролі старасты не падходжу я, Карп Пракопавіч. Не выйдзе гэта ў мяне. Артыст я дрэнны, ды і людзі загрызуць мяне, жонка жывым з'есць. Не магу». «Баішся?» – коротка спытаў Карп. «Баюся, але не за сябе, Карп Пракопавіч, не за сябе, за справу». «Ну што ж, я сваё выканаў, так і скажу начальству». Карп хутка падняўся, аглянуўся і сказаў: «Ну што ж, бывай, Мацей». Пайшоў насустрач туману, што нечакана выплыў з альховых кустоў каля раўчака і белай коўдрай засцілаў нізіну у канцы гародаў. Кулеш дагнаў яго каля гэтай коўдры і папрасіў: «Правядзі мяне ў атрапт». «Не маю дазволу на гэта, загадаюць, у любы час правяду, Мацей, пачакай». Кулеш яшчэ хвіліну ішоў поплеч з ім. Карп Маеўскі спыніўся. «Ну, куды ты?» «Карп Пракопавіч», – сказаў Мацей, – «даруй, брат, я тут ні пры чым, чортава баба спакусіла, сілком зацягнула. Пачалося з чаркі, а скончылася». Карп Маеўскі толькі махнуў рукой, павярнуўся і схаваўся ў тумане. Не бачыў і не здагадваўся партызан, што амаль да самага лагера за ім ішоў Мацей Кулеш.
Ніхто з партызан не ведаў, якія заданні выконвае Андрэй Буйскі пасля звароту з Масквы. Ведалі толькі, што ён робіць нешта вельмі важнае, надзвычайна адказнае. Ён нечакана знікаў з лагера і нечакана вяртаўся назад. Па заказу камандзіра яму было пабудавана асобная зямлянка. У яго адсутнасць зямлянка была зачынена на вялікі адмысловы замок. Ключы ад гэтага замка знаходзіліся ў Лясніцкага. Вярнуўшыся з задання, Андрэй дзень-два амаль не выходзіў са свае зямлянкі. Што ён там рабіў, таксама ніхто дакладна не ведаў. Кожны меркаваў па-свойму, заходзіць да яго ў гэты час падглядваць было забаронена. Аб гэтым папярэдзіў камісар брыгады перад строем. Але праз нейкі час Андрэй сам выходзіў з зямлянкі і адразу ж зноў рабіўся блізкім для ўсіх чалавекам. Яго акружалі, з ім раіліся, спрачаліся, прымушалі нават чытаць паэмы Лермонтава і маналогі з Барыса Годунова і здзіўляліся яго памяці. А памяць у яго сапраўды была незвычайная. Маладыя партызаны жадалі ва ўсім быць падобнымі да яго і пераймалі кожны яго рух, нават гаворку. Пятро Майбарада ўсё больш і больш захапляўся і ганарыўся сваім сябрам. Якая ж гэта галава, вам не ўявіць велічыні яго розуму, звычайна гаварыў ён, сабраўшы вакол сябе моладзь, і пачынаў расказваць бясконцыя прыгоды, якія быццам бы здарыліся з ім і з Андрэем у першыя месяцы іх вандравання па Беларусі. Большасць слухачоў добра ведала, што Пятро Майбарада бяссорамна хлусіць, выдумляе, але слухала з цікавасцю, бо тут можна было яшчэ і парагатаць да коліка ў жываце і раптам адчуць, як варушацца на галаве валасы і па спіне прабягае халадок жутасці. І аднойчы ён сказаў: «Андрэй гляне на чалавека і бачыць яго наскрозь, як на рэнтгене, усе яго думкі, пачуцці, перажыванні». Аднойчы гэта пачула Насця Зайчук і са злоснай усмешкай адказала: «Нічога ён не бачыць, твой Андрэй, сляпы ён, як кацянё». Нібы бомба выбухнула сярод слухачоў Майбарады, усе яны падхапіліся, абурана зашумелі, а сам апавядальнік паважна падышоў да Насці і сказаў, пагардліва працэджваючы слова скрозь зубы: «Хлопцы, аддайце мне мікраскоп. Я разгледжу гэтую бактэрыю». Насця жартаўліва дзьмухнула на яго і хутка адышла, зашумеўшы шоўкавай сукенкай, якую яна заўсёды апранала, прыходзячы ў лагер. У яе былі сур'ёзныя падставы сказаць так. Дзяўчына была закахана і абуралася, што той, хто крануў яе сэрца, не здагадваецца нават аб яе пачуццях і не заўважае іх. Праз некалькі дзён пасля сутычкі з Майбарадой Насця Зайчук сказала Тацяне: «А ідзем наведаем Буйскага, мне трэба пагутарыць з ім». «Да яго нельга заходзіць, калі ён працуе», – адказала Тацяна. «Вось яшчэ дзікунства, да чалавека нельга зайсці, выдумалі». «Павел Сцяпанович загадаў так», – сказала Тацяна. «Я не чула, калі ён загадваў, значыцца, мне можна. Але я адна саромлюся, Тацяна, а мне вельмі трэба, ну ідзем, калі ласка, зрабі гэта для мяне, я вельмі прашу цябе». Яна ласкава абняла сяброўку. Тацяна заглянула ёй у вочы і не змагла адмовіцца. У прыгожых Насцяных вачах гарэлі дзіўныя агеньчыкі, і ў Тацяны зарадзілася
туманная здагадка. На стук у дзверы Андрэй ветліва адказаў: «Калі ласка, заходзьце». Але, убачыўшы нечаканых гасцей, ён здзіўлена бліснуў акулярамі і спяшліва сабраў са стала нейкія паперы, паклаў іх у скрынку. Яны першы раз убачылі яго ў акулярах, і Насці стала сорамна за словы, якія яна сказала Майбарадзе. Яна пачырванела, разгубілася, але не зводзіла з Андрэя вачэй. Ён злавіў яе пільны позірк, зняў акуляры і сказаў, нібы апраўдваючыся: «Не магу ўжо доўга чытаць без іх. Развіваецца блізарукасць, але вы сядайце, будзьце гасцямі». «Мы перашкодзілі вам, Андрэй?» – спытала Тацяна. «Ну, не, але калі гаварыць шчыра, то так». «Дык мы пойдзем», – сказала Тацяна, але Насця кінула на сяброўку гнеўны позірк. «О, не, што вы, пасядзіце, пагутарым, мы цяпер вельмі рэдка бачымся», – адказаў Андрэй. «Але сядайце на ложак альбо на кнігі, табурэтка ў мяне адна». Яны селі на ложак і здзіўлена аглянуліся. Іх здзівіла колькасць кніг. Нідзе ва ўсёй брыгадзе не бачылі яны столькі кніг, як у гэтай маленькай зямлянцы. Палова кніг была на нямецкай мове. Насця з цяжкасцю прачытала некалькі загалоўкаў і зморшчылася. «І вы чытаеце ўсё гэта?» Андрэй уздыхнуў. «Ну, часам бывае так, але я наогул люблю чытаць. Такая ўжо моя прафесія – мець справу з кнігамі ўсіх часоў і народаў. З маленства ў мяне была схільнасць да моў, мяне цікавіла слова, гук. Вось у малодшых класах я марыў вывучыць мовы ўсіх народаў зямлі. Пазней, канешне, я зразумеў, што гэта немагчыма, але ўсё ж я зрабіў мэтай свайго жыцця вывучэння мовы. Я рыхтаваўся стаць вучоным моваведам». Андрэй на момант задумаўся, твар яго асвяціўся шчаслівой смешкай. Ён задуменна паўтарыў: «Вучоны мовавед, так», і схамянуўся, зноў звярнуўся да дзяўчат. «Гэта вельмі цікава, сябры, мова народа. Звычайныя людзі думаюць, што гэта проста, а на самай справе гэта вельмі складана». Насця з замілаваннем і захапленнем глядзела на Андрэя, і Тацяна, убачыўшы гэты яе позірк, ураз усё зразумела і, напоўніўшыся пяшчотай да сяброўкі, сціснула яе руку і прышаптала на вуха: «Не глядзі так, дурніца». Насця ўраз пыхнула, як кветка маку, і ў гэты момант Андрэй паглядзеў на іх, спыніў позірк на Насці і здзіўлена ўзмахнуў брывамі. Насця падхапілася. «Ну, пайшлі ўжо, Таня, мы перашкаджаем чалавеку працаваць». «Пачакайце, ну куды ж вы?» – адказаў Андрэй. «Цікавыя вы госці. Нечакана прыйшлі, нечакана і ўходзіце. Сумна са мной, так?» «Вельмі сумна. Мовы ды мовы», – засмяялася Насця і шпарка выбегла з зямлянкі. Тацяна таксама выйшла ўслед за сяброўкай. Тая стаяла пад хвоямі і глядзела ў блакітную бездань неба, дзе павольна плылі маленькія белыя хмаранкі, нібы кучаравыя ягняткі. Праменні сонца прабіваліся праз галіны хвой, і ўся яна была ў светлых сонечных плямах.
На другі дзень Настя Зайчук сказала Тацяне: «Ідзем наведаем Буйскага, мне трэба пагутарыць з ім». «Да яго нельга заходзіць, калі ён працуе», – адказала Тацяна. «Вось яшчэ дзікунства. Да чалавека нельга зайсці, выдумалі». «Гэта Павел Сцяпанович загадаў», – сказала Тацяна. «А я не чула, калі ён загадаў, значыцца, мне можна. Але я адна саромлюся, а мне вельмі трэба. Ну ідзем, Таня. Зрабі гэта для мяне, я вельмі прашу цябе». І яна ласкава абняла сяброўку. Тацяна заглянула ёй у вочы і не змагла адмовіцца. У прыгожых Насціных вачах гарэлі дзіўныя агеньчыкі. У Тацяны зарадзілася туманная здагадка. На іх стук Андрэй ветліва адказаў: «Калі ласка, заходзьце». Але, убачыўшы нечаканых гасцей, ён здзіўлена бліснуў акулярамі і спяшліва сабраў са стала нейкія паперы, паклаў іх у скрынку. Яны першы раз убачылі яго ў акулярах, і Насці стала сорамна за словы, якія яна сказала май барадзе. Яна пачырванела, разгубілася, але не зводзіла з Андрэя вачэй. Ён злавіў яе пільны позірк, зняў акуляры і сказаў, нібы апраўдваючыся: «Не магу ўжо доўга чытаць без іх. Развіваецца блізарукасць, але сядайце, будзьце гасцямі». «Мы перашкодзілі вам, Андрэй?» – спытала Тацяна. «Ну, калі гаварыць шчыра, то так, але нічога. Дык мы пойдзем». Настя кінула на сяброўку гнеўны позірк. «О не, што вы, пасядзіце, пагутарым. Мы цяпер вельмі рэдка бачымся. Сядайце на ложак альбо на кнігі, табурэткі ў мяне адна», – сказаў Андрэй. Яны селі на ложак і здзіўлена аглянуліся. Іх здзівіла колькасць кніг. Нідзе ва ўсёй брыгадзе не бачылі яны столькі кніг, як у гэтай маленькай зямлянцы. Палова кніг была на нямецкай мове. Настя з цяжкасцю прачытала некалькі загалоўкаў і зморшчылася. «І вы чытаеце ўсё гэта?» – спытала яна. Андрэй уздыхнуў. «Ну, часам бывае. Але наогул я люблю чытаць. Такая ўжо моя прафесія – мець справу з кнігамі усіх часоў і народаў. З маленства ў мяне была схільнасць да моў. Мяне цікавіла слова, гук. У малодшых класах я марыў вывучыць мовы ўсіх народаў зямлі. Ну, пазней, канешне, я зразумеў, што гэта немагчыма, але ўсё ж зрабіў мэтай свайго жыцця – вывучэння мовы. Я рыхтаваўся нават стаць вучоным моваведам». Андрэй на момант задумаўся, а потым задуменна паўтарыў: «Вучоны мовавед». «Так», і схамянуўся, зноў звярнуўся да дзяўчат. «Гэта вельмі цікава, сябры, мова народа. Звычайныя людзі думаюць, што гэта проста, а на самай справе гэта вельмі складана. Мова народа – гэта яго жыццё ва ўсіх яго праявах. І ведаеце, вельмі горка, што і ў наш век жывуць варвары, якія ставяць сваёй мэтай знішчыць народы, а таксама знішчыць мовы. Яны не разумеюць, што няма той сілы, якая знішчыла б цэлы народ. Да гэтага часу яны дамагаліся толькі аднаго – спаганілі сваю ўласную мову, цудоўную нямецкую мову, на якой гаварылі Гёте і Гейне. Ведаеце, я пішу работу «Фашызм і дэградацыя нямецкай мовы», – сказаў Андрэй. «Гэта вельмі цікава. Я пачаў яе яшчэ ў Маскве, калі ўпершыню пазнаёміўся з нямецкай літаратурай. Часам працягваю тут, але вельмі рэдка, толькі ў хвіліны выключнага творчага натхнення. А колькі такіх хвілін у мяне бывае? 2 ў месяц, як гаворыць май барада. Ды я і не шкадую, што я не магу пісаць зараз. Напішу пасля вайны». Настя з такім замілаваннем і захапленнем глядзела на Андрэя,
што Тацяна, убачыўшы гэты яе позірк, ураз усё зразумела, сціснула яе руку і прышаптала на вуха: «Вось дурніца». Насця ўраз успыхнула, як кветка маку, і ў гэты момант Андрэй паглядзеў на іх, спыніў позірк на Насці і здзіўлена ўзмахнуў брывамі. Насця падхапілася: «Пайшлі, Таня, а то мы перашкаджаем чалавеку працаваць». «Ну, пачакайце, куды ж вы? Цікавыя вы госці», – сказаў Андрэй. «Нечакана прыйшлі, нечакана і уходзіце. Сумна са мной, так?» «Вельмі сумна. Мовы ды мовы», – засмяялася Насця і шпарка выбегла з зямлянкі. Тацяна попрасіла выбачэння ў збянтэжанага Андрэя, падзякавала і выйшла ўслед за сяброўкай. Насця стаяла пад хвоямі і глядзела ў блакітную бездань неба, дзе павольна плылі маленькія белыя хмары, нібы кучаравыя ягняткі. Прамені сонца прабіваліся праз галіны хвой, і ўся яна была ў светлых сонечных плямах. Збоку здавалася, што смяецца ўся яе маладая гнуткая постаць, абцягнутая зялёным шоўкам. Але твар яе быў сумна заклапочаны, а на вейках блішчэлі слёзы. Тацяна ласкава ўпікнула яе: «Ну што гэта ты? Сапраўды, кажуць, закаханыя, што дзеці, смяюцца і плачуць адначасова». І Насця зноў засмяялася: «Таня, ну які ён, а? Ведаеш, я марыла аб ім яшчэ да вайны і ўяўляла яго іменно такім, і як убачыла першы раз, так адразу сэрца і дрогнула». Тацяна ўзяла яе за рукі: «Якая ж прыгожая ў цябе душа, Насця, я нават зайздрошчу табе». «Сорамна табе, Таня, зайздросціць чужому каханню, ды яшчэ такому аднабаковаму. У самы такі ўжо сын. Вы ўжо кахалі адзін аднаго, ведь кахалі?» Тацяна сумна усміхнулася. «Кахалі, а цяпер мне хочацца пакахаць другога». Насця здзівілася і дакорліва паківала галавой. «А я б ніколі не зрабіла б гэтага, каб толькі ведала, што ён кахае мяне. Ну як жа гэта можна? А раптам у гэты момант ён дзе-небудзь поранены і думае аб табе, а ты...» «Ну не злуйся», – адказала Тацяна, «ідзем, я раскажу табе аб сваім каханні». Апошняе слова яна вымавіла з іроніяй. Ёй раптам захацелася расказаць Насці аб сабе і Віктару усю праўду. Навошта цяпер яе тайна? Яна толькі робіць яе адзінокай і не дае мажлівасці нікому даверыць свае дзявочыя думкі, перажыванні, часта пакутныя і незразумелыя самой. А даверыць іх абавязкова камусьці трэба. Ну, вядома, ні бацьку і ні брату. Люба таксама наўрад ці зразумее. Можна Алені або Насці, але зараз лепей Насці. Як вучоны разведчык, Андрэй прымушаў сябе разгадваць сэнс кожнай падзеі, нават самай звычайнай, на першы погляд нязначнай. З якой мэтай прыходзілі дзяўчаты, задаў ён сабе пытанне і пачаў успамінаць. І раптам яго ўспаміны спыніліся на вачах Насці, на яе прамяністым позірку і на тым, як яна сарамліва пачырванела, спаткаўшыся з яго позіркам.
Маланкай мільганула думка. Андрэй падняўся, абышоў навокал стала, а потым спыніўся і пачаў успамінаць усе папярэднія сустрэчы з Насцей. Іх было немнога, і ён памятаў нават яе позіркі. Памятаў тое, аб чым яны кожны раз гаварылі, і ўсё пацвярджала яго здагадку. А пачуццё гэтае яму было добра знаёма. Ён захапляўся ўжо некалькі разоў і аднойчы кахаў сур'ёзна. Гэта было ў час вучобы ва ўніверсітэце. Кахаў ён шчыра, але ўсю справу сапсавала яго празмерная адданасць навуцы. Вывучыць к 22 гадам 4 замежныя мовы, а к 25 абараніць кандыдацкую дысертацыю, для гэтага трэба было нямала сілы часу. З-за гэтага ён тыднямі не бачыў дзяўчыну, не знаходзіў часу для яе. Яна не раз гаварыла яму аб гэтым і ласкава, і з абурэннем. Ён вінавата згаджаўся, але праз дзень-два ўсё ішло па-ранейшаму. Урэшце рэшт, скончылася тым, што дзяўчына выйшла замуж за другога хлопца. Андрэй балюча перажываў здраду, але здароўе гэтае дапамагала быць самай дарагой вядомасць. Уважливость и лицо. А пасля смерці маці, у якой ён быў адзіны сын, Андрэй адчуў неабходнасць мець уласную сям'ю. Ён пачаў сур'ёзна думаць пра гэта, ды і пара было ўжо, яму ішоў 26 год. Ужо сябры пачыналі жартаваць, ды і сам ён зайздросціў сваім аднагодкам, якія мелі свой кут і дзяцей. Ён любіў дзяцей і марыў аб іх, але вайна перарвала ўсе гэтыя мары, і за час вайны ён ні разу не падумаў пра гэта. Але часам адчуваў, што ў яго жыцці чагосьці не хапае. І вось ён нечакана зразумеў, чаго ж. Ён выйшаў з цёмнай зямлянкі, яму захацелася адразу ж убачыць Насцю і пагутарыць з ёю. Увечары іх бачылі разам з Насцяй, вясёлых і шчаслівых. Гэта была вельмі неспакойная ноч. Тацяна не знаходзіла сабе месца, адмова Лясніцкага ўзяць яе на гэтую важную аперацыю, у якой прымала ўдзел уся брыгада, пакрыўдзіла і схвалявала яе. Яна хадзіла па апусцеўшаму лагеру з канца ў канец, нервова ламаючы пальцы рук. І ноч была, як яе настрой, узрушаная, цёмная. На захадзе няспынна ўспыхвала бліскавіца, распісваючы чорныя хмары дзівоснымі ўзорамі. Хвоі на момант застылі ў напружаным чаканні, а потым адразу зашумелі палахліва і трывожна. Шум гэты паступова перайшоў у аднастайны цяжкі гул, які каціўся па пушчы дзесьці там, далёка на захадзе, зліваўся з глухімі выбухамі грому. Набліжалася навальніца. Тацяна стаяла на ўзлеску каля балота і, заплюшчыўшы вочы, уяўляла, як разгортваецца зараз бой за Буду. Станцыю гэтую і мясцовасць вакол яе яна добра ведала.
Добра, што цёмна і навальніца, думала яна. Гэта дасць ім магчымасць падысці непрыкметна, хоць бы нікога не забілі, не паранілі, так думала яна. Яна хвалявалася за бацьку, за Женьку, за Лясніцкага, за ўсіх. Кожны партызан быў дарагі ёй, як родны брат. Хоць бы нікога не забілі, думала яна. Кожны раз баюся за іх. Ну пора ўжо прывыкнуць. Ну што заб'юць? Лепш загінуць за шчасце ўсіх, чым, хто гэта сказаў, лепш памерці стоячы, чым жыць на каленях. Яна напружыла памяць. Даларэс і Баруры, так, і Баруры. Сапраўды, лепш памерці, чым жыць так, як мы жылі ў вёсцы, падумала яна. Але лепей не думаць аб гэтым. Яна пачала думаць аб Насці і Андрэю. Думаць аб іх было прыемна. Адразу пяшчотная цеплыня напоўніла грудзі, і Тацяна ўявіла, як здзівіцца і збянтэжыцца Мар'я Зайчук, калі яны з'явяцца пасярод ночы, і Насця скажа, а яна абавязкова так скажа: «Ну, мама, смаж яешню, частуй зяця». Раптоўны вецер ударыў у твар буйнымі кроплямі дажджу. Маланка бліснула над галавой, і вялізная пераламаная вогненная страла упала ў балота зусім блізка. Ляснуў пярун, гучна зашамацела лісце на дубах, лінуў дождж. Тацяна хутка пабегла па знаёмай сцежцы да зямлянкі. У чыгуннай печцы жарка гарэлі дубовыя дровы. Тацяна паставіла стэрылізаваць хірургічны інструмент, выціснула падол плаця і стала ў расчыненых дзвярах і зноў прыслухалася. Шумеў дождж. У канцы лагера ціха перагукаліся вартавыя. У гэты час Алена Зайчук паўзла па балоце санітарнай сумкай за плячамі, і пры кожнай успышцы маланкі шчыльней прыціскалася да зямлі. Пакутліва ныла спіна, ад напружання балела шыя. Часам Алена датыкалася рукою да локця чалавека, які поўз уперадзе, і намагалася здагадацца, хто гэта: Карп Маеўскі, Гняткоў ці Пятро Майбарада, але дарэмна. Нехта, што поўз за ёй, таксама час ад часу датыкаўся да яе нагі, і яна таксама не ведала, хто ён. За ёй павінен ісці амаль увесь атрад Паўленкі. Але вось нарэшце ўмоўны сігнал. На балоце тонка прапішчала начная птушка. Далей паўзці нельга. Далей пойдуць толькі тыя трое, што наперадзе ў яе. Алена, прысціснуўшыся шчакой да калючай купіны, падумала: а чаму сярод тых траіх стары Маеўскі і Гняткоў? Няўжо нельга было выбраць маладзейшых? Але тут жа успомніла, як па загаду Лясніцкага быў зроблены ў лагеры высокі насып, на якім амаль паўмесяца штоночы трэніравалі партызан, вучылі бясшумна здымаць вартавых. Часцей за ўсё ў вартавым станавіўся сам камісар брыгады і праганяў кожнага, хто не здольны быў зняць яго непрыкметна. У апошнюю ноч на трэніроўцы заставалася не больш як 10 чалавек. З іх ліку і былі выбраны гэтыя трое, якім сёння даручана выканаць надзвычай адказнае заданне. Такім жа чынам да станцыі, абкружаючы яе, пацягваліся амаль усе атрады.
Алена ведала, што гэта самая буйная і самая складаная з усіх аперацый брыгады. Трэба было разграміць станцыю, якую ахоўваў шматлікі узброены да зубоў фашысцкі гарнізон. Аперацыю гэта рыхтавалі доўга і старанна, і таму ўсё, кожная драбніца была загадзя прадумана, разведана і спланавана. Чалавек, што поўз за ёй, дакрануўся рукой да яе нагі, потым падпоўз і лёг побач плячо ў плячо. Яна пазнала яго і ўздрыгнула. «Значыцца, начальнік штаба брыгады для цябе не аўтарытэт, так?» Ледзь чутным шэптам спытаў Нікалай, але шэпт гэты быў для яе гучней за злосны крык. Алена не адказала і, разумеючы, што паводзіць сябе недарэчна, узлавалася і на яго, і на сябе. За якую гадзіну перад гэтым ён загадаў ёй заставацца на ўзлессі каля партызанскай батарэі, якая павінна была ў выпадку неабходнасці падтрымаць атрады сваім агнём. На батарэі знаходзіўся камандны пункт. Алена, якая заўсёды вельмі сур'ёзна ставілася да партызанскай дысцыпліны, у гэты раз не выканала загаду, не выканала таму, што загадаў ён, Нікалай. Ёй здалося, што яму проста раптам захацелася пакінуць яе далей ад месца бою. «Ну, добра, пагаворым заўтра ў штабе, я гэта так не пакіну», зноў пачула яна яго спакойны шэпт. Але адчула, што ў твар ёй ударыла кроў. Яна ўявіла, як ёй, галоўнаму ўрачу, упершыню давядзецца сядзець перад камандаваннем брыгады і як дакурліва паківае галавой Павел Сцяпанович. Што яна скажа ў сваё апраўданне? Асляпляльна бліснула маланка і на міг асвяціла на блізкім ужо насыпе постаць вартавога. Над галавой цяжкімі бярвеннямі пракаціўся гром, упалі першыя кроплі дажджу, а праз хвіліну магутны лівень заглушыў усе іншыя гукі гэтай неспакойнай ночы. Праз некаторы час шэпт Нікалая стаў больш гучны. Ну, цудоўна, прырода працуе на нас. А эсэсаўцы дурні. Я на іх месцы гэтае балота ўсё-такі замініраў бы. Сціхні, яшчэ накаркаеш, злосна прашаптала Алена і сама здзівілася, што адказала яму так дзёрзка і груба. Па вайсковай субардынацыі мне належыць звяртацца да яго на «вы», а я? Вось як, падумала яна. Нікалая, мабыць, таксама збянтэжыў яе адказ. Ён доўга маўчаў, а потым нечакана сказаў: «Слухай, Алена, а давай урэшце паспрабуем разабрацца ў нашых адносінах. Вось ужо 2 месяцы, як я прыляцеў, і ўсё не магу пагаварыць з табой адзін на адзін. І ты вырашыў зрабіць гэта тут? Зараз?» – спытала яна. «А ці не ўсё адно дзе?» «Не, не ўсё адно. Я не магу гаварыць аб гэтым. Праз хвіліну, можа здарыцца, будуць паміраць нашы людзі, а ты...» «А магчыма, і мы», – адказаў Нікалай. «Але калі думаць толькі аб смерці, значыцца не верыць у жыццё. А я веру, у шчасце веру. І ў наша шчасце, Лена. Чаму ты не адказала на 7 маіх пісьмаў?» Яна павярнулася да яго так, што адчула яго дыханне і злосна загадала: «Ты сціхні, Нікалай, я не жадаю слухаць. Ды як не сорамна табе гаварыць зараз аб гэтым. Там паўзе твой бацька, а ты... Чаму ж ты не папоўз замест яго?» «А мне не дазволілі», – адказаў Нікалай. «Я не ты, не магу парушаць дысцыпліну». Ужо другім голасам адказаў Нікалай, памаўчаўшы, дадаў: «Ну добра, я больш ніколі не буду з табой гаварыць аб гэтым, калі табе непрыемна. Ніколі, чуеш?» У сэрцы Алены нешта з болем абарвалася. Мабыць, надзея, што 2 месяцы цяплілася там. Але зразумей адно. Ён не скончыў. Жудасны крык разарваў аднастайны шум дажджу. Нікалай ціха скамандаваў: «За мной!» Алена падхапілася і, нізка нахіліўшыся, пабегла за ім, але праз некалькі крокаў яе перагналі другія партызаны. Гэта быў напрамак галоўнага ўдару. Ад удачы тут залежаў агульны поспех
аперацыі. З заходняга боку ад станцыі адразу ж за апошняй стрэлкай чыгунку перасякала невялічкая рэчка. З двух бакоў яе да самага лесу цягнулася гэтае балота. За лета і балоты і рэчка перасохлі. І гітлераўцы, відаць, зразумелі, што гэта самы блізкі і зручны шлях для нападу на станцыю, і таму абаранялі гэтае месца вельмі пільна. Насып каля моста меў 5-метровую вышыню, і ў воротах па адной чыгункі яны збудавалі дот. Гэты дот выступаў з двух бакоў насыпу пачварнымі жалезабетоннымі нарастамі. Сляпымі вачамі абразор глядзеў у лес. Метраў за 100 ад моста у вялікім будынку было лесаканторы размяшчалася ахова. Разведчыкі падлічылі, што тут жыве прыкладна палова ўсяго гарнізона станцыі. Алена Зайчук паўзла па балоце санітарнай сумкай за плячамі і пры кожнай успышцы маланкі шчыльней прыціскалася да зямлі. Пакутліва ныла спіна, ад напружання балела шыя, і часам Алена датыкалася рукою да локця чалавека, які паўз уперадзе, і намагалася здагадацца, хто гэта – Карпмаеўскі, Гняткоў ці Пятру Майбарада. Але дарэмна. Нехта, хто паўз за ёй, таксама час ад часу датыкаўся да яе нагі, і яна таксама не ведала, хто ён. За ёй павінен ісці амаль увесь атрад Паўленкі. Вось нарэшце ўмоўны сігнал. На балоце тонка прапішчала начная птушка. Далей паўсці нельга, далей пойдуць толькі тыя трое, што наперадзе ў яе. Алена падумала, чаму сярод тых траіх стары маеўскі Гняткоў? Няўжо нельга было выбраць маладзейшых? Але тут жа ўспомніла, як па загаду Лясніцкага быў зроблены ў лагеры высокі насып, на якім амаль паўмесяца штоночы трэніравалі партызан, вучылі бясшумна здымаць вартавых, і часцей за ўсё вартавым станавіўся сам камісар брыгады і праганяў кожнага, хто не здольны быў зняць яго непрыкметна. У апошнюю ноч на трэніроўцы заставалася не больш як 10 чалавек. З іх ліку і былі выбраны гэтыя трое, якім зараз даручана выканаць надзвычай адказнае заданне.
Такім жа чынам да станцыі, абкружаючы яе, пацягваліся амаль усе атрады. Алена ведала, што гэта самая буйная і самая складаная з усіх аперацый брыгады. Трэба было разграміць станцыю, якую ахоўваў шматлікі ўзброены да зубоў фашысцкі гарнізон, і аперацыю гэту рыхтавалі доўга і старанна, і таму ўсё, кожная драбніца была загадзя прадумана, разведана і спланавана. Чалавек, што поўз за ёй, дакрануўся рукой да яе нагі. Потым падпоўз і лёг побач плячо ў плячо. Яна пазнала яго і ўздрыгнула. «Значыцца, начальнік штаба брыгады для цябе не аўтарытэт, так?» Ледзь чутным шэптам спытаў Нікалай, але шэпт гэты быў для яе гучней за злосны крык. Алена не адказала і, разумеючы, што паводзіць сябе недарэчна, узлавалася і на яго, і на сябе. За якую гадзіну перад гэтым ён загадаў ёй застацца на ўзлесе каля партызанскай батарэі, якая была павінна ў выпадку неабходнасці падтрымаць атрады сваім агнём. На батарэі знаходзіўся камандны пункт. Алена, якая заўсёды вельмі сур'ёзна ставілася да партызанскай дысцыпліны, у гэты раз не выканала загаду і не выканала таму, што загадаў ён, Нікалай. Ёй здалося тады, што яму проста раптам захацелася пакінуць яе далей ад месца бою. «Добра, пагаворым заўтра ў штабе», – працягваў ён. «Я гэта так не пакіну», – пачула яна. І яна адчула, што ў твар ёй ударыла кроў. Яна ўявіла, як ёй, галоўнаму ўрачу, упершыню давядзецца сядзець перад камандаваннем брыгады, як дакорліва паківае галавой Павел Сцяпанович. Што ж яна скажа ў апраўданне? Асляпляльна бліснула маланка. На міг асвяціла на блізкім ужо насыпе постаць вартавога. Над галавой цяжкімі бярвеннямі пракаціўся гром, упалі першыя кроплі дажджу, але праз хвіліну магутны лівень заглушыў усе іншыя гукі гэтай неспакойнай начы. Шэпт Нікалая стаў больш гучны. «Ну, цудоўна, прырода працуе на нас. А эсэсаўцы дурні, я на іх месцы гэтае балото ўсё-ткі замініраваў бы. Сціхні, яшчэ накаркаеш», – злосна прашаптала Алена і сама здзівілася, што адказала яму так дзёрзка і груба. «Па вайсковай субардынацыі мне належыць звяртацца на яго на «вы», а я… Вось як», – падумала яна. Нікалай, мабыць, таксама збянтэжыў яе адказ. Ён доўга маўчаў, а потым нечакана сказаў: «Слухай, Алена, а давай урэшце паспрабуем разабрацца ў нашых адносінах. Вось ужо 2 месяцы, як я прыляцеў, усё не магу пагаварыць з табой адзін на адзін». «І вырашыў зрабіць гэта тут? Зараз?» – спытала яна. «А ці не ўсё адно, дзе?» – адказаў ён. «Не, не ўсё адно. Я не магу гаварыць аб гэтым. Праз хвіліну можа здарыцца, будуць паміраць нашы людзі. А магчыма, і мы», – сказаў Нікалай. «Але калі думаць толькі аб смерці, значыцца не верыць у жыццё. У перамогу не верыць, а я веру. У шчасце веру. У наша шчасце, Лена, чаму ты не адказала на 7 маіх пісьмаў?» Яна павярнулася да яго так, што адчула яго дыханне і злосна загадала: «Сціхні, Нікалай, я не жадаю слухаць. Ды як не сорамна табе гаварыць зараз аб гэтым. Там паўзе твой бацька, а ты… Чаму ж ты не папоўз замест яго? Мне не дазволілі. Я не ты, не магу парушаць дысцыпліну», – другім голасам адказаў Нікалай і, памаўчаўшы, дадаў: «Ну, добра. Я больш ніколі не буду з табой гаварыць аб гэтым, калі табе непрыемна, ніколі». І ў сэрцы Алены нешта з болем абарвалася. Мабыць, надзея, што 2 месяцы цяплілася там. Жудасны крык разарваў аднастайны шум дажджу. Нікалай ціха скамандаваў: «За мной!» Алена падхапілася, нізка нахіліўшыся, пабегла за ім, але праз некалькі крокаў яе перагналі другія партызаны. Гэта быў напрамак галоўнага ўдару. Ад удачы тут залежаў агульны поспех аперацыі.
З заходняга баку ад станцыі адразу ж за апошняй стрэлкай чыгунку перасякала невялічкая рэчка. З двух бакоў яе да самага лесу цягнулася гэтае балота. Але за лета і балота і рэчка перасохлі. Гітлераўцы, відаць, разумелі, што гэта самы блізкі і зручны шлях для нападу на станцыю, і таму абаранялі гэтае месца вельмі пільна. Насып каля моста меў 5-метровую вышыню, і ў ёй пад палатном чыгункі яны збудавалі дот. Гэты дот выступаў з двух бакоў насыпу пачварнымі жалезабетоннымі нарастамі і сляпымі вачамі амбразор глядзеў у лес. Метраў за 100 ад моста ў вялікім будынку былой лесаканторы размяшчалася ахова. Разведчыкі падлічылі, што тут жыве прыкладна палова ўсяго гарнізона станцыі. Вось чаму камандаванне брыгады і вырашыла нанесці галоўны ўдар з гэтага боку. План быў просты, але ў гэтай прастаце і была яго сіла. Практыкаваныя пластуны павінны падпаўсці і без аднаго гуку зняць вартавых на мосце или каля казармы. Пасля гэтага па сігналу пластуноў атрад блакіруе казарму. І за некалькі хвілін станцыя застанецца па сутнасці без аховы. Лясніцкі надзвычай старанна падбіраў людзей для выканання галоўнай задачы. На вучэбным насыпе вартавога лепш за ўсіх здымаў Пятро Майбарада, і ён ні разу не засыпаўся. Чорт, а не чалавек, з захапленнем гаварылі аб ім партызаны. Другім добрым пластуном аказаўся камандзір падрыўной групы Гняткоў, і трэцім, на здзіўленне і дакуку маладзейшым, стары Маеўскі. Ён поўз у якасці дублёра Гняткова да казармы. Пятроў Майбарада ад памочніка адмовіўся. Калі лінуў дождж, яны пабеглі да чыгункі, упэўненыя, што дождж глушыць гукі іх крокаў. Маеўскі ледзь упраўляўся за сваім камандзірам. Выконваючы адказныя заданні, Карп ніколі не ведаў пачуцця страху, ніколі не думаў аб смерці, але заўсёды ўспамінаў аб сваім узросце і шкадаваў, што яму не 25 гадоў, як гэтаму зубаскалу Майбарадзе, і нават не 40, як Гняткову. Пад насыпам яны ляглі. Яны прыслухаліся, раптам пачулі крокі. Над іх галовамі па лініі ў кірунку моста прайшлі, ціха размаўляючы, два немцы. У Карпа трывожна забілася сэрца. Усё праваліцца. Калі Майбарада ўжо зняў вартавога, яны выкруюць яго. Крыўдна было. Успомніліся словы Павла Сцяпановича. Аперацыя будзе мець не толькі тактычнае, але вялізнае палітыка-маральнае значэнне. Яна падыме навакольнае насельніцтва на яшчэ больш актыўную барацьбу. Нам пачнуць дапамагаць яшчэ больш, а фашысты па-сапраўднаму адчуюць партызанскую сілу. І раптам усё праваліцца. За чаго? За простай выпадковасці? Не, не павінна гэтага здарыцца. Ішлі мінуты. На мосце было ціха, толькі шумеў дождж, але раптам зноў пачуліся крокі, і гітлераўцы вярталіся назад. У старога нібы цяжкі камень зваліўся з сэрца, і Гняткоў шаптаў яму на вуха:
Гэта патрулі, аб якіх мы нічога не ведалі, а вартавога каля казармы, відаць, няма. Інакш ён павінен быў гукнуць іх, нам трэба зняць гэтых. Здолееш? Яны шэптам абмеркавалі план. Да моста іх больш дапускаць нельга. Там, напэўна, ужо Пятро стаіць. Яны ўспаўзлі на насып і, сціснуўшы ў руках нажы, ляглі на край каля самых шпал. Мінут праз 5 зноў пачуліся крокі і галасы. Карп зноў захваляваўся. Ці зможа ён, ці хопіць сілы, і ад думкі такой зрабілася страшна. Першы раз за ўвесь час, як ён у партызанах. Вось крокі, і чужая гамонка ўжо над самай галавой. Гняткоў штурхнуў у бок, і Карп, падхапіўшыся, зрабіў усё, што трэба, і што рабіў не раз на вучэбным насыпе, схапіў гітлераўца за шыю і заціснуў там у рот. Але той нечакана рвануўся і закрычаў нечалавечым голасам. На дапамогу падскочыў Гняткоў, і праз момант усё было скончана. Але было ўжо позна. На станцыі згрымеў стрэл, падняў трывогу. Ракета прарэзала заслону дажджу, зашипела ў вышыні і згасла. Заляскалі стрэлы. Карп зразумеў, што здарылася непапраўнае, але ён не разгубіўся. Казарму, казарму, гранатамі, крыкнуў ён Гняткову, і што ёсць сілы кінуўся да казармы, да якой было не больш 50 крокаў. Там ужо чуліся крыкі. Праз шчыліны дрэнна замаскаваных акон прабівалася святло. Маеўскі кінуў гранату ў адно з гэтых светлавых шчылін. Выбух. У цемру вырваўся сноп яркага святла, і праз расхінутае акно былі відны людзі. Карп кінуў другую гранату. Адчыніліся дзверы, туды трэцюю. З памяшкання далятаў панічны лямант, лаянка. Звенела шкло, трашчала дрэва. Відаць, немцы выскаквалі цераз акно з супрацьлеглага боку. На станцыю знялася бязладная страляніна. Час ад часу пад хмарай ляцелі ракеты. Гняткоў схапіў Карпа за руку, пацягнуў назад да насыпу. Зараз нашы пойдуць, каб неўзнарок не падстрэлілі, куля дура, яна не разбіраецца. Яны ляглі ў канаву паміж нейкімі бочкамі. Эх, колькі ж я шуму нарабіў. Уздыхнуў цяжка Карп Маеўскі. Значыцца, аслабла рука. Не тыя гады. Дарэмна ты браў мяне, свірыт. Відаць, у абоз мне пара. Не гаруй. Не заўсёды, братка, у такой справе атрымоўваецца так, як думаеш, адказаў Гняткоў. На насып узбеглі людзі. Пачулася сакавітая руская лаянка, знаёмая каманда. Карп пазнаў голас сына. Гэта нашы, ўзняўся ён. Але ў гэты момант каля казармы застрачылі нямецкія аўтаматы, а над галавой заспявалі кулі. Лажыся, лажыся, крычаў Гняткоў. Нехта войкнуў, застагнаў. Эй, санітары! Дзе? Гэта быў голас Алены. Махотка, казарму прачасаць і спаліць. Голас Нікалая быў роўны, здаецца, нават крыху абыякавы. Гняткоў, жывыя? Жывыя? Што ж вы шуму столькі нарабілі? Гора пластуны сівабародыя, сказаў Нікалай. Словы сына балюча закранулі старога Маеўскага. Ось, з-за мяне людзі гінуць, падумаў ён. Яны перапаўзлі цераз насып і сустрэліся з Нікалаем тварам у твар. Гняткоў, сабірай сваіх падраўнікоў, узарві спачатку масты, пасля ватакачку і стрэлкі, толькі хутчэй, а то вы маруды. Ён гаварыў злосна. Лаяўся, хоць раней ніхто не чуў ніколі з яго вуснаў такіх слоў. У любым другім месцы Гняткоў і асабліва Карп абразіліся б, але тут не было часу для такога пачуцця. На станцыі ўсё яшчэ грымелі выбухі гранат, трашчалі аўтаматы. Партызаны атрада Паўленкі дабівалі рэшткі гарнізона.
Арганізаванае супраціўленне гітлераўцы аказвалі толькі за вёскай з другога боку станцыі, дзе дзейнічаў атрад Кандыбы. Але гэтае супраціўленне было далёка за межамі станцыі і не толькі не перашкаджала, а нават дапамагала тым, хто быў ужо каля мэты. Загарэўся бензасклад, галоўны аб'ект нападу. Прабітыя кулямі цыстэрны распырскавалі бензін, і ён гарэў агромністым вогненным фантанам, асвятляючы ўсё навокал. Праз хвіліну бензасклад узарваўся са страшэннай сілай, раскідаўшы полымя па ўсёй тэрыторыі станцыі, на будынкі, вагоны, склады. Падраўнікі разбурылі тое, чаго не мог знішчыць агонь. Узляцеў у паветра мост, пахіснулася і пахілілася вадакачка. Лясніцкі, які нечакана з'явіўся сярод падраўнікоў, загадаў падкласці пад яе яшчэ адзін зарад. «Паваліць абавязкова», — сказаў ён, — «ад станцыі павінна застацца голае месца». «Для палітычна-маральнага значэння», — падумаў Карп. Ён дзейнічаў спакойна, разважліва, старанна, рабіў усё па-гаспадарску, назіраючы за маладымі падраўнікамі, але думка аб тым, што аперацыя пачалася па яго віне не так, як планавала яе камандаванне, і таму, відаць, патрабавала лішніх ахвяр, не давала яму супакою. Ні адну яшчэ няўдачу ён не перажываў так падкутліва, як гэтую. Пасля другога выбуху ад вадакачкі засталася груда цэглы ды пакамечаны рэзервуар. Уся станцыя гарэла, і дождж, хоць быў моцны, аднак не меў сілы заліць гэтае мора агню. У паветры начарцілі дугі 3 ракеты, чырвоная, зялёная і белая. Гэта быў сігнал адыходу. Цераз тое ж сухое балота атрад Паўленкі адышоў у лес. У атрадзе было толькі 4 раненых. Аперацыя удалася. Партызаны вынеслі шмат трафейнай зброі, боепрыпасаў, узялі ў палон 9 гітлераўцаў, у тым ліку начальніка станцыі. Даведаўшыся аб гэтым, Карп крыху супакоіўся і не крыўдзіўся на жарты партызан нават на Пятро Майбараду, якога больш за ўсіх даймаў. «Я думаў, вы ў свінарнік залезлі, такога шуму нарабілі. Вось, думаю, практычныя людзі ў першую чаргу аб кілбасах дбаюць», — рагатаў ён. «Што ж, узрост, дапраўды пара ў абоз», — думаў стары Карп Маеўскі, слухаючы такія жарты. Але раніцой у лагеры ён зноў адкінуў прэч такія думкі. Камандзір і камісар брыгады аб'явілі падзяку ўсяму атраду і асобна ім траім — Майбарадзе, Гняткову і яму, Карпу Маеўскаму. І тады Карп падумаў: «Не, у абоз яшчэ рана, а здымаць вартавых трэба павучыцца. У нашай справе ўсё прыгадзіцца». Малады высокі дуб з густой шапкай галля і лісця стаяў на беразе Дняпра на невялікім лугавым узгорку. Пад ім туліліся некалькі паўзасослых арэхавых кустоў, а навокал рассцілаліся абшары заліўнога лугу са шматлікімі ручаямі, азёрцамі і зараснікамі густога лазняку. І дуб гэты стаяў, нібы вартавы гэтых абшараў, горда аглядаючыся навокал. Ззаду ў яго за лугам чарнела сцяна лесу. Наперадзе пясчаная каса, рака, а за ракою на высокім крутым беразе будынкі рабочага пасёлка.
Сонца паліла няшчадна, сушыла апошнія жнівеньскія травы. Над лугам плылі хвалі нагрэтага паветра і, здавалася, калыхалі лазнякі. На доме амаль на самай вяршыні сядзеў Женька Лубян. На грудях у яго вісеў бінокль, а на тоўстай галіне пад рукой ляжала новенькая снайперская вінтоўка з аптычным прыцэлам. Гэта быў падарунак Андрэя Буйскага, прывезены з Масквы. Хлопец не зводзіў вачэй супрацьлеглага берага. Толькі зрэдку ён аглядваўся навокал. Яго мала цікавілі постаці касцоў, што мільгалі пад лесам, паважныя буслы на скошанай пожні і адзінокі човен удалечыні на Дняпры. Пільней прыглядаўся ён да руху на тым беразе. Часта падносіў да вачэй бінокль. Але ўбачыўшы там нямецкага салдата, які прайшоў па вуліцы, сялянскі воз са збажыной ці дзяўчыну з вядром, расчаравана апускаў бінокль і выціраў рукой з лба пот. Сядзеў ён тут ужо другі дзень. У першы дзень, калі змеркла, спусціўся, пераначаваў у стозе сена, а на світанні зноў быў на дубе. За дзень да гэтага Люба, вярнуўшыся з чарговай разведкі, данесла. Камендант района штурмафюрер Койфер перанёс свой штаб на лесапілку і сам цяпер часта купаецца ў Дняпры або загарае на крышы склада. Не забыла яна, між іншым, успамянуць і аб гэтым дубку, хітра зірнуўшы на Лубяна. У партызанскага снайпера загарэліся вочы. «Пайду», — сказаў ён камісару, як толькі Люба скончыла дакладваць. «Далекавата. Я ведаю гэты дубок. Кіламетр, а то і з гакам», — усумніўся Лясніцкі. Але думка, падказаная Любай, была вельмі прывабная. За камендантам партызаны палявалі з самай вясны, але ахоўваў ён сябе вельмі пільна, асабліва пасля таго, як 1 мая Пятро Майбарада і Люба забілі ў яго на ганку вартавога і на даху дома павесілі чырвоны сцяг. Лубян цярпліва чакаў. І ён ведаў, што па непасрэднаму загаду Койфера былі знішчаны сем'і, і рашыў не вяртацца, не адпомсціўшы. Ён бачыў, як у двары лесапілкі над абрывам хадзіў вартавы і нікога не падпускаў да ракі. На крышы склада ляжала зялёная коўдра і белая падушка. Гэта дазваляла спадзявацца, што рана ці позна, а Койфер усё ж такі з'явіцца або на беразе, або на крышы. У Лубяна ўсё было падрыхтавана, вымерана. Праўда, 850 метраў зашмат і для такога выдатнага снайпера, але ён, ведаючы гэта, ні на хвіліну не губляў веру ў сваю здольнасць. Час цягнуўся марудна. Хутчэй бы гад гэты вылазіў, а то заўтра ў рудні сход, хлопцы будуць чакаць. Думкі гэтыя плылі, і, успомніўшы Буйскага, ён падумаў аб Маскве. Пашкадаваў, што да вайны ні разу не пабыў у сталіцы, а гэтая магчымасць была.
Малады высокі дуб з густой шапкай галля і лісця стаяў на беразе Дняпра на невялікім лугавым узгорку. Пад ім туліліся некалькі паўзасохлых арэхавых кустоў, а навокал рассцілаліся абшары заліўнога лугу са шматлікімі ручаямі, азёрцамі і зараснікамі густога лазняку. Дуб стаяў нібы вартавы гэтых абшараў, горда аглядаючыся навокал. Ззаду ў яго за лугам чарнела сцяна лесу, наперадзе пясчаная каса, а потым рака, а за ракою на высокім крутым беразе будынкі рабочага пасёлка. Сонце паліла няшчадна, сушыла апошнія жнівеньскія травы. Над лугам плылі хвалі нагрэтага паветра і, здавалася, калыхалі лазнякі. На дубе амаль на самай вяршыні сядзеў Жэнька Лубян. На грудзях у яго вісеў бінокль, а на тоўстай галіне пад рукой ляжала новенькая снайперская вінтоўка з аптычным прыцэлам, падарунак Андрэя Буйска, прывезены з Масквы. Хлопец не зводзіў вачэй супрацьлеглага берага, толькі зрэдку ён аглядаўся навокал. Але яго мала цікавілі постаці касцоў, што мільгалі б над лесам, паважныя буслы на скошанай пожні і адзінокі човен у далечыні на Дняпры. Пільней прыглядаўся ён да руху на тым беразе. Часта падносіў да вачэй бінокль, але ўбачыўшы там нямецкага салдата, які прайшоў па вуліцы, сялянскі воз са збажаной ці дзяўчыну з вядром, расчаравана апускаў бінокль і выціраў рукавом з лба пот. Сядзеў ён тут ужо другі дзень. У першы дзень, калі змеркла, спусціўся, пераначаваў у стозе сена, а на світанні зноў быў тут. За дзень да гэтага Люба, вярнуўшыся з чарговай разведкі, данесла. Камендант раёна, штурмафюрэр Кофер, перанёс свой штаб на лесапілку і сам цяпер часта купаецца ў Дняпры або загарае на крышы склада. Не забыла яна, між іншым, успамянуць і аб гэтым дубку, хітра зірнуўшы на Лубяна. У партызанскага снайпера загарэліся вочы. «Пайду», — сказаў ён камісару, як толькі Люба скончыла дакладваць. «Далекавата. Я ведаю гэты дубок. Кіламетр, а то і з гакам», — усумніўся Лясніцкі. Але думка, падказаная Любай, была вельмі прывабная. За камендантам партызаны палявалі з самай вясны, але ахоўваў ён сябе вельмі пільна, асабліва пасля таго, як 1 мая Пятру Майбарада і Люба забілі ў яго на ганку вартавога і на даху дома павесілі чырвоны сцяг. Лубян цярпліва чакаў. Ён ведаў, што па непасрэднаму загаду Койфера былі знішчаны сем'і і рашыў не вяртацца, не адпомсціўшы. У двары лесапілкі над абрывам хадзіў вартавы і нікога не падпускаў да ракі. На крышы склада ляжала зялёная коўдра і белая падушка. І толькі гэта дазваляла спадзявацца, што рана ці позна, а Койфер з'явіцца або на беразе, або на крышы. У Лубяна ўсё было падрыхтавана, ўсё было вымерана. Праўда, 850 метраў зашмат і для такога выдатнага снайпера, але ён, ведаючы гэта, ні на хвіліну не губляў веры у сваю здольнасць. Час цягнуўся марудна. Хутчэй бы гад гэты вылазіў, а то заўтра ў рудні сход. Хлопцы будуць чакаць. Думкі плылі і плылі. І, успомніўшы Буйскага, падумаў ён аб Маскве. Пашкадаваў, што да вайны ні разу не пабыў у сталіцы, а магчымасць была. Шмат чаго мы не разумелі ў мірны час, думаў Жэня Лубян. Вось часам за штодзённымі справамі самага галоўнага не бачылі, не адчувалі. Тады і не падумаў ні разу, каб без патрэбы ехаць у Маскву. А вось цяпер на крыллях паляцеў бы, проста зайздрасць бярэ, калі другія размаўляюць,
а ты і ўяўлення не маеш. Потым неяк непрыкметна пачаў думаць аб сабе. Думкі чапляліся адна за адну, і пачалося з успаміну аб сястры. Ён папракнуў сябе, што вельмі цяпер рэдка бачыць Ленку і ніколі не прылашчыў сіраціну. Колькі разоў яна падбягала да яго, радасна тулілася, пяшчотна зазірала ў вочы, а часам ціха-ціха пытала: «А дзе ты быў, Женька? Раскажы мне». А ён ніколі нічога не расказваў ёй. Кожны раз горкі камяк слёз сціскаў яму горла, і ён, паклаўшы ёй на галоўку руку, доўга маўчаў, а потым, праглынуўшы слезу, ціха гаварыў: «Ідзі гуляй, Ленка». Яна нехадзя адыходзіла ад брата, а ў апошні час пачала падыходзіць усё радзей і радзей, і ён ужо з тыдзень наогул не бачыў яе. Слёзы затуманілі яму вочы, калі ён успомніў пра гэта. Ён выцер іх брудным рукавом кашулі. Добра, што хоць Алена і Тацяна даглядаюць яе як родную. Добрыя яны, думаў Жэня. І ім добра, жывуць дружнай сям'ёй, маеўскія нават абедаюць разам нібы дома. А я? Вось я чамусьці ў баку ад усіх. У змаганні разам з усімі, можа нават уперадзе, у вёсках сябра ўсім, а ў лагеры нейк адзін. Сястру і тую па тыдню не бачу, нядобра гэта. Калектыў мастацкай самадзейнасці арганізавалі без мяне, Пятрома і барада там заварачвае. Гэтага аматара любоўных спраў, як называе яго Павел Сцяпанович, дзяўчаты абмываюць і абшываюць, штодня падваратнічкі мяняе. Жэня горка усміхнуўся, і яму раптам стала горка за сябе. Потым ён успомніў Тацяну і цяжка ўздыхнуў. Аб Тацяне ён думаў часта, але баяўся свае незразумелыя пачуцці да яе назваць каханнем. Да і як можна кахаць замужнюю жанчыну? Глупство гэта ўсё, трахнуў ён галавой, нібы хацеў вытрусіць з яе ўсе гэтыя надакучлівыя думкі. Вось як знішчым фашыстаў, тады кахай каго хочаш. А зараз не пра каханне трэба думаць. Жэнька зноў паглядзеў навокал. Касцоў пад лесам не было. Відаць, сели абедаць, мільганула думка, і ён таксама адчуў голад. Сонца было якраз на поўдні, высока стаяла над ракой і пякло так, што нават лісце было гарачае. Далёка, ў канцы пасёлка, дзе раней праплыў човен, цяпер купаліся дзеці. І Жэнька пяшчотна усміхнуўся, як мірна навокал, нібы і няма яе вайны. Праз некаторы час Жэнька дастаў з кішэні скарынку хлеба і павольна, але апетытна пачаў есці, смакуючы кожны адкусаны кавалачак. Вельмі хацелася піць. Вось дурны, што фляжкі не ўзяў, падумаў ён. Сядзі цяпер увесь дзень без вады. І раптам скарынка вывалілася ў яго з рук. На крышы склада паказалася постаць. Жэнька схапіў бінокль, але, разгледзеўшы на немцу звычайную салдацкую форму, вылаяўся, пашкадаваўшы хлеба.
Салдат падняў коўдру, вытрусіў яе, зноў старанна разаслаў і накрыў белай прасцінёю, якую прынёс з сабой. Безумоўна, што пасцель такая рыхтавалася для Койфера. У снайпера моцна забілася сэрца. Хвалюючыся, ён дастаў памятую паперку і яшчэ раз праверыў разлікі розных паправак. У снайперскай справе ён быў надзвычай тонкі матэматык. Чыстай марлечкай старанна выцер шкло і мушку, праверыў прыцэл. Праз некалькі хвілін салдат знік, а хвіліны праз 3 на крышы з'явіўся тоўсты чалавек у саламяным капелюшы. Ён пацягнуўся, закінуўшы рукі за галаву, аглянуўся на раку, распрануўся і лёг ніцма. Крыша склада мела схіл у бок ракі, і Женька добра бачыў усю шырокую спіну адкормленага фашыста, нібы той знарок падставіў яе пад кулю. У хлопца задрыжэлі рукі. Так яны не дрыжэлі яшчэ ні разу, хоць на яго рахунку і было ўжо каля 40 забітых гітлераўцаў і паліцаяў. Ды так не стрэліш. Спакойна, спакойна, дружок, думаў ён і прыціснуў вінтоўку да грудзей і пяшчотна пагладзіў яе. Ну, даражэнькая, не падвядзі і на гэты раз. Паступова рукі перасталі дрыжаць. Ён прыцэліўся ў капялюш, бо ведаў, што вінтоўка заўсёды цаляе крыху ніжэй. Ён зрабіў глыбокі ўздых і павольна націснуў спускавы кручок. Стрэл. Не ўздрыгнуўшы, снайпер працягваў сачыць праз оптыку. Голае цела каменданта падскочыла, перавярнулася і з метр прасунулася па адхоннаму схілу крышы, а потым нерухома застыла з раскінутымі ў бакі рукамі. Воклік вырваўся Женькіных грудзей. Другога стрэлу рабіць не трэба, але ён не стрымаўся і стрэліў у вартавога, які нерухома застыў над абрывам, відаць, прыслухоўваючыся да нечаканага стрэлу. Вартавы ўпаў, але праз момант падхапіўся і шпарка пабег у глыбіню двара. Там замітусіліся постаці салдат, ляснулі першыя стрэлы. Ой, шкада, што па гэтым прамахнуўся. Так падумаў Женька і спрытней вавёркі скочыў уніз, спусціўся ў арэхавы куст і, прыхіліўшыся да зямлі, пабег да бліжэйшага зарасніку. Генрых Візанер злосна выключыў радыёпрыёмнік. Да д'ябла ўсё гэта. Яго не радавалі крыклівыя паведамленні аб паспяховым наступленні нямецкіх войск на поўдні і аб набліжэнні іх да Сталінграда. Чаго варта гэтае наступленне, калі тут, у глыбокім тыле за сотні кіламетраў ад фронта, сапраўднае пекла, горш за ўсялякі фронт, заваяваная зямля. Хай прыйдуць сюды берлінскія крыкуны і паспрабуюць навесці парадак на гэтай заваяванай зямлі. А ён, Генрых Візанер, паспрабаваў зрабіць гэта і ўбачыў вынікі. З усяго атрада Кугель не выратаваўся ніводзін чалавек. Са 120 чалавек гарнізона Буды уцякло толькі 7, а там былі ўмацаванні, доты, кулямёты, мінамёты. Партызанская брыгада. Да гэтага Генрых Візанер сумняваўся, што ў партызан такая арганізацыя і такое вялікае злучэнне, брыгада. Пасля налёта на Буду ён пераканаўся ў гэтым. Што ж зробіць супроць брыгады яго няпоўная рота?
Ён падхапіўся, прабег па прасторнаму пакою з кутка ў куток, спыніўся каля акна, паглядзеў на лес. Чортава кубло! Навокал лясы, гарнізон пастаўлен на з'ядзенне партызанам. Чаго ж яны толькі і марудзяць? Ну ідзіце ж! У роспачы крыкнуў ён і стукнуў кулаком па падаконніку. Прыходзьце, я чакаю вас. І хвіліну памаўчаўшы прашаптаў: не хочаце, марудзіце? Дык мяне чакайце. Чакайце мяне. Так Візанер ведаў галоўную базу партызан лагер на Ласіным, і ён не паверыў, што Кулеш ратаваўся ад лёсу, які напаткаў увесь атрад Кугель, именно так, як ён расказаў аб гэтым сам. Фашыст добра ведаў гэтага хітрага праныру, бо бачыў у ім шмат якія рысы свайго ўласнага характару. Магчыма, гэта толькі і ратавала Мацея Куляша ад смерці. Але Візанер сказаў яму: «Цябе трэба расстраляць, не, павесіць». Кулеш кінуўся яму пад ногі. «Але я дарую табе жыццё», – працягваў Візанер. «Так, дарую, з умовай выкрыць лагер гэтага Лясніцкага і яго галоўную базу. Ну, цяпер ты лёгка можаш выканаць гэта. Не падумай перабегчы да іх, і я зраблю з тваімі дзецьмі тое, што зрабіў з усімі тымі, каго ты выдаў». І Кулеш выкрыў лагер, але Візанер баяўся рабіць напад толькі ўласнымі сіламі. Ён і думкі такой не дапускаў, на д'ябла яму рызыкаваць. Ён прасіў дапамогі не менш батальёна. Толькі з такой сілай ён мог бы адважыцца ісці ў гэты страшны лес, у гэтыя непраходныя балоты. Але з прысылкай дапамогі марудзілі, і ён шалеў ад злосці на начальства і лаяў іх апошнімі словамі, штодня пісаў рапарты і званіў Койферу. Да яго дайшлі чуткі, што партызаны рыхтуюць удар па яго гарнізону, і ён разумеў, ад таго, хто першы зробіць напад, залежыць яго жыццё. Нервы яго былі надзвычай напружаны, ён не спаў па начах, шмат курыў і піў. «Так, я ведаю, дзе вы. Ну, трымайся, Геносе Лясніцкі», – працадзіў ён скрозь зубы і, вярнуўшыся да стала, пачаў пісаць яшчэ адзін апошні рапарт. «Дапамогі, дапамогі», – нервова крычаў кожны радок, кожнае слова гэтага рапарта. Праз некаторы час зазваніў тэлефон. Візанер схапіў трубку. «Убер-лейтенант Візанер», – механічна паўтарыў ён і раптам збялеў, ледзь чутна спытаў: «Што?» Хвіліну паслухаў, усё больш і больш бляднеючы, а потым, нічога не сказаўшы, ціха адняў трубку ад вуха і асцярожна, нібы яна магла ўзарвацца, пачаў класці яе на стол і паклаў міма. Трубка бразнулася аб падлогу. Візанер спалохана падскочыў і хвіліну стаяў нерухома, а потым прашаптаў: «2 гадзіны назад снайперскім стрэлам з ракі забіць штурмафюрэр Койфер у той час, калі ён прымаў сонечную ванну. Фельдкамендант прызначыў камендантам раёна вас. Мяне? Не, не!» І ён раптам замахаў перад сабой рукамі і пачаў адступаць у куток пакоя, нібы ў яго перад тварам кружыліся пчолы. Вочы яго напоўніліся жудасцю і страшна вытарашчыліся, вось-вось вылезуць з арбіт. Упершыню ён цвяроза ўбачыў перад сабой маленькую кулю, якая павольна набліжалася да яго галавы. Ён махаў рукамі, намагаючыся разагнаць гэты жудасны прывід, але куля няўмольна набліжалася. Адступаючы ад яе, ён спатыкнуўся на канапу і ўпаў, дзіко закрычаўшы. У пакоі скочылі салдаты, працягнулі яму вады, выклікалі ротнага лекара.
Хвілін праз колькі візанер ураўнаважыў свой душэўны стан, але, разумеючы недарэчнасць свайго становішча, працягваў сімуляваць хворага. Навошта гэтае прызначэнне, думаў ён. Я не хачу быць камендантам у гэтым пекле. Так думаў ён, лежачы на канапе. Тут палююць за мной дзень і ноч. Сёння Койфер, а заўтра абавязкова я. Так, абавязкова. А я хачу жыць. Я не жадаю памерці, прымаючы сонечную ванну. Я дастаткова паслужыў Германіі, каб заслужыць жыццё. Хай паслужыць толькі і іншыя. А я змарыўся. Я захварэў, мне трэба адпачыць, перачакаць і дабіцца пераводу ў іншае месца, дзе мяне не ведаюць. Там я буду разумнейшы. А вось тут хай другія становяцца на маё месца і даслугоўваюцца хоць да фельдмаршалаў. Я не буду зайздросціць ім, калі я буду жыць, а яны будуць мёртвыя. Так, самае разумнае – захварэць, перачакаць і дабіцца пераводу. І праз гадзіну Генрых Візанер накіраваўся ў якасці цяжка хворага ў абласны цэнтр. Нягледзячы на ўзмоцненую варту, ён дрыжэў усю дарогу, ажно пакуль не лёг на шпітальны ложак. Толькі на ім ён адчуў сябе ў небяспецы. У верасні брыгада чакала першага самалёту з Масквы. Пасадачную пляцоўку рыхтавалі ў раёне межаў, кіламетраў за 20 ад Ласінага вострава. Туды былі сцягнуты амаль усе сілы брыгады. У лагеры засталіся толькі вартавыя, параненыя ды жанчыны і дзеці. Акупанты разведалі падрыхтоўку партызан да нечага вельмі важнага і, сабраўшы сілы, павялі наступленне на гэты раён. Пасадка першага самалёту ў такі час мела для партызан велізарнае значэнне. Яна давала магчымасць сістэматычна атрымліваць з вялікай зямлі зброю, боепрыпасы, узрыўчатку, медыкаменты. Адначасова яна нанесла б знішчальны удар па хлуслівай фашысцкай прапагандзе аб знясіленні Чырвонай арміі. Гэтую прапаганду яны павялі з новай сілай у сувязі з поспехамі нямецкіх войск на поўдні і з баямі за Сталінград. Гэта добра разумела камандаванне брыгады і, каб не затрымліваць прылёт самалёта падрыхтоўкай новай пляцоўкі, рашыла абараняць падрыхтаваную. Для гэтага трэба было не толькі адбіць нямецкі наступ, ён быў ужо спынены, але і разграміць наступаючыя часці, каб яны больш не адважыліся лезці ў гэты раён. Штаб брыгады знаходзіўся ў межах. Немцы былі затрыманыя кіламетры за 2 ад вёскі на рэчцы Вуцянцы. Партызанты спалілі мост і паспяхова адбівалі ўсе спробы ворага пераправіцца на гэты бераг. Праўда, нельга сказаць, што спробы гэтыя былі вельмі актыўныя. Супраць партызанскай брыгады стаяў нейкі сапёрны батальён і паліцэйскія атрады. У батальёне была рота славакаў. На другую ноч славакі прыслалі свайго парламенцёра, які запэўніў, што большасць славацкіх салдат будзе страляць угору, а па магчымасці і ў спіны немцам.
Значна большую небяспеку уяўляла нямецкая 4гарматная батарэя, якая ў першы ж дзень абстраляла межы і ўчыніла ў вёсцы пажар. Але яна існавала нядоўга. Уначы Жаўна з групай партызан свайго атрада прабраўся ў тыл ворага, перабіў батарэйцаў і папсаваў гэтай гарматы. Пасля чаго вораг быў па сутнасці знясілены, і яго не цяжка было разграміць. У верасні брыгада чакала першага самалёту з Масквы. Пасадачную пляцоўку рыхтавалі ў раёне межаў кіламетраў за 20 ад Ласінага вострава. Туды былі сцягнуты амаль усе сілы брыгады. У лагерах засталіся толькі вартавыя, параненыя, ды жанчыны і дзеці. Акупанты разведалі падрыхтоўку партызан да нечага вельмі важнага і, сабраўшы сілы, павялі наступленне на гэты раён. Пасадка першага самалёта ў такі час мела для партызан велізарнае значэнне. Яна давала магчымасць сістэматычна атрымліваць з вялікай зямлі зброю, боепрыпасы, узрыўчатку, медыкаменты. Адначасова яна нанесла б знішчальны удар па хлуслівай фашысцкай прапагандзе, якую яны вялі з новай сілай у сувязі з поспехамі нямецкіх войск на поўдні і з баямі за Сталінград. Гэта добра разумела камандаванне брыгады, каб не затрымліваць прылёт самалёта падрыхтоўкай новай пляцоўкі, рашыла абараняць падрыхтаваную. Для гэта было трэба не толькі адбіць нямецкі наступ, ён быў ужо спынены, але зграміць наступаючыя часці, каб яны больш не адважыліся лезці ў гэты раён. Штаб брыгады знаходзіўся ў межах. Немцы былі затрыманы кіламетры за 2 ад вёскі на рэчцы Вуцянцы. Партызаны спалілі мост і паспяхова адбівалі ўсе спробы ворага пераправіцца на гэты бераг.
Праўда, нельга сказаць, што спробы гэтыя былі вельмі актыўныя. Супраць партызанскай брыгады стаяў нейкі сапёрны батальён і паліцэйскія атрады. У батальёне была рота славакаў, і на другую ноч славакі прыслалі свайго парламенцёра, які запэўніў, што большасць славацкіх салдат будзе страляць у гору, а па магчымасці ў спіны немцам. Значна большую небяспеку ўяўляла нямецкая 4-гарматная батарэя, якая ў першы дзень абстраляла межы і ўчыніла ў вёсцы пажар. Але яна існавала нядоўга. Уначы Жаўна з групай партызан свайго атрада прабраўся ў тыл ворага, перабіў батарэйцаў і папсаваў гарматы. Пасля гэтага вораг быў па сутнасці знясілены, і яго не цяжка было разграміць. Але раптам партызанскія разведчыкі прынеслі звестку аб з'яўленні ў раёне баёў батальёна эсэсаўцаў з танкамі, артылерыяй і мінамётамі. Батальён прыбыў раніцою і спыніўся ў вёсцы Лемехі, кіламетраў за 12 ад межаў. Эсэсаўцы адразу пачалі рабаваць насельніцтва, напіліся і чынілі гвалты. Па гэтых звестках было відно, што яны не вельмі спяшаюцца ў бой, відаць, упэўненыя, што партызаны нікуды не дзенуцца. Трэба было папярэдзіць іх. Прыборны, Лясніцкі і Нікалай Маеўскі хутка выпрацавалі план разгрому гэтага батальёна, а заадно з ім сапёраў і паліцэйскіх. Па гэтаму плану атрад Паўленкі павінен быў зрабіць 30-кіламетровы абходны марш праз лясы і балоты, перасекчы шашу, падысці да вёскі з боку прыдняпроўскіх лугоў і ўначы нечакана напасці на эсэсаўцаў. Кавалерыйскі атрад Жаўны таксама павінен зрабіць абходны манеўр і зайсці ў тыл немцаў, якія стаялі на рэчцы Вуцянцы. Атрады Кандыбы і Івана Плюшчая, пераправіўшыся цераз раку, павядуць наступленне ў лоб. Час пачатку баявых дзеянняў быў вызначаны агульны для ўсіх атрадаў – 2 гадзіны ночы, каб з'явіцца нечакана і адначасова з усіх бакоў. Сабралі камандзіраў і камісараў атрадаў, растлумачылі ім баявую задачу. У той час, калі праходзіла гэтая кароткая нарада, у пакой зайшоў радыст і падаў начальніка штаба радыёграму. Нікалай Маеўскі хутка расшыфраваў яе і прыкметна ўсхваляваны падняўся. Камандзіры глядзелі на яго з нецярпеннем і нават зайздрасцю, што ён першы чытае весткі з Масквы. «Таварышы, вось Масква пытае, ці можам мы прыняць самалёт сённяшняй ноччу». Усе ўзрушана падхапіліся, радасна загаманілі, але Лясніцкі падняў руку. «Рана радавацца, таварышы. Трэба падумаць, што адказаць Маскве, ці гатовы мы сапраўды прыняць самалёт». «Гатовы, Павел Сцяпанович, гатовы!» – закрычаў Жаўна. «Самалёт сядзе, а эсэсаўцы ў гэты час танкі пусцяць, артылерыйскі абстрэл пачнуць. Пазіцыі іх недалёка, майце на ўвазе». Лясніцкі махнуў рукой у той бок, адкуль даляталі стрэлы. «То мы ж мокра-міста зробім, Павел Сцяпанович», – не сунімаўся Жаўна. «Самалёт прыляціць безумоўна раней, чым мы нанясем удар». Падняўся спакойны, дысцыплінаваны Паўленка. «А я вось прапаную назначыць удар на 22:00. Лясніцкі паглядзеў на гадзіннік. Зараз 13. Раней, чым праз гадзіну атрады не выступіць. А ці зможа галоўны атрад зрабіць абходны марш за 8 гадзін? Зможа, упэўнена заявіў Паўленка. Зможа, пацвердзіў прыборны. Я сам пайду з імі. Так і парашылі. Маскве адказалі: чакаем. А праз гадзіну атрады непрыкметна зняліся з пазіцыі на рэчцы Вуцянцы і выступілі. Перад выступленнем Паўленка падышоў да Лясніцкага і нясмела папрасіў: таварыш камісар, дайце мне майго камандзіра кулямётнага ўзвода.
Камісар брыгады нахмурыўся. Слухай, Паўленка, можна сказаць раз, два, ну ты ж дарослы чалавек. Ды чаму надакучаеш мне? Кулямётчыкі ў цябе ёсць, снайперы табе ноччу не трэба, а пакінуць атрад без камісара я не магу. Камісар атрада камдэбы Залескі быў хворы, і Яўген Лубян часова замяшчаў яго. Аб ім ішла гутарка. За атрадам жаўны паехаў начальнік штаба брыгады Нікалай Маеўскі. Лясніцкі застаўся ў межах і адразу ж пачаў падрыхтоўку да начнога бою. Абышоў атрады, пагутарыў з партызанамі, праверыў стан зброі і колькасць боепрыпасаў. Пасля доўга радзіўся з камандзірамі, складаў дэталёвы план. Рабіць гэта было лёгка і прыемна, бо ён ведаў кожны вір у рэчцы, кожны ўзгорак і лагчыну і нават кожнае паасобнае дрэва. Але яго добры настрой сапсавала Люба. Яе накіравалі сачыць за немцамі, як толькі даведаліся аб іх з'яўленні, і вось яна нечакана хутка вярнулася назад, змораная, бледная. Лясніцкі з першага погляду здагадаўся, што здарылася нешта надзвычайнае, і коротка спытаў: «Што здарылася, Люба?» «Эсэсаўцаў няма ў вёсцы. Я не застала іх там». «А дзе ж яны?» «Ніхто дакладна нічога не ведае», — адказала Люба. «Я нават паліцая аднаго злавіла, і той нічога не мог сказаць». «А з лемяхоўцамі ты гутарыла?» «Ну, чалавек 10 перапытала. Адны гавораць, паехалі на Рудню, другі к Дняпру, вось тут і варажы. А я асабіста верую тым і другім, гэтыя гады задумалі нейкую хітрасць». Лясніцкі задумаўся. Становішча адразу ускладнілася. Лясніцкі зразумеў, што манеўр атрада Паўленкі згубіў сэнс. І камісар, не марудзячы ні хвіліны, накіраваў чалавека дагнаць атрад, паведаміць абстаноўку. «Ну, рашайце, дзейнічайце самі», — напісаў ён прыборнаму, «але галоўная ваша задача зараз прыкрыць наш тыл. Не выключана мажлівасць, што эсэсаўцы маглі пасунуцца ў лес». Люба чакала, не зводзячы з вачэй з Лясніцкага. «А мне куды ісці? А ты не змарылася?» — спытаў ён. «Змарылася, але ўсё адно сядзець я не магу». «Ну, добра, ідзі ў лес, зойдзеш у Рудню, і любымі сродкамі трэба знайсці гэты пракляты батальён, куды мог знікнуць, нібы скрозь зямлю праваліўся». Застаўшыся адзін, камісар доўга ўзрушана хадзіў з кутка ў куток па прасторнаму класнаму пакою школы. Становішча было сапраўды надзвычай сур'ёзнае. Праз некаторы час Лясніцкі паклікаў камандзіраў і камісараў атрадаў, каб паслухаць іх думку, параіцца з імі. Але ў гэты раз ён не дачакаўся камандзіраў. Раней іх у пакой зайшоў радыст. «Таварыш камісар, радыёграма цэнтра». Лясніцкі прагна скапіў паперу, пачаў расшыфроўваць і раптам збялеў. «Прыборнаму Лясніцкаму. Вашу галоўную базу ведаюць немцы, атакуюць сёння батальёнам. Звесткі атрыманы ад прафесара». Некалькі разоў прачытаў ён радыяграму і дарасшыфраваў яе. «Звесткі атрыманы ад Буйскага». «Эх, Андрэй, вялікую справу ты зрабіў, дружа, але хтосьці з нас спазніўся. Ты ці штаб? Позна ўжо. Позна, таварышы.
І камісар брыгады сціснуў рукамі галаву і ціха застагнаў: 30 чалавек раненых, жанчыны, дзеці, уся маёмасць, увесь баявы запас, амаль без усялякай аховы, шаптаў ён. Ды вось дзе ён, гэты пракляты батальён, у самае сэрца ударыў. Як жа мы прапусцілі яго. Хвіліну ён сядзеў нерухома, сціснуўшы далонямі скроні, а потым падхапіўся, паглядзеў у акно на лес. Але не позна. Лубяна да мяне, крыкнуў ён сувязному і хутка пачаў пісаць новае данясенне камандзіру брыгады. Праз гадзіну з'явіліся Лубян і Кандыба, бо ішлі адразу ж па першаму выкліку. Лясніцкі, нічога не кажучы, падаў ім расшыфраваную радыёграму. Твар Жэнькі адразу стаў бялей сцяны. Ён цяжка задыхаў, нібы яму раптам не стала хапаць паветра, а потым для чагосьці зняў шапку, сеў на лаўку, але адразу ж падхапіўся. Я, Павел Сцяпанович. Так, ты. Садзісь на матацыкл і ляці кулею. Магчыма, усё магчыма, тады няхай адыходзіць праз балота, знішчаючы за сабой кладку. А ты адзін ведаеш, як гэта зрабіць. Узарві, пры любых абставінах, зразумеў? Лубен крута павярнуўся. Але пачакай. Лясніцкі абняў яго і прашаптаў, нібы гэта была тайна. Я сам туды прыйду з атрадам Паўленкі. Зараз жа даганю іх. Жэнька ўсё зразумеў і гучна адказаў: ну тады сустрэнемся, Павел Сцяпанович, сустрэнемся. І, не дасказаўшы, выскачыў з пакоя. Па вузкай звілістай лясной дарозе матацыкл ляцеў з такой хуткасцю, з якой бадаў не ездзіў ніводзін матацыкліст у свеце. Досыць было аднаго памылковага або на 1/10 секунды спозненага павароту руля, каб ад матацыкліста і машыны засталося літаральна мокрае месца. Але Жэнька не думаў аб гэтым. Наогул ён не думаў зараз ні аб чым, адна толькі думка з аднаго кароткага слова гулка стукала ў рытм з маторам. Хутчэй, хутчэй, хутчэй. Выехаўшы з лесу, ён убачыў, што ў вёсцы Хвасцічы, праз якую ляжаў яго шлях, пажар. Тады блеснула другая кароткая думка: гэта немцы, фашысты. Але ён не спыніўся. У вёсцы сапраўды былі немцы. Яны правялі прамільгнуўшага перад ім матацыкліста шалелымі позіркамі і схамянуліся толькі тады, калі ён быў ужо далёка за вёскай. Над галавою партызана засвісталі кулі, але родны ўзгорак схаваў яго.
Убачыўшы знаёмы лес, ён падумаў, на ўзлесе абавязкова будуць эсэсаўцы, не даехаўшы за кіламетр, спыніўся і саскочыў з матацыкла. У ім больш не было патрэбы. Далей трэба было ісці праз балота і гушчар. Праз некаторы час, заглушаючы мотор, Женька пачуў страляніну. Памыліцца было нельга, стралялі на ласіным. Яго спрактыкаванае вуха нават адрозніла віды зброі, станкавыя кулямёты, аўтаматы, а вось і мінамёт. Радасны ўсклік вырваўся з яго грудзей. Трымаюцца, родныя, мілыя, трымайцеся. «Трымайцеся, таварышы!» — крыкнуў ён і, зацягнуўшы машыну ў кусты ў балота, каб не знайшлі ворагі, шпарка пабег наўпрасцяг да лесу. На ўзлесе над яго галавой зноў засвісталі кулі, а ён не звяртаў на іх увагі, бо сэрца зноў нястрымна стукала. Хутчэй, хутчэй! Эсэсаўцам не ўдалося наваліцца на лагер нечакана. Мацей Кулеш, які прывёў іх, дрэнна ведаў законы партызанскага жыцця. Не ведаў ён, што на ўзлесе за 3 кіламетры ад ласінага на сасне сядзеў вартавой. Партызан здалёк заўважыў немцаў і па тэлефону паведаміў лагер. Акрамя гэтага, усе прыкметныя сцежкі, якія вялі на ласіны, былі замініраваны, і эсэсаўцы наскочылі на першыя жміны. Асколкам міны быў лёгка ранены Кулеш, але спалоханы ад смерці, гэты здраднік і не думаў, што смерць можа напаткаць яго і падаховы батальёны гітлераўцаў, і ён прыкінуўся цяжка кантужаным. Разлаваныя немцы аднеслі яго на ўзлесе і, нават не перавязаўшы рану, кінулі ў кусты, адкуль ён хутка ўцёк дадому. Ён быў узрадаваны, што мае справу не з візанерам. Ён не ведаў яшчэ аб знікненні каменданта. Эсэсаўцы, перамагаючы страх, які заўсёды апаноўваў іх у лесе, пачалі асцярожна прабірацца праз гушчар самі. Але неўзабаве зноў наскочылі на міны, а потым трапілі пад кулі нябачных стралкоў. Але ўсё ж, хоць і з вялікімі стратамі, яны прыйшлі да лагера. Алена Рыгораўна склікала кароткую нараду. У ёй прынялі ўдзел яна, Тацяна, камандзір лагернай варты, малады партызан Іван Сумак і Маша Плотнік. «Галоўная наша задача, — сказала ўрач, — вынесці раненых. Панясем іх у прыдняпроўскія лазнякі. Сумак, дасі 6 дужэйшых байцоў». Камандзір варты абурыўся. «Ніводнага чалавека не дам. Мая справа абараняць лагеры, я абараню яго». Голас юнака дрыжэў, да і сам ён быў вельмі ўзрушаны. Гэта было па сутнасці яго першае баявое хрышчэнне, і ён павінен быў не толькі ўдзельнічаць у баі, але і камандаваць другімі. Хлопец і ганарыўся, і баяўся адначасова. «Я табе такога не дам, што ты ўнукам сваім пасаромішся расказваць», — разлавалася Алена. 6 чалавек для пераноскі раненых і 2 спрытнейшых і смялейшых у межы ў штаб брыгады. Зразумеў? Такіх, каб за гадзіну там былі, а сам з астатнімі затрымай немцаў. І раптам зусім іншым ласкавым голасам яна дадала: «Мы хутка прыйдзем табе на дапамогу. Ну давай, Ваня». Іван Сумак змоўк і, хвіліну падумаўшы, шпарка пабег выконваць загад. А Алена вярнулася да дзяўчат. «Ну, дзяўчаткі, набірайце паветра поўныя грудзі, работы на ой-ой-ой». «А я застануся тут», — раптам заявіла Маша. Алена гневна бліснула вачыма і стукнула далоней па кабуры пісталета. «Расстраляю кожнага, хто не выканае мой загад, зразумелі?» Тацяна ажно ўздрыгнула. Ніколі яшчэ яна не бачыла далікатную, ласкавую Алену такой суровай і рашучай. Маша замаўчала.
Але калі яны зайшлі ў шпіталь і расказалі аб усім раненым, здарылася нечаканае і дзіўнае. Алену перабіў камісар атрада стары настаўнік Рыгор Пятровіч Залескі, які толькі што пачаў чуняць ад запалення лёгкіх. «Пачакайце, Алена Рыгораўна, я скажу». І ён звярнуўся да раненых. «Таварышы, усе, хто можа падняцца, ісці ці нават паўзці, узялі зброю і за мной». Раненыя падхапіліся, і ў большасці іх зброя была пры сабе. Яны здабывалі яе ў баях, яны не выпускалі яе з рук да смерці. З 28 раненых выносіць давялося толькі 11. На непраходную дрыгву гнілога балота яшчэ вясной былі пакладзены жырткі. Гэта быў патаемны і самы кароткі шлях з лагеру ў Дняпроўскія лугі. Па гэтай кладцы і вынеслі раненых на пясчаную выспу сярод балот, зарослую густым лазняком. Каля раненых пакінулі Ленку Лубян ды маленькага Віцю. Першая атака была адбіта лёгка і з вялікімі стратамі для фашыстаў. Убачыўшы лагер, п'яныя немцы кінуліся ўсе адразу, стаўпіліся на мастку, не жадаючы мачыць ногі ў рэчцы. Тут і сустрэў іх дружны залп. Партызаны стралялі з раней падрыхтаванага акопа з невялікай адлегласці, а таму бадай ніводна іх куля не праляцела міма. Масток быў завалены забітымі і раненымі. Эсэсаўцы адышлі за рэчку і ударылі са станкавых кулямётаў. З дрэў пасыпаліся зрэзаныя галіны, паляцелі трэскі. «Спакойна, хлопцы, спакойна», – камандаваў Залескі, перапаўзаючы па акопу. «Хай згоніць гады злосць, а мы дарэмна не будзем траціць набояў, толькі сачыце пільней». Моцна апёкшыся на першай атацы, гітлераўцы зрабілі і зразумелі, што прамы ўваход на востраў абараняецца надзейна і пашлі ў абход па балоту. З аднаго боку яны загрузлі і вярнуліся назад, а з другога пачалі хоць павольна, але прасоўвацца. Залескі вымушан быў раздваіць сілы, і гэта паслабіла абарону. У другую атаку эсэсаўцы пашлі рассыпана, перабягаючы ад дрэва да дрэва, адначасова з двух бакоў. І адбіць такую атаку было цяжэй. Некаторыя з іх падкраліся так блізка, што змаглі кінуць ручныя гранаты і параніць некалькі чалавек партызан. І вось, на шчасце, у гэты момант падаспела са сваім атрадам Алена. Фашысцкі батальён зноў адкаціўся.
На непраходную дрыгву гнілога балота яшчэ вясной былі пакладзены жэрдкі. Гэта быў патаемны самы кароткі шлях з лагеру ў дняпроўскія лугі. Па гэтай клацы вынеслі раненых на пясчаную выспу сярод балот, зарослую густым лазняком. Каля раненых пакінулі Ленку Лубян ды маленькага Віцю. Першая атака была адбіта лёгка і з вялікімі стратамі для фашыстаў. Убачыўшы лагер, п'яныя эсэсаўцы кінуліся ўсе адразу, стаўпіліся на мастку, не жадаючы мачыць ногі ў рэчцы. Тут і сустрэў іх дружны залп. Партызаны стралялі з раней падрыхтаванага акопа з невялікай адлегласці, і таму бадай ніводная іх куля не праляцела міма. Масток быў завалены забітымі і раненымі. Эсэсаўцы адышлі за рэчку і ударылі з тастанкавых кулямётаў. З дрэў пасыпаліся зрэзаныя галіны, паляцелі трэскі. «Спакойна, хлопцы, спакойна», – камандаваў Залескі, перапаўзаючы па акопу. «Хай згоняць немцы злосць, а мы дарэмна не будзем траціць набояў, толькі сачыце пільней». Моцна абпёкшыся на першай атацы, гітлераўцы зразумелі, што прамы ўваход на востраў абараняецца надзейна, і пайшлі ў абход па балоту. З аднаго боку яны загрузлі і вярнуліся назад, а з другога пачалі хоць павольна, але прасоўвацца. Залескі вымушан быў раздваіць сілы, і гэта паслабіла абарону. У другой атаку эсэсаўцы пайшлі рассыпана, перабягаючы ад дрэва да дрэва, і адначасова з двух бакоў. Адбіць такую атаку было цяжэй. Некаторыя з іх падкраліся так блізка, што змаглі кінуць ручныя гранаты і параніць некалькі чалавек партызан. На шчасце, у гэты момант падаспела са сваім атрадам Алена. Фашысцкі батальён зноў адкаціўся. Тацяна, ускочыўшы ў акоп, пачала перавязваць раненых. Але рукі яе нервова дрыжэлі, а перад вачыма плылі зялёныя кругі. Ад бегу, напэўна, падумала яна. Над ёй нахіліўся Залескі і крыкнуў сур'ёзна ці жартуючы, яна не зразумела. «А вы, Карпаўна, сумавалі па сапраўднай вайне. Вось яна, любуйцеся». Яе адказ заглушыла незнаёмае выццё над галавой. Ззаду грымнуў выбух. Хваля паветра шыбнула ў акоп зямлю, сухое галлё і лісце. Ад сасны адламалася вялікая галіна і павісла над галовамі. Выбухі грымелі адзін за адным, няспынна сыпалася лісце і хвоя. Захліпаліся нямецкія кулямёты, цяпер іх было ўжо не два, а незлічоная колькасць. Білі яны трасёрамі, і каляровыя стужкі ўпіваліся ў пакалечанае цела сосен і ў бруствер акопа. У лагеры загараліся зямлянкі. Едкі дым пачаў рэзаць вочы. Залескі доўга ўглядаўся ў бок лагера, а потым крыкнуў Алені: «Я не разумею, чаму загараюцца зямлянкі. Глядзіце, адна за другой, а міны там амаль не падаюць». І загадаў маладому партызану: «Братка, ты правер, што там такое». У гэты момант міна ўпала ў акоп, раніла двух чалавек. Тацяна кінулася да іх, зрабіла перавязку. «Баюся я ці не баюся», – думала яна. Ёй даўно хацелася выпрабаваць сябе, даведацца, як будзе яна паводзіць сябе ў баі. І вось гэта быў зручны момант. Але бой зусім не быў падобны на тыя баі, якія яна вяла ў сваім уяўленні. І роля яе ў гэтым баі была зусім іншая, чым яна жадала. Але чаму так часта і балюча стукае сэрца? Усё яшчэ ад нядаўняга цяжкага бегу ці ўжо ад страху. Але ж яна зусім не думае аб смерці. Не, яна не баіцца.
Большасць мін падала на край балота, дзе быў з невялікай групай маладых партызан Іван Сумак. Залескі прапанаваў Тацяне схадзіць туды разам з ім. Там у іх сапраўднае пекла, Тацяна, як бы чаго не здарылася. Яна ахвотна згадзілася, і першая шпарка пайшла па звілістаму акопу. А міны ўсё вылі, трушчэлі дрэвы, сякалі галлё, запальвалі зямлянкі. Як жа гэта разумна зрабілі, што вырылі гэты акоп вакол усяго лагера, падумала Тацяна, успомніла, як тады шмат якія партызаны, да і сама яна, не разумелі, навошта гэта робіцца, і не з ахвотаю пасля цяжкіх начных паходаў ішлі ў дзень капаць яго. Але Лясніцкі няўмольна патрабаваў гэтага. А дзе ж яны, Павел Сцяпанович, Женька, Нікалай? Ці ведаюць яны аб нашым становішчы? Яна не скончыла думкі, хваля гарачага паветра ударыла ў твар і збіла з ног, але яна ўраз падхапілася, кінулася наперад і раптам адхіснулася назад, убачыўшы жудасны малюнак, разварочаны акоп, скалечаныя целы забітых, ручны кулямёт і чырвоныя аголеныя карэнні сасны. Зрабілася млосна. Але яна пачула стогн і пазнала голас Машы і, перамагаючы раптоўную слабасць, кінулася да яе. Побач з Машай ляжаў забіты Іван Сумак. Трохі далей стагнаў другі паранены. «Сястра, Таня, дапамажы, родная!» Тоўстая Галіна прыціснула яму нагу. Рыгор Пятровіч вызваліў яго з-пад гэтай Галіны і знясілены ўпаў сам. Тацяна кінулася да яго, але ў гэты момант змоўклі кулямёты і радзей пачалі біць мінамёты. Эсэсаўцы пайшлі ў трэцюю атаку. Залескі падхапіўся, кінуўся да ручнога кулямёта, з якога да гэтага страляў Сумак. «Вы, Карпаўна, бярыце аўтамат, падайце мне дыскі». Ён і ў баі быў нават ветлівым і вельмі спакойным настаўнікам. Тацяна ўзяла аўтамат і стала побач з ім. Галоўная група ўжо адбівала атаку. Эсэсаўцы ішлі там з галёканнем і крыкам, няспынна страляючы з аўтаматаў, але на балоце яны доўга не падымаліся, магчыма, чакаючы вынікаў атакі ў лесе. Тацяна сціскала аўтамат так, што ажно ўся дрыжэла. У гэты момант яна забылася аб усім на свеце і думала толькі аб адным і жадала толькі аднаго – забіць як мага больш фашыстаў. «Ну што ж вы не лезеце? Падымайцеся!» – крычала яна ў думках ім. І калі яны нарэшце ўсталі, націснула на спускавы кручок і выпусціла адразу ўвесь дыск. Аўтамат змоўк. Яна разгублена аглянулася. Параненая Маша Плотнік працягнула ёй зараджаны дыск. Тацяна нахілілася, каб узяць яго, але ў гэты момант зверху з бока лагера у акоп зваліўся чалавек. Яна мімаволі адхіснулася і ўбачыла Женьку Лубяна. З радасцю і спалохам яна кінулася да яго. «Женя, вы прыйшлі?» «Страляй!» – крыкнуў ён у адказ і, зняўшы шапку, не спяшаючыся, старанна выцер ёю пясок са сваёй снайперскай вінтоўкі. Потым падняўся, паглядзеў на эсэсаўцаў, якія лезлі праз балота, і стрэліў у бок у вяршыню высокага дуба на краі балота. І з дуба бразнуўся на зямлю карэктароўшчык мінамётнага агню. Эсэсаўцы на балоце заляглі. Адбіта была іх атака і каля рэчкі. І вось на хвіліну ўсё сціхла. Рыгор Пятрович працягнуў Лубяну руку. «Яўген Сергеевич, падмога!» «Слабая. Я адзін з загадам. Забірайце раненых і пайшлі», – адказаў Лубян. «А куды?» «А вось да тае групы. А як жа тут?» «Тут яны хутка не пройдуць. Вунь, каля таго куста такая жыла, што засмокча іх з галавой. Глупства ім твая жыла, калі па іх не будуць страляць», – супярэчыў Залескі. «Рыгор Пятрович, выконвайце загад камісара брыгады, забірайце байцоў і ўхадзіце». І вось калі ўсе адышлі,
Женька упаў на калені каля Івана Сумака. Эх, Ваня, сябра ты мой. Потым паклаў абодвух забітых пад сцяну акопы і хутка прысыпаў зямлёю, каб не здзекаваліся звяры гэтай, а пасля мы пахаваем вас. Абавязкова, таварышы. У галоўнай групе ён таксама загадываў пахаваць забітых, а пасля паклікаў да сябе Алену і Залескага і сказаў ім: «Адступайце праз гнілое, апошняе разбурыць кладку, я застануся тут і затрымаю іх». «А лагер?» – спытала Алена. «А лагера больш няма, калі яго ведаюць немцы», – адказаў Женя Лубян. «Лагер я ўжо спаліў, бачыце, знішчу і рэшту». Тацяна нахілілася да яго, спытала з трывогаю ў голасе: «А сам потым як?» Женька раззлаваўся: «Ну што вы разважаеце? Мой загад, загад камісара брыгады, і няхай хто паспрабуе не выканаць яго, зразумелі, зараз жа наступайце». І ніхто больш не сказаў ні слова, да і гаварыць стала цяжка. Немцы ўзмацнілі абстрэл, і міны пачалі рвацца ўсё часцей і бліжэй. Яўген Лубян застаўся адзін. Ён падумаў: ну, большую частку загада я выканаў. Выканую рэшту, ўсё выканую, Павел Сцяпанович, як вы казалі. Дорага фашыстам будзе каштаваць наш лагер. І тут ён зняў з пляча вінтоўку і, зручна прыладзіўшыся, пачаў выглядаць паміж дрэў постаці ворагаў. Спрактыкаванае вока снайпера хутка заўважыла іх амаль за кожным кустом, за кожнай купінай каля рэчкі. Ён знімаў іх па чарзе аднаго за другім. Разлаваныя эсэсаўцы адказалі ураганным кулямётным агнём, але білі яны насляпую, яшчэ больш выдавалі сябе. Ніводзін стрэл снайпера не прапаў марна. Толькі б затрымаць іх наступленне, даць магчымасць вынесці раненых. Хутчэй, хутчэй. Але тут ён раптам убачыў Тацяну. Яна бегла да яго па акопу, нізка схіліўшыся з ручным кулямётам у руках. У яго дрогнула сэрца ад прадчування нейкага вялікага няшчасця, бо навошта ж інакш было ёй вяртацца. Але, убачыўшы твар, ён без слоў зразумеў, што памыліўся і сярдзіта крыкнуў: «Чаму ты вярнулася?» Яна падбегла, схапіла яго за руку і адказала бязгучна, аднымі губамі: «Я разам з табой, Женя. Я загадаў адыходзіць усім». Яго твар пачырванеў і нервова скрывіліся губы. «Я не магла, Женя. Я дапамагла вынесці раненых і вярнулася. Хіба я магла пакінуць цябе аднаго тут? Зразумей жа ты. Вось там усе зразумелі і згадзіліся». Так, яна прыйшла, каб у цяжкую хвіліну быць поплеч з ім, і калі трэба будзе, яна можа і памерці разам з ім. Яна вырашыла гэта ў той момант, калі ён загадаў ім адыходзіць, адчуўшы раптам, які ён блізкі і родны для яе чалавек. Пачуцці, якія доўга гарэлі ў глыбіні душы асобнымі іскрамі, успыхнулі ў тую хвіліну вялікім полымем і адразу сталі выразнымі і зразумелымі. Гэта ўзрадавала яе, і яна адчула сябе шчаслівай, стаўшы побач з ім перад шматлікім ворагам і перад тварам смерці. За выбухамі мін Женька не ўсё зразумеў, што яна гаварыла, але ў яе вачах ён убачыў нешта такое, што калісьці бачыў у вачах маці, калі тая праводзіла яго ў лес. Ён нават разгубіўся, але, каб не выдаць сваёй разгубленасці, сурова спытаў: «А дзе астатнія?» «Яны выйшлі, і кладку разбурылі ўжо», — адказала Тацяна. «Дык страляй!» Женька выпусціў з Максіма ўсю ленту, потым выцягнуў замок, павесіў на шыю вінтоўку і, схапіўшы Тацяну за руку, пабег па акопу ў напрамку балота. Яна падумала, што ён хоча вывесці, ратаваць яе, і спалохана вырвала руку: «Дай замок, я застануся сама».
Женька рвануў яе да сябе: «Не разважай, бяжым хутчэй». Яны прыбеглі на край балота ў супрацьлеглы канец вострава. У гэтым месцы ад цэнтральнага акопа адыходзіў у бок у сасоннік вузкі акопчык. Канчаўся ён невялічкай зямлянкай, дзверы якой раней заўсёды былі зачынены на замок, і ў лагеры мала хто ведаў, што хавалася ў гэтай зямлянцы. Не ведала гэтага і Тацяна. Женька спыняўся перад зямлянкай. Дзверы яе былі адчынены, і Тацяна ўбачыла там нейкія скрынкі і машыну накшталт тых, якія скарыстоўваліся ў нямых кінаперасоўках. «Сачы», – загадаў Женька, паказаўшы на лагер. «Сачы, Тацяна, калі яны падыдуць да агнясклада і майстэрні, крыкнеш мне». І ён палез у зямлянку. Тацяна высунулася з акопчыка, лягла на бруствер. У лагеры гарэлі амаль усе зямлянкі. Ад іх загараліся дрэвы, сухое лісце. Пажар поўз ва ўсе бакі, і толькі агнясклад і майстэрня па вырабу мін і іншай зброі, якая стаяла асобна, абкружанай глыбокай канавай, яшчэ не гарэлі. Хутка ў дыме замільгалі шматлікія постаці гітлераўцаў. Яны беглі наперад і страчылі з аўтаматаў. Вось яны пераскочылі праз канаву, кінуліся да склада, да майстэрні, пачалі разбіваць прыкладамі зачыненыя дзверы. У Тацяны моцна білася сэрца. Яна зразумела прызначэнне зямлянкі і намер Женькі і чакала, пакуль сабярэцца іх каля склада больш. Але некаторыя абмінулі склад і беглі далей да балота, да іх. Тады яна перахілілася ў акоп і гучна папярэдзіла Лубяна. Вялізны слуп агню шугануў вышыню, хіснуліся сосны, цяжка ўздрыгнула зямля, грымнуў магутны кароткі выбух, засвісталі асколкі, потым застрашчала, загуло, і з неба пасыпалася зямля, дошкі, галля і сажа. Хваля гарачага паветра скінула Тацяну з бруствера ў акоп. Там яе падхапіў Женька, падняў на ногі і крыкнуў: «Бяжым!». Балота ў гэтым месцы было ад берага сухое, заросшае высокай густой травой і хваравітымі нізкарослымі сасонкамі. Яны адбеглі метраў 30 ад выспы і ляглі ў траву. «Ну сюды яны цяпер не палезуць», – упэўнена сказаў Женька. На месцы склада шугала вялікае полымя. І ўсё яшчэ ў агні рваліся патроны, бухалі міны, слуп чорнага дыму падымаўся над лесам і слаўся па балоце густой копаццю. «Шкада лагера», – уздыхнуў Женька. «Мы з Паўлам Сцяпановічам будавалі яго яшчэ да прыходу немцаў, адразу ж пасля выступлення Сталіна па радыё, базу стваралі. Колькі мы навазілі сюды ўсяго, увесь раён, здаецца, перавезлі, і ўсё па начах». Ён памаўчаў хвіліну, а потым дадаў ужо больш бадзёра: «Ну, але нічога. Сваё ён адслужыў і памірае са славою, як герой. Эх, всіх бы фашыстаў вось так у паветра. Дажыць бы толькі да гэтага часу, а я дажыву, Таня, дажыву. Я і сёння верыў, што выйду жывы, і Паўлу Сцяпановічу на развітанне сказаў: «Сустрэнемся, Павел Сцяпанович, сустрэнемся». І вось бачыш, сустрэнемся. І як жа ён узрадуецца. Да балота падбегла некалькі эсэсаўцаў. Спыніліся і пачалі страляць з аўтаматаў
у чарот і ў кусты, але самі далей не пашлі. Яны пільна набліжаліся да Тацяны і Женькі. Тацяна сціснула свой ручны кулямёт і прашаптала: «Пастраляць іх бы зараз, Женя!» Ён штурхануў яе локцем: «Не трэба! Навошта так рызыкаваць дарма? Ну, заб'ем якіх 5, а яны потым нас абавязкова. Тут ужо не схаваешся. А так мы будзем жыць і біць іх, Таня. Мы яшчэ з табой столькі знішчым. Цяпер мы з табой 100 год пражывем, калі сённяшняе перажылі, разумееш?» І ён павярнуў галаву, і яна ўбачыла на яго худым брудным твары вясёлую гарэзную усмешку. Такую усмешку яна бачыла ў яго апошні раз зімою, калі яны сустрэліся ў лесе, і ёй таксама зрабілася радасна. Радасна ад таго, што яны выйшлі з гэтага смяротнага бою жывымі, Женька і яна, і што вось зараз яны побач. І, магчыма, яшчэ ад таго, што за паўгоды яна першы раз убачыла на яго твары знаёмую усмешку і зноў пазнала таго Женьку Лубяна, свайго вясёлага, жартаўлівага, нястомнага на выдумкі школьнага сябра. І адразу ж неяк забылася тое вялікае сур'ёзнае пачуццё, якое прымусіла яе застацца ў небяспечную хвіліну з ім. Зноў захацелася пажартаваць з яго, паспрачацца, як калісьці ў школе, і, адчуўшы гэта, яна засмяялася. «Чаго ты?» – здзівіўся ён. «Вельмі ўжо ты прыгожы, размаляваны, як індзеец». «Гэта сажа», – сур'ёзна растлумачыў ён, і на твары яго зноў лёг цень удумлівай заклапочанасці. Сонце, якое ўвесь дзень было за хмарамі, у апошнюю хвіліну дня прабіла іх і бразнула на зямлю чырвонымі праменнямі. Загарэліся золатам вяршыні сосен, але праз момант усё згасла, пацямнела, і толькі яскравей засвяціліся агні дагараючых пажараў. «Ну вось зараз яны драпануць з лесу», – сказаў Женька. І сапраўды, нібы ў адказ на яго словы, каля рэчкі ўзляцела ўгору зялёная ракета і пачулася гучная нямецкая каманда. Эсэсаўцы спяшаліся да наступлення ночы пакінуць лес. На змярканне Женька і Тацяна выйшлі з балота. Моўчкі пахадзілі па лагеру, паглядзелі на вогнішчы зямлянак, паўздыхалі, успомніўшы, якія яны былі утульныя іх зямлянкі, нібы родны дом. Яны паспрабавалі палічыць крывяныя плямы на зямле, але хутка збіліся з ліку. Іш, усіх забітых забралі. Ну, ўсё адно не вынесці ім іх з нашага лесу. Павел Сцяпанович блізка ўжо з атрадам. Дорага ім будзе каштаваць наш лагер, доўга яны будуць памятаць. А што захапілі? Папялішча. Таня, перавяжы мне нагу, разумееш, асколак міны дзюбнуў, калі я да вас поўз, халяву прабіў і да цела дастаў. Тады не балела, а цяпер чамусьці разбалелася. І Тацяна пачала рабіць Женю перавязку. Рана была не глыбокая, але ўжо забруджаная, у бот нацякла кроў, запяклася, склеіліся штаны і анучы. Тацяна разрэзала бот і старанна прамыла рану спіртам і заліла ёдам. Рабіла ўсё гэта яна, не спяшаючыся, і ўпершыню ёй было прыемна рабіць перавязку.
На змярканне Женька и Татьяна вышли с болота. Моўчкі пахадзілі па лагеру, паглядзелі на вогнішчы зямлянак, паўздыхалі, успомніўшы, якія яны былі утульныя іх землянкі, нібы родны дом. Яны паспрабавалі палічыць крывяныя плямы на зямлі, але хутка збіліся з ліку. І Женька сказаў: «Іш, усіх забітых забралі. Ну, ўсё адно не вынесці ім іх з нашага лесу. Павел Степанович блізка ўжо з атрадам. Дорага ім будзе каштаваць наш лагер, доўга будуць памятаць. А што захапілі? Папялішчы. Праўда, і нам цяжка будзе, столькі боепрыпасаў загінула, але нічога. Сёння самалёт прыляціць з Масквы. Таня, я ж зусім забыў. Пайшлі хутчэй, трэба абавязкова трапіць на сустрэчу яго. Гэта ж проста свята. Ну, аднак дзянёчак сёння». Женька падняўся, яны сядзелі каля агню, але аб нечым успомніўшы, сеў назад. «Таня, калі ласка, перавяжы мне нагу. Разумееш, асколак міны дзюбнуў, калі я да вас поўз, халяву прабіў, да цела дастаў. Тады вось не балела, а цяпер чамусьці разбалелася». Яна пачала рабіць перавязку. Рана была не глыбокая, але ўжо забруджаная. У бот нацякла кроў, запяклася, склеіліся штаны, анучы. Татьяна разрэзала бот, старанна прамыла рану спіртам, заліла ёдам. Рабіла ўсё гэта яна, не спяшаючыся, і ўпершыню ёй было прыемна рабіць перавязку. Новае пачуццё не такое суровае і глыбокае, як тое, што прымусіла яе застацца з ім, але і не такое гарэзнае, якое яна адчула на балоце, ахапіла яе. І гэта было пачуццё гарачай пяшчоты да яго замілавання. Вельмі хацелася прылашчыць і прыгрэць яго. І сядзець вось так, глядзець на гэтыя дзівосныя чырвоныя агні навокал, слухаць трывожны стогн пакалечаных сосен, усхваляваныя ўдары яго і свайго сэрца, і маўчаць, забыўшыся на ўсе пакуты і жахі. Але яна ўсё стрымала гэтае парыванне і падумала: прэч гэтыя думкі, калі побач ляжаць забітыя сябры нашы. Магчыма, што і Женька думаў аб гэтым жа, бо вельмі доўга маўчаў, прытуліўшыся плячамі да сцяны, а потым ціха спытаў: «Таня, скажы, а чаму ты вярнулася?» Яна зусім не чакала такога пытання і не ведала, як на яго адказаць. Хвіліну помаўчала, паглядзела на яго твар, асветлены чырвоным святлом вугалля. Ён чакаў адказу. «Ну, не магла я пакінуць цябе. Я ж думала, ты іх атаку будзеш адбіваць». Хутка яны пайшлі, давялося б. Ну, вось бачыш, які ж былі б мы сябры, каб пакінулі адзін аднаго. Але ты ж павінна была выканаць загад, Таня. Так маглі ўсе вярнуцца, і тады, ён павысіў голас, і вось тады я не выканаў бы загад камісара брыгады за вашай недысцыплінаванасці. Так ваяваць нельга. Гэта анархія, анархія, разумееш ты? Яна змаўчала. Ён таксама крыху помаўчаў, а потым сказаў: «А табе наогул неразумна рызыкаваць. У цябе муж, сын, ты павінна берагчы сябе. З кім застанецца Віця?» Татьяна выпрасталася, дакорліва паглядзела на яго і з крыўды адказала: «А я прыйшла сюды не для таго, каб ратавацца ад смерці. Я прыйшла змагацца, помсціць ворагу. І сорамна табе гаварыць так. Ды і наогул ты дурны», — раптоўна заключыла яна. «Боже мой, які ж ты дурны! Увесь лагер даўно ўжо ведае, што ніякага мужа ў мяне няма, не было, і што Віця — гэта не родны мой сын. Гэта яўрэйскі хлопчык, якога я ўзяла на дарозе, калі з заходняй ішла. Маці яго забілі немцы на маіх вачах. Я і сказала ўсім, што гэта мой». І ён не даў ёй скончыць, хутка нахіліўся, схапіў за рукі і балюча сціснуў іх. «Чаму ж ты не сказала гэтага раней?» — спытаў Женька. «А ці ж зараз позна?» Ён сумеўся. «Ды не ж, ну чаму ж позна?
Не позна, толькі ведаеш, вельмі ўжо нечакана гэта. Разумееш, я проста разгубіўся. Чаго ж табе губляцца? Хітра усміхнулася яна. Ну, чаго, а таго. Ён выпусціў яе рукі і адказаў ужо сур'ёзна, без мітусні. Таго, што я ўвесь час думаю аб табе, ўвесь час вельмі шкадаваў, што ты замужам. Разумееш? Яна ў адказ абхапіла яго за шыю, пацалавала ў сухія парэпаныя губы. Ну не шкадуй жа больш, не шкадуй. І я таксама думала аб табе. Схамянула іх страляніна, што нечакана ўспыхнула за лесам. Женька падхапіўся. Гэта атрад, наш атрад, бяжым хутчэй. Яны ўзяліся за рукі і шпарка пайшлі праз лес па знаёмых партызанскіх сцежках. Але ў гушчары на паўдарозе іх спыніў суровы вокліч. Хто ідзе? І Женька пазнаў голас Лясніцкага і кінуўся наперад. Свае, Павел Сцяпанович. Женя, Яўген Сергеевич. Камісар брыгады абняў яго, як роднага сына, і ласкава адхіліў Женьку потым і, убачыўшы Тацяну, якая моўчкі стаяла збоку, і здзіўлена спытаў: Тацяна? А каля лесу атрад дабіваў рэшткі эсэсаўскага батальёна. Людзі былі ў тым стане зморанасці, калі чалавек можа заснуць, ідучы ці зусім паваліцца ў гразь і праз хвіліну сніць, што ляжыць у мяккім ложку. Цяжка ў такім стане аднаму. Адзін не перамог бы такой зморанасці, але 300 чалавек перамаглі яе і хутка ішлі праз лес наўпраўсцяг, топчучы зляжалае мокрае лісце, якое ў гэтым гушчары за ўсю восень ні разу ніхто не крануў, і ні вецер, ні жывёла, ні чалавек. Вопратка на людзях была мокрая, забруджаная, з прыліпшай да яе зямлёй, торфам, рачным глеем. Здавалася, што яна толькі нядаўна перапаўзлі праз грузкае балота ці вылезлі з бруднай рэчкі. Зброі мокрая вопратка давілі вялікім цяжарам на плечы, прыгіналі людзей. Лес быў ужо па-восеньску пануры, маўклівы, хоць вецер і гойдаў голай вяршыні дрэў. Толькі сосны і елкі па-ранейшаму аднастайна шумелі, да і на маладых дубах трапяталіся засохлае карычневае лісце, якое ўпарта не жадала пакідаць родныя галінкі. Такое лісце часам і зімуе, абсыпаюцца ўжо вясною, калі пачынаюць набухаць почкі. Над лесам, ледзь не кранаючыся дрэў, ляцелі цяжкія хмары, пагражаючы абваліцца на змораных людзей халодным дажджом. Людзі былі не толькі змораныя, але і галодныя. Праходзячы пад дубамі, многія нахіляліся, сабіралі жалуды і елі іх. Калонна расцягвалася, уперадзе ішлі прыборны Нікалай Маеўскі. Лясніцкі і камандзір атрада Паўленка ішлі ззаду, сочачы, каб хто не адстаў, і бадзёрачы тых, хто зусім выбіваўся сіл і пачынаў адставаць. Атрад вяртаўся з кастрычніцкага рэйда.
У заключэнні рэйда быў нанесены магутны камбінаваны ўдар па чыгунцы. Гэта была добра падрыхтаваная і ўдалая аперацыя. У ёй прынялі ўдзел не толькі ўсе атрады брыгады, але і каля 1000 калгаснікаў, мужчын і жанчын, бліжэйшых ад чыгункі вёсак. У вёсках гэтых некалькі дзён працавалі партызанскія агітатары. Увечары перад аперацыяй у вёскі ўскочылі атрады, навялі там свой парадак і склікалі сходы, на які з'явіліся ўсе ад малога і да сівога. На сходах аб'явілі аб мабілізацыі ўсіх працаздольных на рамонт чыгункі. Пагналі нават старасты з захопленых паліцэйскіх, дараваўшы ім на гэты раз жыццё. Усё рабілася быццам бы прымусова, каб вызваліць насельніцтва ад адказнасці за дыверсію, але сяляне добра разумелі гэтую прымусовасць і ішлі з вялікай ахвотаю, нават старыя падлеткі не жадалі застацца ў апусцеўшых вёсках. У гэты час другія атрады зрабілі налёт на станцыю, разграмілі нямецкія гарнізоны і ачысцілі вялікі ўчастак чыгункі ад варты. Працавалі ўсю ноч. Партызаны ўзарвалі станцыйныя будынкі, 2 чыгуначныя масты, стрэлкі, калгаснікі разбурылі кіламетраў 10 пуці. Пры гэтым рэльсы закінулі ў балоты і ў рэчку, а шпалы часткова спалілі, а часткова сплавілі па рэчцы. Немцы выслалі да месца дыверсіі бронепоезд, але ён не дайшоў кіламетраў 15 і таксама схаціўся пад адхон у балота, узарваны групай Гняткова. На світанні ўсё было скончана. Па меру дыверсіі дзівіліся нават самі партызаны. Вось гэта падаруначак фашыстам. Здаволена смяяўся прыборны, хай аблізваюцца. Будуць памятаць нашы свята, шкада, што нельга падзякаваць калгаснікам. А што, можа, давай, камісар, мітынг закоцім, а? Лясніцкі не згадзіўся, нельга. Людзі не стрымаюцца, пачнуць выказваць свае шчырыя пачуцці, і ад прымусовасці нічога не застанецца. Атрады адзін за адным непрыкметна адышлі ад чыгункі, накіраваліся ў свае пастаянныя лагеры, каб адпачыць. Галоўны атрад зняўся апошнім. Цяпер яму трэба было зрабіць 30-кіламетровы марш. У дубняку густы пах прэлага лісця і жалудоў ап'яняў змораных галодных людзей. У камісара брыгады кружылася галава, увесь час здавалася, што пахне не прэлым лісцем, а толькі што выцягнутым з печы гарачым хлебам. Ён ішоў і здзіўляўся сіле і трываласці жанчын. За іх ён баяўся з самага пачатку марша, але на здзіўленне ніводная з іх не адставала. Першым здаў малады баец, юнак год 17. Ён сеў пад дубам і адразу ж заплюшчыў вочы. Лясніцкі і Паўленка нахіліліся над ім. «Эй, апанас, што ж ты гэта, брат, спасаваў? Я трошачкі пасяджу, таварыш камісар, а потым я даганю вас», не расплюшчваючы вачэй, шаптаў баец. Паўленка падхапіў яго на рукі і, падняўшы, сказаў: «Трымайся, апанас, зараз прыйдзем у выселкі, добра падмацуемся, людзі там гасцінныя». Хлопец пакруціў галавой, памаргаў вачыма, адганяючы сон, і потым пайшоў даганяць калону. Але хутка пачалі адставаць другія. Прыборны і Паўленка настойліва спыніцца ў выселках. Невялічкай вёсцы, што тулілася каля самага лесу, там адпачыць і накарміць людзей. Аб гэтым дамовіліся яшчэ з раніцы, і ў вёску была выслана конная разведка. Разведчыкі павінны былі пагутарыць з сялянамі і падрыхтаваць абед на 300 чалавек. Людзі ведалі аб гэтым і павялічвалі крок. Але зараз разведка выявіла ў выселках значныя сілы немцаў. Пасля кароткай нарады камандзіры вырашылі абысці вёску, не завязваючы бою, бо амаль не было боепрыпасаў. На прасецы пастроілі атрад.
Лясніцкі растлумачым байцам становішча. Пойдзем без адпачынку, таварышы. Але ісці мы павінны хутчэй, чым ішлі, каб не спазніцца паслухаць даклад таварыша Сталіна па радыё. Дойдзем? Дойдзем. У адзін голас адказалі 300 чалавек. Атрад звярнуў бок і шпарка рушыў далей у абход выселак. У адным месцы шлях атраду перарэзала лясное балотца, абысці яго было цяжка. Людзі ішлі па пояс у ледзяной вадзе. Холад пранікаў да касцей, балюча сціскаў мускулы, сударгі сковывалі ногі. Людзі спатыкаліся аб карчы, падалі, самыя дужыя не стрымліваліся і ўспаміналі ўсіх святых і грэшных, лаяліся. Звычайна Лясніцкі абураўся, асабліва калі лаяліся ў прысутнасці жанчын, але цяпер маўчаў, толькі ласкава бадзёрыў тых, каму бачыў было вельмі цяжка. Над балотам грымеў голас Пятра Майбарады. «Эйх вы, вадаплаваючы, трымайцеся за мяне, са мной не загінеце нідзе». Ён спрытна пераскокваў з купіны на купіну, крычаў і смяяўся, а выйшаўшы на сухое, пачынаў іграць на сваім губным гармоніку вясёлыя маршы. Ад яго ні на крок не адставалі дзяўчаты. Усе яны крыху былі закаханы ў гэтага ружова-шчокага, нястомнага весельчака, і толькі Тацяна была не з імі. Яна ішла наперадзе, побач з Жэнькам, і Пятро Майбарада жартаваў. Ну вось праўду кажуць, што ўсе закаханыя страшэнныя эгаісты. Калі ласка, глядзіце, як псуюцца ў мінулым добрыя людзі. Вось таму я і кахання баюся, як чорт ладану. А можа, янот цябе баіцца? Глядзі, а то позна будзе, пакуль ты адважышся. Барада вырасце, смяялася Насця. Эх, адказаў бы ён, каб гэта была не Насця. Жонку Андрэя Пятро паважаў і трохі баяўся, а таму змаўчаў, адвярнуўся і зноў зайграў на гармоніку. Балота канчаткова змардавала людзей, але і выпрабавала сілу кожнага. Лясніцкі назіраў за самымі слабейшымі і цвёрда ўпэўніўся, што цяпер ужо ніхто не адстане, і сам пайшоў наперад. Прыборны спаткаў яго жартам. «Ну, як маешся, святы пакутнік? Я думаў, ты сам адстаў ужо, вось, думаю, чаго добрага загубілі камісара. Што Бог раззлаваўся на нас, бачыш, ліха на яго, прарвалася у яго там што ці што, не хапала яшчэ гэтага душа на нашу галаву. Вельмі прыемна асвяжыцца пасля такой лазні». Лясніцкі не адказаў. «Да ты, браце, нешта нос павесіў. Глядзі, трымай вышэй, а то згубіш. Ты паглядзі вунь на свайго першага памочніка». І ён кіўнуў на Жэньку і Тацяну. «Бачыш, зусім перамяніўся хлопец, не пазнаць. Глядзі, як смяецца, што ім дождж, змора, голад, мазалі на нагах. Напляваць ім на ўсё гэта. У іх такое зараз на душы, май і салаўі. Ажно я, стары, зайздрошчу». Прыборны хвіліну памаўчаў, а потым хітра прыжмурыўся. «Эх, Павел, якую ж дзяўчыну ты прамаргаў. Перастань, Сергей, аб гэтым», паморшыўшся нібы ад зубной болі Лясніцкі. «Баліць. Не баліць, а не люблю, калі ты глупства гаворыш. Не салідна гэта для камандзіра брыгады. Ну-ну, пачынаецца. Аб тым, што салідна, што не, разбяруся як-небудзь без тваей дапамогі, будзь упэўнены». Яны крыху пажартавалі, і абоім стала лягчэй ад гэтай сяброўскай лаянкі. Яны часта так размаўлялі, што па-бочнаму здавалася іх размова за лаянку, але самі яны добра разумелі адзін аднаго і ніколі не крыўдзіліся. Сяброўства іх пачалося яшчэ да вайны. Вайна загартавала яго і зрадніла на ўсё жыццё гэтых двух людзей з зусім рознымі характарамі. Праўда, Лясніцкаму не заўсёды падабаліся жарты камандзіра і асабліва яго празмерная цікавасць да асабістых перажыванняў і пачуццяў камісара. Злавала тое, што гэты чалавек умеў распазнаваць яго пачуцці раней, чым ён сам пачынаў разумець іх. І так здарылася і з яго пачуццямі да Тацяны.
Ён яшчэ нічога не думаў, нічога не ведаў і не адчуваў, калі прыборны пачаў кпіць з яго. І толькі пасля таго, як яны разам хадзілі па раёну, ён асэнсаваў свае пачуцці. І хоць яны прыемна ўсхвалявалі яго, але ён падумаў, што такі час ім няма месца ў сэрцы і стрымаў свае першыя парыванні. А даведаўшыся аб каханні Лубяны і убачыўшы, як цудоўны ўплыў зрабіла гэтае каханне на суровага ад гора юнака, як асвяціла яно прыгожую, чыстую яго душу, вярнула яму шчасце маладосці, Лясніцкі шчыра ўзрадаваўся. І сэрца яго напоўнілася бацькоўскай пяшчоты да іх абоіх, вясёлых, жыццярадасных, трохі наіўных у сваім простым і чыстым каханні. І ён захапляўся імі не менш, чым і прыборны. Але цяпер жарты прыборнага пачалі абражаць і злаваць яго, праўда, абразу сваю ён ніколі не выяўляў і на жарты адказваў жартамі. На змярканні пайшоў дождж, дробны, але густы, і адразу наступіла ноч. Нібы цемра ўпала разам з дажджом. Ісці стала яшчэ цяжэй, але лагер быў ўжо блізка, і апошні кіламетр людзі вельмі спяшаліся. І ўсё ж яны крыху спазніліся. Сталін ужо гаварыў. Высланыя наперад радысты ўмацавалі дынамік на страсе камандзірскай зямлянкі, і словы прамовы гучэлі сярод старога хваёвага бору. Лясніцкі спыніўся перад уваходам у зямлянку. Стаў з ім побач Нікалай Маеўскі, за спіной чулася цяжкае дыханне прыборнага. Спачатку, пакуль людзі падбягалі, размяшчаліся ў цемры, прыціскаліся наперад, перамаўляючыся, было шумна і не ўсё можна было зразумець, але праз хвіліну ўсе сціхлі, стаялі дыханне і шумеў толькі дождж, але словы правадыра заглушалі гэты шум. Чырвоная армія, яе баявыя кадры выраслі ў сур'ёзную сілу, здольную не толькі выстаяць супроць націску нямецка-фашысцкіх войск, але і разбіць іх у адкрытым баі і пагнаць назад. «Вы чулі?» – усхвалявана прашаптаў прыборны. «Цішэй, цішэй!» – зашапталі з бакоў. І ў Лясніцкага радасна забілася сэрца. Камісара ўразіла надзвычайная цішыня. Ён аглянуўся, але ў цемры нічога не ўбачыў і толькі пачуў стрыманае дыханне мноства людзей. Лясніцкі адчуваў, што зусім здрантвелі ногі, за каўнер струменямі сцякае вада, бяжыць па целу, і ён забыў, што зняў шапку і трымаў яе ў руцэ, але паварушыцца баяўся, каб не прапусціць чаго і не перашкодзіць другім. Потым грымнулі апладысменты. Зашумела ў прыёмніку і, здалося, апладыравала адразу ўся краіна. Людзі, усхваляваныя і шчаслівыя, пасля прамовы радасна загаманілі і доўга не разыходзіліся, не гледзячы на зморанасць. Лясніцкі, прыборны і Нікалай Маеўскі пераапрануліся ў сухое і горача абмяркоўвалі даклад Сталіна, калі у зямлянку зайшоў радыст. «Радыёграма штаба злучэння», – сказаў ён. «Напэўна, віншуюць са святам», – выказаў здагадку прыборны. «Не, здаецца, нешта важнейшае. Шыфр Б»,
адказаў Нікалай, бяручыся за расшыфроўку. Расшыфроўваў ён хвілін 15, не менш. Прыборны лясніцкі моўчкі стаялі каля печкі, не зводзячы з яго вачэй, і нецярпліва чакалі. Нарэшце ён падняўся. Ну вось, слухайце. Камандзіру і камісару брыгады Днепр. 6 і 7 у раёне Лоева через Дняпро пераправляецца партызанская рэйдавая армія. Немцы сцягваюць сілы. Загадваю вам сілаю ўсяе брыгады перакрыць пераправы з поўначы. Паралізуйце чыгунку, асядлайце ўсе дарогі на правабярэжжы, устанавіце сувязь. Поспех яго аперацыі залежыць ад нашай дапамогі. Ружак. Лясніцкі хутка падышоў да Нікалая, узяў радыёграму, прачытаў яе сам і перадаў прыборнаму, а потым, стаўшы поплеч, яны доўга чыталі разам. Да 65-годдзя вялікай перамогі. Сябры, прапануем вашай увазе раман народнага пісьменніка Беларусі Івана Шамякіна «Глыбокая плынь». Чытае артыстка Ліка Пташук. Лясніцкі, прыборны Нікалай Маеўскі перапрануліся ў сухое адзенне і горача абмяркоўвалі даклад правадыра, калі ў зямлянку зайшоў радыст. Радыёграма штаба злучэння. Віншуюць са святам, выказаў здагадку прыборны. Не, здаецца, нешта важнейшае, шыфр Б, адказаў Нікалай, бяручыся за расшыфроўку. Расшыфроўваў ён хвілін 15, не менш. Прыборныя лясніцкі моўчкі стаялі каля печкі, не зводзячы з яго вачэй, і нецярпліва чакалі. Нарэшце ён падняўся. Слухайце, камандзіру і камісару брыгады Днепр. 6 і 7 у раёне Лоева цераз Дняпро перапраўляецца партызанская рэйдавая армія. Немцы сцягваюць сілы. Загадваю вам сілу ўсёй брыгады прыкрыць пераправы з поўначы. Паралізуйце чыгунку, асядлайце ўсе дарогі на правабярэжжы, устанавіце сувязь. Поспех аперацыі залежыць ад нашай дапамогі. Ружак. Лясніцкі хутка падышоў да Нікалая, узяў радыёграму, прачытаў яе сам і перадаў прыборнаму. Потым, стаўшы поплеч, яны доўга чыталі разам. Партызанская, таварышы, значна заўважыў камісар, абводзячы радасным позіркам сяброў. Рэйдавая, Павел Сцяпанович, рэйдавая, далікатна дадаў начальнік штаба. Армія, вось з гэтага і пачынайце, грымнуў камандзір. Эх, сілушка наша, расце, расце і шырацца. Пішы загад, начальнік штаба, складай дыспазіцыю. Ён адчыніў дзверы і гучна крыкнуў. Дзяжурны, Паўленку сюды, кулею. Яго бурная радасць перадалася Лясніцкаму і Маеўскаму. Вось гэты святочны падарунак. Увага, таварышы, пачынаем думаць аб размяшчэнні атрадаў. Прашу да карты, весела запрасіў Маеўскі. І вось прыбег Паўленка. Прыборны, вясёлы ўсхваляваны, падняўся насустрач яму. Ну, накарміў сваіх арлоў. Дай ім 3 гадзіны адпачыць? Так, толькі 3, і не здзіўляйся. Праз 3 гадзіны выступаем. На вось, пачытай.
Паўленка прабег вачыма радыёграму і, здзіўлена глянуўшы на камандзіра брыгады, пачаў чытаць зноў павольна і уважліва. Падрабязнасці пакуль што не расказвай, але растлумач людзям, што заданне вельмі адказнае. Выяві хворых, прыстаўшых, падрыхтуй 3 пары конных пасыльных і накіруй зараз жа сюды ўсіх партызан, дадаў Лясніцкі і зноў нахіліўся над картай Прыдняпроўя, па якой няспынна снаваў чырвоны аловак начальніка штаба. Быў зусім звычайны дзень, але для партызан ён быў незвычайны, бо ў іх суровым цяжкім жыцці дзён такіх было нямнога. У гэты дзень толькі некалькі разведчыкаў былі на заданні. Астатнія ўсе адпачывалі і адпачывалі ўжо 3-й дзень. Гэта быў самы доўгі адпачынак. Людзі заслужылі яго. Трохі не месяц брыгада знаходзілася ў бесперапынных баях і паходах, і сілы яе былі напружаны да крайнасці. Асабліва цяжкімі былі апошнія баі, калі брыгада прыкрывала пераправу рэйдавага злучэння ўкраінскіх партызан. І гітлераўцы любымі сіламі намагаліся сарваць пераправу, і дняпроўцы прынялі на сябе галоўны удар, уласнымі грудзьмі прыкрылі ўкраінскіх братоў. Шмат мужных байцоў недалічылі ў брыгадзе пасля гэтых баёў. Шмат хто быў ранены, захварэў, а астатнія былі знясілены, змораны, а таму і на 3-й дзень у лагеры было звонку пуста і ціха. Людзі спалі, і толькі паважна хадзілі вартавыя, ды каля буданаў у шпіталю мітусіліся санітары. Зямля была скавана марозам. У паветры час ад часу пачыналі кружыцца рэдкія сняжынкі, веснікі блізкай зімы, але вецер не даваў ім згусціцца і упарта адганяў снегавыя хмары кудысьці ўдалеч, на ўсход. Прыборны, зайшоўшы знадворку ў камандзірскую зямлянку, сказаў: «А ўсё-такі ўначы снег выпадзе». Лясніцкі падняў галаву, глянуў у вузкую шчыліну акенца. «А ён ідзе?» «Не ідзе, а пойдзе. Ну, як табе лепш? Дыхаў ты, здаецца, лягчэй, калі спаў. Трохі лепей, але ўсё яшчэ паліць. Першы раз у жыцці так хварэю. А трэба табе было плыць. Дадумаўся у лістападзе Днепр пераплываць. Зусім адубянець мог на сярэдзіне. Не было часу разважаць, Сяргей, у такім становішчы праз вар паплывеш не толькі што, калі ад гэтага залежала жыццё нашых людзей. Ты ж разумееш, каб яны напалі нечакана, то яны не толькі б маглі б знішчыць атрад Плюшча или нашкодзіць на пераправе, а так трапілі ў пастку». І Лясніцкі задаволена усміхнуўся, успомніўшы, як ён з атрадам разграміў эсэсаўцаў, якія нечакана з'явіліся на ўсходнім беразе з намерам праз лес прабіцца да пераправы. Але для гэтага яму трэба было тэрмінова пераплыць Днепр, каб папярэдзіць Плюшча, а лодкі пад рукамі не было, і ён паплыў з групы партызан так, хоць па рацэ ішоў ужо дробны калючы лёд. Аднак давай яшчэ адхопім хвілін па 200 заключных, да абеду часу многа, прапанаваў прыборны, укладваючыся на свой тапчан. На падлозе на сене, засланым трафейнымі палаткамі, спалі Нікалай Маеўскі і Паўленка. Спалі яны моцна і соладка.
А вось з май барады смяюцца на кухні, расказваюць пра спаў ажно 26 гадзін, не прасынаючыся, уяўляеш? Ажно Алена спалохалася, пайшла пульс слухаць. А ён цяпер паўвядра кашы з'еў, вось ужо аматар рэкордаў. Здзіўляюся, як ён машыну не разбіў, будучы шафёрам. Хваліцца ж, што адзін прафесар баяўся з ім ездзіць. Аднак спаць, спаць і спаць. І праз якія хвіліны 3 прыборны таксама заснуў. Лясніцкі паглядзеў на яго і здзіўлена пакачаў галавой. Як хутка чалавек умее засынаць. Самому ж яму не спалася. У галаву надакучліва лезлі разнастайныя планы будучых аперацый. І ён спрабаваў адганяць іх, бо што разумнае можна надумаць з хворай галавой. Але каб адагнаць адны думкі, трэба захапіцца нейкімі другімі, а другіх, якія не тычыліся барацьбы, у яго не было, ды і не магло быць у такі час. Цікава, што зараз у Сталінградзе, падумаў ён і, успомніўшы, што не чытаў учарашні зводкі, асцярожна падняўся, каб не разбудзіць сяброў, і ціха адчыніў дзверы і пальцам паклікаў да сябе Днявальнага. Перадай радыстам, каб прынеслі ўчарашнюю зводку. І калі зводку прынеслі, ён перачытаў яе некалькі разоў і доўга ўдумліваўся у кожны скупы сказ, нібы хацеў убачыць паміж імі нешта больш значнае. З галавы ў яго не выходзілі словы Сталіна: «Хутка і на нашай вуліцы будзе свята». Вельмі хацелася хутчэй пачуць аб гэтым свяце. Народ чакае яго з нецярпеннем. Доўга ён так думаў, а потым неяк нечакана і раптоўна заснуў глыбокім і моцным сном. Ён не чуў, як у зямлянку зайшла Алена, памацала яго лоб, паслухала пульс і сказала: «Ну вось, здаецца, гэта крызіс». Разбудзіў яго шэпт некалькіх чалавек, а вядома, што шэпт дзейнічае на спячага горш за самую гучную размову, адразу разбудзіць. Лясніцкі расплюшчыў вочы і ўбачыў, што ўсе 3 камандзіры некуды збіраюцца, шыкаюць адзін на аднаго, паказваючы на яго. Ён падняў галаву: «Вы куды?» І тут жа ўбачыў каля дзвярэй чалавека з завязаным тварам і за ім узброенага партызана. У затрыманага з-пад кавалка бруднай палаткі выглядвала доўгая сівая барада. Прыборны і Нікалай Маеўскі селі за стол, і камандзір брыгады загадаў: «Развяжыце яму вочы». Вартавы развязаў палоннаму вочы, і Лясніцкі пазнаў у ім старога дняпроўскага рыбака дзеда Лаўрэна, які да вайны і цяпер не раз перавозіў сакратара цераз раку. Пазнаў яго і прыборны і засмяяўся: «Ось стары, толькі шуму нарабіў». Стары старанна працёр парэпанымі пальцамі намуленай павязкаю вочы і, разгледзеўшы Лясніцкага, радасна прывітаўся: «Ну вось, хоць і з завязанымі вачыма, а знайшоў, каго шукаў». І, падышоўшы бліжэй, павярнуўся да прыборнага: «А ты не лайся, Сяргей Фядотавіч, у мяне, можа, вось вялікая справа ёсць». І зноў да Лясніцкага: «А ты, саколік мой хворы, ось няшчасце якое». «Ну нічога, дзед Лаўрэн, папраўляйся ўжо, дзякуй Богу. А дзе ж у вас тут можна прысесці?» Нікалай падаў яму калодку, на якой сядзеў сам. І ён сеў і адразу ж дастаў сваю вялікую люльку, пачаў набіваць яе самасадам, ды такім, што Паўленка, які не курыў, пачаў чыхаць. Потым дзед доўга высякаў крэсікавым агонь. Адцырэла нямецкая культура. Прыборны, смеючыся, падаў яму бензінавую запальнічку канструкцыі Гняткова.
Дзед закурыў і сказаў да ўсіх: «За праўдаю прыйшоў да вас. Вось што, ды ледзь знайшоў, 2 дні па лесе блукаў. Слухайце, пазаўчора гэта, значыцца, пачалося. Ад каго выйшла, не скажу, бо і сам не ведаю, але загаварыла ўся вёска, што немца пад Сталінградам пабілі». Камандзіры здзіўлена пераглянуліся паміж сабой. Ды не проста так пабілі, а так, кажуць, далі, што і жывых мала засталося, вось што. А якія засталіся, дык бягуць адтуль без аглядкі, а іх даганяюць і яшчэ даюць. Кажуць, ужо аднаго ў нашых краях бачылі, душа ў яго ледзь трымаецца ў целе ад страху. Ось што. Ну, старыкі пачалі хадзіць да мяне, ты, кажуць, Лаўрэн, з разумнымі людзьмі ведаешся. Яны гэта, значыцца, упэўнены, што я сувязь з вамі трымаю. Ну, што я мог адказаць ім? А тут, як на злосць, і вашы хлопцы колькі дзён носа не паказваюць. Падумаў я і пайшоў шукаць вас, каб точную праўду ўзнаць. Вось і гаварыце мне яе зараз, а я людзям перадам. Камандзіры зноў пераглянуліся, усміхнуліся. Прыборны спытаў: «Хто чытаў учарашнюю зводку?» «А вось яна ў мяне», – зваўся Лясніцкі, працягваючы жоўтую паперу. Камандзіры ўтрох разам доўга і уважліва чыталі кароткае паведамленне Софінформбюро. Стары паглядзеў на іх і цяжка ўздыхнуў. «Ну, значыцца, няма нічога такога». Усе ўтаропілі позіркі на камісара. Лясніцкі на момант задумаўся. Што ж адказаць старому, які прыйшоў з такім надзвычайным пытаннем ад імя народа? Ну так, пакуль што няма такога паведамлення, але яно будзе, сябры, будзе хутка, калі народ загаварыў аб ім, бо народ правільна зразумеў словы «хутка і на нашай вуліцы будзе свята». Народ чакае гэтага свята і ўпэўнены, што яно хутка будзе, так, сябры мае, вельмі хутка. Невядома, праз каго гэтая размова абляцела лагер і ўскалыхнула людзей. І праз колькі хвілін ужо ніхто не спаў, і ў кожнай зямлянцы, у кожным будане горача абмяркоўвалі надзвычайную навіну, якую прынёс стары рыбак і словы камісара. Яшчэ няма, але будзе, хутка будзе свята. Нейкае хваляванне ахапіла ўсіх. Каб атоймаваць яго, людзі пачалі прасіцца ісці на заданне, хоць назначаны адпачынак яшчэ не скончыўся. Прыборны дазволіў ісці толькі падраўнікам, а астатнія працягвалі адпачываць. І ўвечары калектыў самадзейнасці пад кіраўніцтвам Майбарады даваў свой канцэрт, які з-за баёў не маглі даць у святочныя дні. Канцэрт зацягнуўся, праграма была вялікая. Недарма Майбарада рыхтаваў яе амаль паўгода. І ў заключэнні яго хор выконваў песню «Ідзе вайна народная». Велічна і грозна гучэлі суровыя словы песні сярод старога бору ў зімовую ноч. Гучэлі як гімн, як вялікі заклік, і партызаны слухалі яе ў напружаным маўчанні. У бледным святле 2 ліхтароў дзівоснымі матылькамі кружыліся сняжынкі, і раптам песню перарваў гучны і радасны крык. «Ёсць, таварышы, ёсць! Правільна гаварыў дзед!» Усе змоўклі. З цемры ў паласу святла наперадзе хора выскачыў радыст Аляксей Ганчароў. «Вось яно, таварышы, пачалося!» Голас яго дрыжэў ад вялікай узрушанасці. «Вось, слухайце, у апошні час паспяховае наступленне нашых войск у раёне горада Сталінграда». Людзі хіснуліся да яго і замерлі, і калі ён скончыў чытаць, усе ўзрушана загаманілі, засмяяліся, але Пятро Майбарада скамандаваў хору, і ўсе іншыя гукі патанулі ў магутнай баявой песні, якая клікала на помсту ворагу і натхняла на гераічныя подзвігі. І калі песня скончылася, партызаны закрычалі: «Трэба дапамагчы сталінградцам, дапаможам ім, у паход, таварышы!» І на руках вынеслі з зямлянкі захутанага ў кажух Лясніцкага, на руках паднялі яго ў гору. І ён сказаў самую кароткую за ўсю сваю дзейнасць, але самую хвалюючую змястоўную прамову. «Вось, таварышы, і пачалося вялікае наступленне.
Вось яно, свята на нашай вуліцы. Зіма Сталінграда была зімой магутнага росту партызанскіх сіл і іх пераможнага наступу. Брыгада Днепр ачысціла ад немцаў вялікі раён, і атрады на працягу зімы размяшчаліся ў вёсках. Нядоўгі час штаб брыгады знаходзіўся ў Арэхаўцы, маёўскія жылі ў роднай вёсцы, ў Любінай хаце, а насупраць у прасторнай хаце Лубяна размяшчаўся шпіталь, гаспадынямі там былі Алена Рыгораўна і Ленка Лубян. Толькі Жэнька ні разу, мабыць, не паначаваў дома, бо ўвесь час быў на заданні. У партызанскі раён акуратна прыляталі самалёты з вялікай зямлі. У атрадах частымі госцямі сталі журналісты, кінааператары, а ў студзені ў Маскву вылецеў Андрэй Буйскі і не вярнуўся назад, і толькі з чарговым самалётам прыслаў лісты Насці і Лясніцкаму. Жонцы ён пісаў, каб не хвалявалася і верыла, што ён вернецца, а камісара брыгады прасіў не пакідаць Насці і дапамагчы ёй. У той час ужо ўсе ведалі аб яе цяжарнасці. У лютым выклікалі ў Маскву Лясніцкага, але ён неўзабаве вярнуўся назад, і з ім прыляцеў прадстаўнік цэнтральнага штаба і прывёз партызанам узнагароды, ордэны і медалі. Уручэнне ўзнагарод праходзіла ўрачыста ў прысутнасці насельніцтва. Арэхаўцам узнагароды ўручалі ў роднай вёсцы. Жэнька Лубяна, Лена Рыгораўна і Нікалай Маеўскі атрымалі ордэны Леніна, Люба і Насця чырвонага сцяга, а Тацяна і бацька айчыннай вайны. І пакуль палкоўнік выклікаў іншых узнагароджаных, Тацяна радасна смяялася, апладыравала разам з усімі. Пачуццё вялікага шчасця ахапіла яе, калі ордэн атрымаў Жэнька. Вось ён які! Атрымаў аднолькавую ўзнагароду з камісарам і камандзірам брыгады. Тацяна не зводзіла з яго вачэй. Ёй хацелася, хаця б позіркам павіншаваць яго, але ён стаяў далёка і другі з правага флангу і не глядзеў яе бок. Гэтая яго няўважлівасць крыху закранала яе дзівочы гонар. Вось утаропіўся, як баран на новыя вароты. Галавы не можа павярнуць, слуп гэткі. Ну, пачакай, вось, спытаю я ў цябе. Як прыгожа і ўрачыста было навокал. Яскрава свяціла сакавіцкае сонца, са стрэх падалі буйныя кроплі і са звонам бітага шкла абсыпаліся на мёрзлай за ноч сасулькі. Гарэлі на сонцы чырвоныя стужкі на шапках у партызан, і ўсе шчасліва смяяліся і апладыравалі. Калі палкоўнік вывукнуў яе, Тацьяна разгубілася ад нечаканасці і забыла, што трэба рабіць. Цётка Сцепаніда лёгка штурхнула яе ў плечы. Ну, хутчэй жа ты, чакаюць цябе. Яна падышла і моўчкі ўзяла ордэн, не перастаючы думаць, а мне-то завошта? Што я зрабіла? Яе віншавалі, жанчыны абдымалі, цалавалі. Падбегла ўзрушаная расчырванелая Люба, абняла і, захлянуўшы ў твар, засмяялася. Ну што ж гэта ты нос павесіла, а? А, я ведаю, сказаць? У вачах яе гарэлі гарэзныя агеньчыкі. Тацяна ведала, што Люба здольна сказаць такое, чаго можна зрабіцца яшчэ больш балюча, і не стала слухаць яе, адвярнулася, неўзабаве непрыкметна пайшла да хаты.
Супакою Тацяну Женька. Ён заўважыў, што яна заўчасна пакінула плошчу, дзе ўжо пачаліся танцы і гульні, і рушыў за ёю. Яна расказала яму аб сваіх пакутлівых сумненнях. Ён толькі ласкава усміхнуўся і шчыра абняў яе. «Вось дзіўная ты, Танюша, я проста не разумею цябе. Нейкая неспакойная ты, ну як жа дарма? Хто не заслужыў, таго не ўзнагародзіць ордэнам, будзь упэўнена. Але не забывай, што і ў будучым мы павінны апраўдаць іх». Ён хвіліну памаўчаў і ўздыхнуў. «А спраў у нас яшчэ многа. Змагацца нам яшчэ доўга. Павел Сцяпанович, прыляцеўшы з Масквы, гаварыў, што гэта яшчэ па сутнасці толькі пачатак». Тацяна прытулілася да яго і прышаптала: «Толькі ж ты беражы сябе, Жэня». Ён сціснуў яе плечы, так калісьці кожны раз гаварыла маці, праводзячы яго ў лес, і ён успомніў яе, доўга маўчаў, а потым знарок жартаўліва адказаў: «Мяне, Таня, ніводная куля не возьме. Я заварожаны». Яна дакорліва кіўнула галавой. «Заварожаны. Памерці справа лёгкая. Вось цяжэй перамагчы і жыць. Жыць, сам ты, як казаў, не забывай на нашу мову». За акном пачуліся крокі. Прыйшоў бацька, яны выпусцілі адзін з аднаго з абдымкаў, і Жэнька падняўся, каб выйсці. Але Карп затрымаў яго. «Нікуды, Яўген Сергеевич, не пойдзеш. Сёння я буду камандаваць табой». І, узяўшы яго за рукі, пасадзіў хлопца на ўслон. Стары быў радасна ўсхваляваны, шчаслівы. Здавалася, ён памаладзеў на шмат год. Тацяна з усмешкаю сказала яму аб гэтым. «А што ты думаеш, дачка?» – адказаў Маеўскі. «І памаладзеў. Дык як не памаладзець, гледзячы на вас? Эх, дзеці!» У вачах яго бліснулі слёзы шчасця. Як жа не маладзець, калі столькі радасці? Сёння вось ордэн далі. Вось яны, маеўскія, усе ордэнаносцы. Дажыць бы толькі ўсім да канца вайны. «Дажывем, дядька Карп», – адказаў Жэнька. «І я гавару, дажывем, сынок, і жыццё сваё адбудуем нанова, абавязкова. Будуць у нас і сады, і пчолы, і ўсё, што трэба чалавеку для шчасця». Карп сеў побач з Жэнькам, і яны разгаманіліся, гутарылі сур'ёзна, паважна, як сталыя гаспадары і блізкія людзі. Пачалі са Сталінграда. У тыя дні кожная гутарка пачыналася з гэтага. Абмеркавалі становішча на фронтах, потым свае партызанскія справы, падзеі апошняга дня. Тацяна слухала з радасным хваляваннем і ніводным словам не перашкаджала ім. Ёй было прыемна, што яны сядзяць побач, бацька і будучы яе муж. Яна не саромілася ўжо ў думках называць яго так, і вось так шчыра размаўляюць. Але хвілін праз колькі бацька схамянуўся, загутарыліся, хутка госці прыйдуць. «Дзе ж гэта Люба? Гэтую Любу са свечкай не знойдзеш. Прасі ўжо прыйсці, а яна хоць бы табе што, трэба ж рыхтавацца. Ідзіце вы сталы прынясіце ад суседзяў». І калі яны ўсталі, накіраваліся да дзвярэй, Карп спыніў іх, падышоў і ўзяў за рукі. «А можа, дзеці, заадно і вяселле ваша, а? Няхай ужо радасць за радасцю». Тацяна ўспыхнула, апусціла вочы. «Ну што вы, тата, што вы?» «А ты не саромейся, дачка», – адказаў Карп. «Не, дядька Карп, мы дамовіліся пасля перамогі», – проста і сур'ёзна адказаў Жэнька. «Толькі пасля перамогі». «Ну што ж, справа ваша», – згадзіўся Карп, і сам адчуў няёмкасць перад імі, хутка адвярнуўся і пайшоў да стала. «Ну, ідзіце, ідзіце». Выйшаўшы на двор, яны паглядзелі адзін на аднаго і засмяяліся, ахопленыя пачуццём незвычайнай светлай радасці.
Рыхтуючыся да летняга наступлення ў раёнах Арла і Курска, фашысцкае камандаванне вырашыла любымі сродкамі ўмацаваць свой тыл, забяспечыць камунікацыі. Асаблівае значэнне мелі для іх чыгуначныя шляхі Беларусі і паўночнай Украіны, карацейшыя з Германіі да месца будучага наступлення. Таму вясной гітлераўцы выпрацавалі план вялікіх карных экспедыцый. Ставілася мэта поўнасцю задушыць партызанскі рух. На дапамогу тылавым ахоўным часцям былі кінуты лепшыя кадравыя дывізіі з танкамі, авіяцыяй пад камандаю вопытных генералаў. Карную экспедыцыю пры Дняпроўі ўзначальваў генерал-маёр фон Адлер. Ён меў вялікі ваенны вопыт і сярод генералітэта лічыўся лепшым стратэгам і тактыкам па барацьбе з партызанамі. Ён двойчы камандаваў карнымі экспедыцыямі супраць украінскіх партызан у 18 годзе, хоць аб гэтым сваіх паходах генерал успамінаў не вельмі ахвотна. Ён ваяваў у Іспанію, Більбау, дзе вайна ў гарах таксама нагадвала партызанскую. Яму ўдалося правесці ўдалую аперацыю супраць югаслаўскіх партызан, дзякуючы дапамозе здраднікаў і правакатараў цітаўцаў. За гэтую аперацыю ён атрымаў жалезны крыж і падзяку фюрэра. Яго ўзнагароджвалі, але не павышалі. Сябры тлумачылі, што там у версіі не могуць дараваць яму пагардлівых адносін да святое святых нямецкай арміі, статута. Сапраўды, на вайне ён заўсёды рабіў па-свойму, рэдка прытрымліваючыся непарушных параграфаў. Але сам ён разумеў, што справа не ў гэтым. Проста старых казераўскіх афіцэраў паступова засланяюць і выцясняюць маладыя нацысты, і гэта вельмі абурала фон Адлера. Хіба ён горшы патрыёт Германіі і менш адданы свайму фюрэру? Ніхто іншы, як такія, як ён, выкармілі фюрэра і далі яму ўладу. Хіба ж гэта не было крыўдна. Але генерал трываў, упэўнены, што справядлівасць у рэшце рэшт пераможа. Ён ганарыўся сваім паходжаннем, сваімі ваеннымі ведамі, прэтэндаваў на сваю ўласную стратэгію. Ганарыўся ён і сваім прозвішчам Адлер, лічыў яго сімвалічным. Цікава, што і знешне ён сапраўды нагадваў арла, высокі, з гарбатым носам, чорнымі драпежнымі вачыма, дужы і рухавы, нягледзячы на свае 60 год. У склад экспедыцыі ўваходзіла дывізія СС, і гэта асабліва радавала фон Адлера. Упершыню яму далі эсэсаўцаў, цяпер ён пакажа ім майстэрства старога генерала. Адлер быў цвёрда ўпэўнены, што яго тактыка самая дасканалая, але ў сапраўднасці яна была вельмі прымітыўная, даўно ўсім знаёмая і грунтавалася на двух прынцыпах: на нечаканасці ўдару і тэорыі мёртвай пустыні. Там, дзе пройдзем мы, павінны застацца пустыня і спыніцца ўсялякае жыццё, гаварыў фон Адлер сваім афіцэрам і салдатам. Ён намерваўся і тут, у Прыдняпроўі, нанесці ўдар нечакана, але гэта яму не ўдалося. Аб карнай экспедыцыі стала вядома адразу ж, як толькі першы эшалон дывізію з'ехаў на беларускую зямлю. Брэсцкія партызаны злавілі аднаго эсэсаўца і выпыталі ў яго, куды едзе дывізія. Штаб злучэння падрыхтаваў план разгрому карнікаў. Брыгада Днепр павінна была завязаць баі з першымі эшалонамі карнікаў, захапіць ініцыятыву і такім чынам даць магчымасць манеўраваць другім брыгадам злучэння, які ўрэшце нанясуць канчатковы ўдар. Дняпроўцы занялі ўсе апорныя пункты, важнейшыя дарогі, і ў сярэдзіне мая пачаліся жорсткія баі. З нарастаючым напружаннем яны цягнуліся дзён 10.
Брыгада засланяла дарогу немцам у партызанскі раён, а звярэлыя карнікі палілі навакольныя вёскі, расстрэльвалі жанчын, дзяцей, знішчалі ўсё жывое на сваім шляху. Дзесяткі тысяч людзей шукалі прытулку ў лясных гушчарах і там чакалі канца навалы, перамогі партызан, але фон Адлер кідаў у бой усё новыя і новыя сілы. Яму ўдалося завязаць баі з партызанскімі сіламі, якія ішлі на дапамогу дняпроўцам, і затрымаць іх. Знясіленая цяжкімі баямі, брыгада не вытрымала націску і пачала адступаць. Мікалай Маеўскі з 5 маладымі партызанамі застаўся прыкрыць адыход галоўнага атрада, які непрыкметна зняўся з пазіцыі апошнім сярод белага дня. «Пратрымайцеся толькі 1 гадзіну. Праз гадзіну мы будзем у Баршчоўскім лесе», сказаў на развітанне Лясніцкі і моцна паціснуў начальніку штаба руку. Нікалай прачытаў у вачах камісара трывогу і жаданне абняць яго, можа, у апошні раз. Але Лясніцкі не зрабіў гэтага ў прысутнасці партызан, ён толькі аглянуўся навокал і упэўнена сказаў: «Ну, хлопцы, вы надзейныя, і пазіцыя ў вас надзейная. Да сустрэчы, таварышы». Пазіцыя, якую яны займалі, сапраўды была ўдалая. Група залягла на грэблі. З 2 бакоў было балота, парослае хмызняком і напоўненае вясновымі водамі. На абход балота, калі немцы паспрабуюць гэта зрабіць, ім спатрэбіцца не менш гадзіны. Час дастатковы для таго, каб атрад дайшоў да лесу. 6 чалавек былі ўзброены трафейнай гарматай, кулямётам і ручнымі гранатамі. Эсэсаўцы ўжо зарабілі ў гэты дзень 3 атакі, чакалася 4-я, мяркуючы па ўсяму, самая рашучая. Вечарэла. Майскае сонца было заслонена жоўтым дымам дагараючай далечыні вёскі. Але на ўсходзе неба было чыстае, цёмна-блакітнае, без адзінай хмурынкі. Нікалай сеў на мурог на край дарогі, разоўся і з асалодай апусціў у цёплую ваду канавы, папрэўшы ногі. Хацелася легчы, не вымываючы ног з вады, пацягнуцца і заснуць. У галаве шумела ад нядаўняй страляніны. Змора скоўвала цела, нават цяжка было думаць, і зусім не хацелася весці гэты няроўны бой. Добра было б, каб яны больш не атакавалі, падумаў ён і аглянуўся на партызан, якія сядзелі каля гарматы і па чарзе курылі адну цыгарку. Гэта былі маладыя хлопцы, 2 з іх зусім яшчэ падлеткі. Яны добраахвотна засталіся з ім, хоць і ведалі, што могуць загінуць на гэтай грэблі. Нікалай заўважыў, што хлопцы трохі хвалююцца, гэта было відно па тым, з якой прагнасцю яны глыталі табачны дым. Ён падняўся і падышоў да іх. «А на мяне што ж, забываеце? Дайце і я пацягну разок. Ну, для вас, таварыш начштаба, ёсць асобна на цыгарачку. Не, вы мне давайце загульнай. І тую круціце, разам раскурым». Апальваючы пальцы, ён смактаў недакурак, ажно пакуль не стала горачы губам. Новую цыгарку курыў першы. Хлопцы адразу неяк павесялелі. «Маўчаць, гады», — сказаў Цімох Бураў, самы маладзейшы з 5, кінуўшы ў бок немцаў. Усе павярнулі галовы туды. Нікалай зразумеў іх жаданне пачуць яго думку на незразумелае маўчанне ворага. Ён падняўся і пачаў праз бінокль разглядаць месца,
куды адкаціліся пасля апошняй атакі эсэсаўцы. Наперадзе паўз балота цягнулася паласа альховых кустоў, праз якія працякаў ручай. Там партызаны шмат дзён трымалі абарону. За ручаём пачыналіся сядзібы вёскі, доўгія, вузкія, разнакаляровыя ад розных пасеваў палосы падымаліся на круты ўзгорад і канчаліся садамі. На самай вяршыні ўзгорка была вёска. Але цяпер там не было ні садоў, ні хат. На фоне блакітнага неба чарнелі абгарэлыя дрэвы і два рады закураных печаў з няроўнымі комінамі. За печамі хаваліся нямецкія кулямёты. Асноўныя ж іх сілы былі за вёскай у нізіне, адтуль яны пачыналі свае атакі. Гароды былі густа ўсеяны шэра-зялёнымі трупамі карнікаў. Так, маўчаць. І хай маўчаць даўжэй, для нас гэта лепей. Мы пачакаем яшчэ з гадзіну і пойдзем даганяць атрад. Маеўскі адняў ад вачэй бінокль, павярнуўся да хлопцаў. А абысці яны нас не могуць, Нікалай Карпавіч? Абысці? Не, цяжка ім абысці. На руднінскай дарозе таксама засада, але там, чуеце, таксама ціха. У лес хай паспрабуюць пасунуцца, у балота не палезуць, баяцца яны нашых лясоў балот. Ён хвіліну помаўчаў, а потым захоплена дадаў. Прасторны наш край, сябры, добра ў ім біць ворагаў. Балючы толькі таварыш начштаба бачыць такое. Цімох Бораў паказаў на спаленую вёску. Ажно сэрца крывёй захлынаецца. Ніколі гэтага нельга дараваць. А мы і не даруем, сказаў Нікалай. Партызан прытыка нясмела спытаў. А скажыце, таварыш камандзір, дойдзем мы да Германіі? Абавязкова. А так, не можа быць, што, здадуцца яны, міру папросяць, войскі свае адвядуць, як і ва ўсіх папярэдніх войнах было. Не, гэтага не будзе, горача выгукнуў Цімох. Так, гэтага не будзе. Вайна гэтая не падобна на ўсе папярэднія войны. Памятаеце, мы павінны знішчыць гітлераўскую дзяржаву і яе натхніцеляў, знішчыць гітлераўскую армію яе кіраўнікоў, разумееце? Мы павінны разбурыць ненавісны новы парадак у Еўропе і пакараць яго будаўнікоў. Так яно і будзе, не інакш. На нас глядзіць увесь свет. Нас чакаюць прыгнічаныя народы, мы павінны прынесці ім мір і шчасце, гаварыў Лясніцкі. А саюзнічкі нашы не могуць перашкодзіць нам? Хітра прыжмурыўшыся, спытаў Вася Плюшчай, брат камандзіра атрада. Капіталісты з капіталістамі хутка дамаўляюцца, таварыш начштаба. Нікалай Маеўскі усміхнуўся, размова падабалася яму. Слухачы былі цікаўныя і уважлівыя. Наогул, Вася, ты праў. Але справа ў тым, што народ усюды абуджаны вайной, і ніякім капіталістам не спыніць яго паходу супроць фашызма. Усё будзе вырашаць народ. Іх размову перарваў далёкі гул матораў. Яны насцярожыліся, услухаліся. Зноў ляцяць. Схаваемся, каб яны не ўбачылі нас, загадаў Нікалай Маеўскі. Самалёты ўжо неаднаразова за апошнія 2 дні бамбілі партызанскія пазіцыі. Партызаны звыкліся з імі, але гул мацнеў, а самалёты не паказваліся. Нікалай, трохі здзіўлены, падняў бінокль і раптам убачыў,
На ўзгорак адзін за другім выпаўзлі 4 чорныя танкі. Яны на момант нібы спыніліся каля печаў, а потым хутка папаўзлі па схілу гародаў да кустоў, кіруючы на шлях. І адразу ж каля Нікалая апынуліся ўсе партызаны. Байцы не зводзілі з камандзіра вачэй, позіркамі пытаючыся, што рабіць. З танкамі яны сустракаліся упершыню. Нікалай заўважыў, як пабялелі твары гэтых, ужо не раз глядзеўшых у вочы смерці хлапцоў, а ў цімоха прыкметна задрыжэла ніжняя губа, да ў самога яго непрыемны халадок прабег па спіне, але ён упэўнена сказаў: «А нічога, хлопцы, танкі не страшней за самалёты. Дайце мне гранаты і вунь кавалак тэлефоннага дроту». І ён хутка звязаў некалькі гранат разам. «Вось так, звяжыце па некалькі букетаў. Хутчэй. Канькоў і ты, Ваня, паўзіце вунь да тых кустоў, а астатнія застануцца са мной. Мы будзем біць з гарматы. Хутчэй, хлопцы». Танкі падышлі да Алешніка і спыніліся, відаць, здзіўленыя маўчаннем партызан. А потым вежы іх брызганулі агнём, грымнулі гарматныя стрэлы, снарады выбухнулі у Алешніку. На ўзгорку з'явіліся карнікі, затрашчалі аўтаматы, шэра-зялёная лавіна шпарка кацілася па схілу ўніз. Танкі зніклі ў кустах, але праз хвіліну першы з іх з'явіўся на грэблі і імчаўся проста на гармату. Нікалай сам сеў на заводчыка, грымнуў стрэл, другі, трэці, але танк не спыняўся. Спакойна, спакойна, супакойваў ён сябе, стараючыся прыцэліцца як мага лепей, але ад напружання пачало дрыжэць усё цела, дробна стукалі зубы, а ў глыбіні душы нарастала хваля нястрымнай ярасці, і ў гэтую хвіліну ўжо не існавала яго ўласнага жыцця са шматлікімі пачуццямі інстынктам самааховы. Усю яго істоту ахапіла адно пачуццё – спыніць гэта чорнае страшыдла. І каб для гэтага трэба было зарадзіць у гармату самога сябе, ён, не задумаўшыся б, зрабіў бы гэта. Раптам з-пад гусеніцу танка вылецела полымя і чорны слуп зямлі і дыму. Машына ўздрыганулася, як жывая, крута павярнулася і палезла ў кусты. Там грымнуў яшчэ адзін выбух. Танк спыніўся, нязграбна ўткнуўшыся носам у канаву. І Нікалай зразумеў, што гэты танк падарвалі Канькоў і Ваня Цэліш, і радасна закрычаўшы нешта незразумелае, стрэліў у вежу нерухомай машыны. Снарад, відаць, прабіў браню, бо танк узарваўся. Ажно да гарматы са свістам даляцелі кавалкі металу. Але ў гэты ж момант на дарозе паказаліся астатнія 3 танкі. Яны ішлі адзін за адным з меншай хуткасцю, чым імчаўся насустрач сваёй пагібелі нябожчык. Першы страляў з гарматы, але снарады падалі далёка за спіnou хлопцаў, дзесьці ў балоце. Нікалай ужо больш спакойна і упэўнена зрабіў некалькі стрэлаў. Тройчы разрывы закрывалі цэль. Відавочна, што снарады траплялі ў танк, але ён не спыняўся. А яго снарады падалі бліжэй і бліжэй. У твар байцам шугала гарачае паветра, над галавой свісталі асколкі. «Апошні снарад, таварыш Маеўскі!» – крыкнуў Плюшчай. «Як апошні?» – здзівіўся Нікалай, павярнуўшыся. «Апошні? У нас жа было іх толькі 16. Но ўсё адно карысці мала з гэтага. Рыхтуйце гранаты». Ён зрабіў апошні стрэл і ўпаў ніцма на зямлю, бо ў гэты момант над галавой заспявалі кулі. Папярэдні танк спыніўся каля падбітага і паліваў абаронцаў кулямётным дажджом. Кулі ціўкалі навокал, траплялі ў гармату і рыкашэцілі з візгам. Нельга было падняць галавы. Прытыка на момант падняў галаву і адразу ж ураніў яе. З-пад яго чорных валос па скроні пацёк тонкі струменьчык крыві. Цела выцягнулася.
Нікалай падпоўз да кулямёта, адсунуў забітага і дрыжачы ад злосці пачаў страляць. У адказ на яго страляніну танк ізноў рушыў наперад. І ў гэты момант Нікалай убачыў Плюшчая. Вася падняўся ва ўвесь рост і, трымаючы абодвух руках над галавой гранаты, пабег насустрач танку. Нікалай перастаў страляць і, сціснуўшы кулакі, закрычаў: «Нахіліся, Вася!» Але Плюшчай упаў, не ўправіўшыся кінуць гранаты, і звязка разарвалася ў яго руках. А танк усё набліжаўся. Да яго заставаліся лічаныя метры. Марудзіць нельга было ні хвіліны, і Нікалай таксама падхапіўся, забыўшыся на тое, што трэба нахіліцца, скочыў да танка і кінуў звязку гранат. Перад вачыма бліснула полымя. Нешта гарачае, як струмень вару, пляснула ў твар, а штось цвёрдае балюча ударыла па нагах. Ён упаў, адчуваючы, што ляціць у чорную бездань. Але праз момант перад яго вачыма паплыў блакіт, і ён, асэнсаваўшы ўсё, што здарылася, рвануўся ў бок, каб не быць раздаўленым танкам. Але чыесьці рукі стрымалі яго. Ён аглянуўся і ўбачыў Цімоха, які ляжаў побач і трымаў яго. «Жывы, таварыш начштаба, жывы!» — узрадавана ўсклікнуў хлопец. «А я ўжо думаў!» «А дзе танк?» — спытаў Нікалай. «А танк вы ж падбілі, другія павярнулі назад. Немцы заляглі, не падымайцеся». Нікалай толькі зараз пачуў страляніну і свіст куль над галавой. Аслабелай рукой ён дастаў з кішэні гадзіннік. Прайшло трохі больш за гадзіну, як выступіў галоўны атрад. Ну адступаць, пара адступаць, хто жывы? Усе загінулі, таварыш начштаба. Ты падарві гранату і кулямёт, вазьмі аўтаматы. Пойдзем да павароту. Ён паспрабаваў павярнуцца, каб паўзці, і застагнаў ад пякучага болю ў нагах. Абедзве яго нагі ніжэй кален былі ў крыві. «Пасякло вам ногі. Перавязаць трэба», — сказаў, уздыхнуўшы Цімох. «Ніякіх перавязак, хутчэй». Нікалай перамог боль і папоўз па балоце, па бруднай вадзе, паміж альховых кустоў, пасечаных кулямі і выбухамі снарадаў. Цімох дагнаў яго ўжо там, дзе дарога рабіла паварот. Яны выпаўзлі з балота на грэблю. Нікалай паспрабаваў падняцца і не ўтрымаўся на нагах, ад болю зрабілася млосна. Ён адчуваў, што яшчэ адно такое намаганне ён згубіць прытомнасць. Яму стала страшна. Цяпер, калі баявое заданне было выканана, зусім не хацелася кідацца пад танк, а вельмі хацелася жыць, убачыць сяброў, родных, Алену. Ён сціснуў зубы, каб не захрычаць ад болю і роспачу. «Ну, але цяпер ты мяне не возьмеш», — пагразіў ён у думках смерці і, аглянуўшыся, загадаў разгубленаму партызану. «Цімох, ты мяне цягні на праўсцяк, вунь туды ў лес». З нечалавечымі намаганнямі, выбіваючыся з сіл, юнак панёс камандзіра праз балота. На грэблі зноў загурчэлі маторы танкаў, забухалі гарматныя стрэлы, закрычалі немцы, рвучыся па дарозе наперад. Іх больш ніхто не спыняў. Жывыя абаронцы выконвалі новую задачу, ратавалі жыццё начальніка штаба брыгады. Аб гэтым сказаў Цімоху сам Нікалай, бо ён цвёрда вырашыў не здавацца, змагацца так жа мужна, як з фашыстамі і са смерцю. «Вы трымайцеся, таварыш начштаба», — бадзёраў Цімох. «Тваё жыццё яшчэ спатрэбіцца. Мы яшчэ паваюем, мы яшчэ пакажам ім».
Але часам стогн з грудзі Нікалая вырываўся, нягледзячы на намаганне стрымацца. «Нічога, Цімох, ты не звяртай увагі», – казаў ён, – «цягні, як зручней табе, хоць за ногі. Хай шукаюць яны ветру ў полі. Нам з табой толькі б дапаўсці да сваіх, і тады мы з табой яшчэ паваявалі б, Ціма. Мы адплацілі б ім за жыццё Васі Плюшчая, Прытыкі, усіх». Спачатку Нікалай Маеўскі гаварыў няспынна, але паступова пачаў змаўкаць, часцей стагнаў і рабіўся цяжэйшым. Выбраўшыся на сухую выспу, Цімох упаў на траву і доўга ляжаў нерухома. Ранены таксама маўчаў. Павярнуўшыся на спіну, ён глядзеў у неба. Заходзіла сонца, і дым, што плыў з захаду, зрабіўся ружовым. Боль у нагах сціх, і на адзін момант усё цела ахапіла прыемная стома, але раптам зашумела ў галаве і здалося, што з неба імкліва падае проста на яго вялікае чырвонае палотнішча. Ён падняў рукі, каб схапіць яго, і згубіў прытомнасць. Цімох Бураў знайшоў штаб брыгады толькі на світанні. Вартавыя падвялі яго да Лясніцкага, які спаў пад елкай, накрыўшыся старым плашчом. Хлопец спачатку разгубіўся, не ведаючы, як разбудзіць камісара, але, успомніўшы, з чым прыйшоў, усхвалявана прашаптаў: «Таварыш камісар! Таварыш камісар!» Лясніцкі адразу расплюшчыў вочы і, пазнаўшы байца, падхапіўся. «Бураў? А Маеўскі дзе?» «Ён ранены, таварыш камісар». Ён коротка, заікаючыся ад хвалявання і зморанасці, расказаў пра бой, пра смерць сяброў і пра раненне начальніка штаба. «Я яго нёс да цёмнага, пакуль на ўзлеску не спаткаў аднаго дзеда Лаўрэна, што прыходзіў увосень. Ён дапамог мне перанесці яго ў сялянскі лагер, а ў лесе там яны, уся вёска з каровамі, з усім дабром. Таварыш начальнік штаба сказаў мне, калі яму стала лепей, ён даведаўся, дзе знаходзіцца: «Ідзі, кажа Цімох, знайдзі штаб і перадай аб усім». І я пайшоў, усю ноч блудзіў, пакуль прабіўся да вас. «А цяпер зможаш прайсці?» – спытаў Лясніцкі. «Цяпер прайду, лугам трэба, лазнякамі». Добра». Лясніцкі хутка падняўся і шпарка закручваў паміж дрэў, пераступаючы цераз спаўшых людзей. Спыніўся ён перад зялёнай палаткай, што зручна была прыладжана паміж арэхавымі кустамі і злівалася з імі. Ён ціха паклікаў: «Алена Рыгораўна». З палаткі выглянула заспаная Тацяна. «Разбудзіце Зайчук», – скамандаваў Лясніцкі. «Я тут, Павел Сцяпанович», – пачулася за спіной голас. Алена выйшла з-за дрэва, апранутая ў цёмную сялянскую світку. «Ідзіце і вы сюды, Тацяна», – паклікаў Лясніцкі, і калі яна падышла, пільна заглянуў ёй у твар. «Не палохайцеся, ранены Нікалай Карпавіч». Ён заўважыў, як яна ледзь прыкметна пабляднела.
Гэта нічога страшнага, працягваў Лясніцкі. Не гаварыце толькі пакуль што нічога бацьку. Стары і так хвалюецца. Зараз вы пойдзеце да яго, вы і ўрач Тарасевіч, вось з Буравым. Алена Рыгораўна, забяспечце іх усім неабходным. Лясніцкі гаварыў каротка і хутка і зусім не быў падобны ў гэтую хвіліну на самога сябе, разважлівага, заўсёды спакойнага. Яго ўзрушанасць, імклівасць перадаліся Тацяне, але яшчэ больш усхвалявалі Алену, аб чым ён нават і не падазраваў. «Павел Степанович, пайду і я», нечакана ціхім, але нейкім асаблівым незнаёмым голасам папрасіла Алена. Ён хутка павярнуўся і здзіўлена паглядзеў на яе. «Не, нельга. Мы без вас, Алена, што без рук, а невядома яшчэ, што чакае нас сёння. Павел Степанович, калі ласка». Голас Алены дрогнуў і абарваўся невыпразмерна нацягнутая струна. Лясніцкі не ведаў аб іх адносінах, да і сам Нікалай, жывучы ўвесь час у адной зямлянцы, ні разу нават не заікнуўся аб гэтым. Але незвычайны голас Алены нарадзіў раптоўную здагадку і разам з ёй незадавальненне сабой. Як жа гэта я не бачыў іх адносін? Старэю, мабыць, калі такога не заўважаю. І Лясніцкі рашуча адрэзаў: «Нельга, зразумейце». Але, павярнуўшыся, дадаў мякчэй: «Ну не магу, Алена Рыгораўна, зразумейце». Тацяна стрымала яго, дакрануўшыся да рукава ватоўкі. «Таварыш камісар, вы дазвольце ёй, разумееце, ёй вельмі трэба быць там». Гэтая просьба сястры раненага кранула яго. Сумненняў наконт іх адносін ужо не магло быць. Ён павярнуўся, пільна паглядзеў спачатку на Алену, потым на Тацяну, дакорліва хіснуў галавой і ласкава сказаў: «Ну што ж, ідзіце, але перадайце яму». І ён не скончыў, што перадаць, махнуў рукой, абышоў, а здалёк крыкнуў: «І захапіце ўсё неабходнае». Нікалай то прытомніў і тады адразу вельмі ясна пачынаў усё разумець і нават размаўляў з жанчынамі, што ні на хвіліну не адыходзілі ад яго, з дзедаў Лаўрэнам, які шэптам, але сурова камандаваў жанчынамі, то раптам зноў губляў прытомнасць, кідаўся ў гарачцы і клікаў сяброў. Трызніў ён і тады, калі да яго падышлі Алена і Тацяна. Але калі Алена ўзяла яго за руку і пачала слухаць пульс, ён змоўк, вочы пачалі паступова яснець, а над брывамі з'явіліся маршчынкі глыбокай удумлівасці. Нарэшце ён пазнаў яе, каго ўвесь час клікаў і здзіўлена, узрадавана, але няўпэўнена прашаптаў: «Лена? Я, родны, я. І Таня тут». Тацяна нахілілася над братам. Слёзы затуманілі ёй вочы, яна не мела сілы вымавіць слова. Шчаслівая усмешка з'явілася і на змучаным твары раненага. І ён падняў рукі, пяшчотна дакрануўся да шчакі сястры і да шчакі Алены, нібы хацеў упэўніцца, што гэта не прывід, а сапраўды яны. Ну вось і цудоўна. Цяпер я ўжо не буду баяцца за сваё жыццё, цяпер яно ў надзейных руках, так? Голас яго ўжо быў амаль звычайны, толькі хрыпеў, як у прастужанага. Прыступнасць урача і роднай сястры вярнула яму сілы і веру ў перамогу жыцця над смерцю, а для хворага гэта галоўнае. Алена зразумела яго душэўны ўздым і нават пажартавала: «Так, цяпер адзіны і бязлітасны начальнік над табою — гэта я. Ты трымайся, але
Давай твае ногі, паглядзім раны. Тацяна развязала ручнікі, якімі яго перавязалі жанчыны і якія ўжо прапіталіся крывёй і прысохлі. Калі яна аддзірала іх, Нікалай не стрымаўся і застагнаў, Алена выцерла марлі яго ўспацелы лоб, ласкава усміхнулася. Ты трывай, атаманам будзеш. Яна нахілілася над ранамі і адразу ж выпрасталася. Твар яе збялеў. Нікалай пільна сачыў за ёй. Стаіўшы дыханне, глядзелі на яе Тацяна, Цімох, дзед Лаўрэн і жанчыны, што стаялі воддаль. Яна адчула гэтыя скрыжаваныя на ёй позіркі і зноў нахілілася, дакранулася пальцамі да яго ног. Не, памылкі не магло быць. Гэта ж вельмі проста і знаёма. Не першы раз убачыць яна гэтую сінюю апухласць з газамі пад скурай і адчувае гэты гнойны пах. Падняўшы галаву, яна сустрэлася вачыма з дапытлівым позіркам Нікалая. «Што?» – аднымі губамі спытаў ён. Урач зразумела, што маніць позна, да і не патрэбна, і адказала спакойна і проста, толькі крыху незвычайна расцягнуўшы словы. Гэта газавая гангрэна. На нейкі час усе змоўклі, Нікалай шумна ўздыхнуў, паморшыўся ад прыступу болю і, памаўчаўшы, спытаў: «А што ж можа ратаваць мне жыццё?» Яна адказала механічна, не задумаўшыся, як адказваюць на экзамене на вельмі знаёмае пытанне. «Ампутацыя. Ну дык рабі. Я?» Толькі цяпер да яе свядомасці дайшоў сэнс гэтага страшнага слова. «Ты? А хто ж, акрамя цябе, гэта можа зрабіць? Ты, канешне!» Алена бездапаможна аглянулася вакол і затрымала позірк на Тацяне, нібы просячы ў яе парады. Але Тацяна не зводзіла вачэй з брата, а ён глядзеў на Алену, і яна адчувала на сябе яго дабытлівы і суровы позірк і баялася нават павярнуць галаву, спаткацца з ім. Такую аперацыю яму? Не, у мяне не падымуцца рукі, я не змагу, крычала ўсё ў глыбіні душы. Нікалай зразумеў яе душэўны стан і разлаваўся. Што? Не хапае духу, таварыш галоўны ўрач брыгады, так? Дык навошта ж вы ішлі сюды? Аддаць мяне ў лапы смерці? Не, а я не здаюся без бою. Я жыць хачу. А жыць нельга без галавы, а без ног жыць можна. І змагацца можна, вы чуеце? Рабіце аперацыю. Я загадваю». І гэтае рашучае «я загадваю» схамянула яе. Яна глядзела на яго змучаны твар, трымала яго суровы позірк і адразу адчула, што яго душэўная сіла перадалася ёй, і ў адзін момант яна зноў зрабілася галоўным урачом брыгады, суровым спрактыкаваным хірургам. Не першы раз ёй рабіць аперацыю ў такіх умовах. За 2 гады яна навучылася ўсяму, чаму ў звычайных мірных умовах нельга было б навучыцца і за дзесяцігоддзе. Алена аглянулася навокал, спыніла свой позірк на возе, што стаяў недалёка пад хвояй, і, звярнуўшыся да Тацяны, загадала: «Вы рыхтуйцеся да аперацыі. Хворага на воз». Потым павярнулася да дзеда Лаўрэна: «Распаліце агонь і дастаньце добрую нажоўку». «Пілу?» – не зразумеў стары. «Так, пілу». Дзед падняў руку, каб затуменна пашкрэбці патыліцу, але Алена заўважыла і папярэдзіла гэты рух: «З-пад зямлі дастаньце, а каб была». Голас яе сурова зазвінеў. «Слухаюся», – па-вайсковаму адказаў стары і, адышоўшы сярдзіта, зашыпеў на баб, разагнаў іх усіх у розныя бакі. Аперацыя цягнулася 1,5 гадзіны. Жанчыны адступілі далей ад воза, нерухома стаялі суцэльнай сцяной, хаваючы за сябе малых. Толькі адзін раз яны спалохана адхіснуліся, калі Алена пачала піліць аголеную косць нагі. Божухна,
Да што ж гэта робіцца на белым свеце, прашаптала адна старая. А гаворыць жа, што яна яго жонка, а тая другая сястра. Што ты, мілая, жахніся, будзе жонка такое рабіць. А што ж вы думаеце, бабуля? Па-вашаму, лепей хай памірае чалавек? Вы чулі, што ён гаварыў? Не бойцеся, такі чалавек і без ног будзе жыць, ды яшчэ з такой жонкай. Пэўна ж, мілая, няхай бы мой Міця без ног з'явіўся, я б яго на руках насіла, сказала жанчына, якая трымала грудное дзіця. Господі, але ж якое сэрца трэба мець, каб адпілаваць ногі роднаму чалавеку. Лаўрэн, які стаяў наперадзе бліжэй да воза, павярнуўся і пагразіў бабам кулаком, і яны паслухмяна змоўклі. Скончыўшы аперацыю, Алена сарвала з яго твару хлараформавую маску і, хістаючыся, як п'яная, пайшла на людзей. Жанчыны з павагай расступіліся перад ёй, але яна не бачыла іх. Яна не бачыла нічога і ішла да таго часу, пакуль дарогу ёй не перагарадзіла сасна. Тады яна падняла галаву, абхапіла дрэва рукамі і спаўзла па ім на зямлю, падрапаўшы аб шурпатую кару шчаку і рукі. «Вады, вады дайце, дуры!» – закрычаў на спалоханых баб дзед Лаўрэн. Яна прагна напілася з гралача, потым закрыла твар акрываўленымі рукамі і доўга сядзела нерухома, прытуліўшыся да сасны. Спачатку ў галаве была нейкая гулкая, балючая пустэча і не было ніводнай думкі, а потым яна адчула вялікую зморанасць, фізічную, душэўную, абыякавасць да ўсяго навакольнага і падумала, а вось яна і скончылася, маладосць, і адразу ж успаміны, думкі, даўнія мары закружыліся ў галаве завірухай. Так, была маладосць, вясёлая, шчаслівая. Была радасць першага адзінага кахання, боль разлукі, расчаравання, рэўнасць, пакуты, нечаканае з'яўленне яго, адзіная бурная размова ў памятную навальнічную ноч, новыя пакуты, амаль год. Усё гэта было, і ўсё гэта мела права называцца маладосцю. І было ў апошні час яшчэ адно, самае дарагое – надзея. Але ж яна адганяла яе, злавалася, але надзея не пакідала яе, ласкава глядзела ў вочы і шаптала: «А ты чакай, чакай, ён яшчэ прыйдзе». І каб ён прыйшоў, як у тую ноч, магчыма, што яна ўсё даравала б яму, усё магчыма, але ён больш не прыходзіў. А што цяпер? Што засталося цяпер? Куды ж гэты суровы дзед аднёс яго ногі, падумала яна і адняла ад твару рукі. Каля воза, схіліўшыся над ім, стаяла Таццяна. Алена раптам пазайздросціла ёй, няхай бы і яна была яго сястрой. Тады б усё было так проста і зразумела, і не было б гэтых пакут. Ну, было б шкада яго бязногага. Але адно ён застаўся б для яе любімым братам. А так? Што так? Так ён раптам стане ёй чужым, далёкім, непатрэбным. Яна сціснула далонямі скроні і застагнала ад болю, але праз хвіліну падняла галаву, і ў вачах яе засвяціўся дзіўны агонь. І ў гэты момант яна чамусьці зноў адчула сябе маладой. А чужы? Чаму ж чужы? Чаму далёкі? Спытала яна ў самае сябе. Не, цяпер ён зноў родны, блізкі, цяпер ён мой, толькі мой, цяпер я сама пайду да яго. Як гэта ён сказаў? Нельга жыць без галавы, а без ног жыць можна. Так мы будзем жыць, родны мой.
Брыгада несла цяжкія страты, адступаючы пад націскам у 10 разоў мацнейшага праціўніка. Становішча ускладнялася з кожным днём. Хто-ніхто пачаў ужо гаварыць аб распыленні на паасобныя атрады, групы, каб схавацца ў лясах, а гэта значыла адмовіцца ад арганізаванага супраціўлення акупантам. Штаб злучэння не пайшоў на гэта і, змяніўшы першапачатковы план, даў загад пераправіцца цераз Дняпро і ісці ўглыб вялікіх лясоў, заманьваючы туды карнікаў. Каб палегчыць пераправу, насустрач дняпроўцам быў высланы партызанскі атрад Сівака, які падрыхтаваў усё неабходнае, пабудаваў паром, сцягнуў лодкі. На працягу адной ночы брыгада павінна была знікнуць з-пад носа ў фон Адлера. Але фон Адлер таксама не спаў шапку. Ён разведаў і разгадаў гэты манеўр. Даўшы магчымасць пацягнуцца атрадам брыгады да пераправы, карнікі нечакана нанеслі ўдар па Сіваку, разграмілі яго невялікі атрад і занялі супрацьлеглы бераг. Брыгада была абкружана, прыціснута да ракі, і завязаліся жорсткія баі. Партызаны займалі 2-кіламетровую паласу ўздоўж Дняпра. На шчасце, участак гэта быў вельмі перасечаны, лясісты, што значна палягчала абарону і ускладняла задачу карнікаў. Баі разгараліся з узрастаючым напружаннем. У першыя 2 дні немцы кідаліся ў шалёныя атакі па 5-6 разоў у дзень, але кожны раз ганебна каціліся назад, пакідаючы сотні забітых. Зброя і боепрыпасы забітых, як толькі надыходзіла ноч, пераходзіла да партызан, яе сабіралі смельчакі-пластуны. 3-й дзень фон Адлер абстрэльваў партызан з артылерыі і бамбіў з самалётаў. А пад вечар гітлераўцы праз радыёрупары прапанавалі партызанам здацца і за гэта абяцалі дараваць усім жыццё. Ім адказаў Пятро Барада праз свой рупар. Ён нагаварыў столькі гарачых пажаданняў фон Адлеру і Гітлеру заадно, што фашысты адразу ж спынілі сваю прапаганду і пачалі страляніну, каб заглушыць яго словы. У наступныя дні фон Адлер зноў атакаваў з упартасцю вар'ята, нягледзячы на велізарныя страты ў часцях. Артылерыя і авіацыя няспынна бамбілі бераг, скошваючы дрэвы і кусты. Здавалася, што пасля такога агню на гэтым невялічкім участку берага не павінна застацца жывой душы. Але як толькі эсэсаўцы падымаліся ў атаку і набліжаліся да партызанскіх акопаў, іх сустракаў смяротны лівень куль, мін, гранат і снарадаў. Фон Адлер шалеў ад злосці. І ўрэшце ён спыніў атакі. Надта дорага яны каштавалі яму. Новы план яго заключаўся ў тым, каб працяглай блакадай, штодзённым сістэматычным арт-абстрэлам знясіліць партызан, магчыма, узяць іх голадам. Ён добра ведаў, што адступаючыя партызаны амаль не мелі ніякіх харчовых запасаў. Сапраўды, гэта было так. Таго, што выпадкова захавалася на абозных фурманках, ледзь хапіла на 2 дні. На 4-й дзень блакады лясніцкія прыборныя далі загад забіваць коней і карміць людзей канінай. Але аднаго мяса, часам недаваранага, а часам папсаванага, бо надвор'е было гарачае, ад недобрай якаснай вады многія захварэлі. І гэта дзейнічала на людзей горш за кулі і снарады. Партызаны пачалі прасіцца ісці на прарыў. Але камандзір і камісар брыгады разумелі, што ісці на прарыў, не разведаўшы абставіны сіл ворага без падтрымкі, значыцца весці на верную смерць 1500 чалавек. Ды і штаб злучэння загадваў парадаю трымацца да адыходу атрадаў, якія ішлі на выручку дняпроўцам з 2 бакоў. Яны былі павінны адцягнуць галоўныя сілы карнікаў. Лясніцкі дзень і ноч хадзіў з атрада ў атрад, ад узвода да ўзвода і нястымна гутараў з людзьмі, бадзёрыў іх. Ну нічога, таварыша,
Сталінградцы трымаліся не ў такіх абставінах. Голая палоска ў якіх-небудзь 60 метраў, а ў нас лес і такая шырыня, мы выстаім. Аб нашым становішчы Масква ведае, дапамагае нам. Вось, напрыклад, сённяшняя радыёграма. Трымайцеся, зробім усё неабходнае. І, безумоўна, зробіць. Там словы на вецер не пускаюць. Хадзіў ён па лагеры не адзін, а разам з Карпам Маеўскім і маленькім Віцем, які без Тацяны ні на крок не адыходзіў ад дзеда, адчуваючы ў ім клапатлівага і надзейнага абаронцу. І сапраўды, хлопчыку было нядрэнна з дзедам. Ён не галадаў, як галадалі ўсе іншыя, у тым ліку і дзеці, а іх было чалавек 10 у брыгадзе. У пярэдніх акопах у каго-небудзь з партызан знаходзіліся для яго галета ці плітка шакалада або кавалачак цукру, усё, што здабывалася ўначы з ранцаў забітых эсэсаўцаў. Карп Маеўскі неяк выпадкова ў першы дзень блакады застаўся пры камісару пасыльным, але Лясніцкі зразумеў, што лепшага пасыльнага і памочніка, чым гэты разважлівы і працавіты стары, яму не знайсці, і не адпускаў яго ад сябе. Асабліва падабалася Лясніцкаму, што ў іх цяжкім блакадным жыцці ён на ўсё глядзеў па-гаспадарску, клапаціўся аб кожнай рэчы, якая магла спатрэбіцца ў далейшым. Стары ўмеў разважаць і заўважаць усё тое, чаго ў такім становішчы не заўважалі іншыя. І аднойчы ён сказаў Лясніцкаму: «Раненых, Павел Сцяпанович, трэба перанесці на паляну. Там і снарадаў менш падае, і, галоўнае, камароў менш, а то ад іх ратунку няма». А ў другі раз ён прапанаваў збудаваць некалькі лодак на ўсякі выпадак і сам узначаліў гэтую работу. За дзень былі пабудаваны 2 лодкі і невялічкі плыт. Дзень і ноч ён быў на нагах. Працаваў, хадзіў, клапаціўся, каб камісар і ўнук адпачывалі, былі накормлены хоць канінай і шчаўем і не лезлі дарэмна пад кулі. Ні пры якіх абставінах Карп не губляўся і здаваўся жыццярадасным і бадзёрым. Але Лясніцкі ведаў, што стары Карп Маеўскі няспынна думае аб дзецях, ці жывыя яны. А думка аб магчымай смерці Нікалая, Тацяны і Алены была балючай і для самога камісара. Камандзір і камісар брыгады добра разумелі, што ісці на прарыў, не разведаўшы абставіны сіл ворага без падтрымкі, значыцца весці на верную смерць 1500 чалавек. Да і штаб злучэння загадваў па радыё трымацца да падыходу атрадаў, якія ішлі на выручку дняпроўцам з 2 бакоў і якія павінны былі адцягнуць галоўныя сілы карнікаў. Лясніцкі дзень і ноч хадзіў з атраду ў атрад, ад узвода да ўзвода
і нястомна гутарыў з людзьмі і бадзёрыў іх. Хадзіў ён па лагеры не адзін, а разам з Карпам Маеўскім і маленькім Віцем, які без Тацяны ні на крок не адыходзіў ад дзеда, адчуваючы ў ім клапатлівага і надзейнага абаронцу. І сапраўды, хлопчыку было нядрэнна з імі. Ён не галадаў, як галадалі ўсе іншыя, у тым ліку і дзеці, а іх было чалавек 10 у брыгадзе. У пярэдніх акопах у каго-небудзь з партызан знаходзілася для яго галета, ці плітка шакалада або кавалачак цукру, усё, што здабывалася ўначы з ранцаў забітых эсэсаўцаў. Карп Маеўскі неяк выпадкова ў першы дзень блакады застаўся пры камісару пасыльным. Але Лясніцкі зразумеў, што лепшага пасыльнага і памочніка, чым гэты разважлівы і працавіты стары, яму не знайсці, і не адпусціў яго ад сябе. Асабліва падабалася Лясніцкаму, што і ў цяжкім блакадным жыцці ён на ўсё глядзеў па-гаспадарску, клапаціўся аб кожнай рэчы, якая магла спатрэбіцца ў далейшым. Стары ўмеў заўважаць усё тое, чаго ў такім становішчы не заўважалі іншыя. Вось аднойчы ён сказаў Лясніцкаму: «А раненых, Павел Сцяпанович, трэба перанесці на паляну. Там і снарадаў менш падае, і галоўнае камароў менш, а то ад іх ратунку няма». У другі раз ён прапанаваў збудаваць некалькі лодак на ўсякі выпадак, і сам узначаліў гэтую работу, і за дзень былі пабудаваны 2 лодкі і невялічкі плыт. Дзень і ноч быў ён на нагах, працаваў, хадзіў, клапаціўся, каб камісары ўнук адпачылі, былі накормлены хоць канінай з шчаўем, не лезлі дарэмна пад кулі. Ні пры якіх абставінах ён не губляўся і не здаваўся жыццярадасным, бадзёрым. Але і Лясніцкі ведаў, што стары няспынна думае аб дзецях. Ці жывыя яны? А думка аб магчымай смерці Нікалая, Тацяны і Алены была балючай і для самого камісара. Яны доўга маўчалі аб гэтым. Нарэшце, аднойчы ўначы, ляжачы ў гушчары алешніка каля агню, Карп не вытрымаў і, уздыхнуўшы, сказаў: «Не магу заснуць і не памятаю ўжо, калі спаў. Як заплюшчу вочы, дык адразу і бачу іх. Што з імі? Павел Сцяпанович, а цяжка паранены быў Нікалай». Лясніцкі падняў галаву: «Не ведаю, але думаю, нічога з імі не здарыцца. Становішча іх лепшае, чым наша. А ў мяне душа гарыць», – сказаў стары Карп Маеўскі. З тае начы яны пачалі часта гаварыць аб іх. Стары часцей, чым іншыя, заглядаў у атрад Жаўны. Сам Фёдор Жаўна быў цяжка паранены, і атрадам яго камандаваў Жэнька Лубян. І ён кожны раз маўклівай радасцю сустракаў Карпа. Як роднага сына браў на рукі Віцю, гушкаў яго. Потым яны садзіліся на дно акопа і моўчкі сядзелі. Гаварылі мала і выключна аб надзённых справах. І вось толькі аднойчы, спаткаўшы іх, Жэнька ўзрушана спытаў: «А Люба вярнулася, так?» «Не. Скуль жа ты ўзяў гэта?» – здзівіўся Лясніцкі. «А мне сказалі, што вярнулася». Расчаравана растлумачыў Жэнька, і вочы яго зноў напоўніліся глыбокім смуткам. Люба пайшла ў разведку ў першую блакадную ноч. Правільней, не пайшла, а паплыла, і пасля яе гэтым жа шляхам яшчэ паплылі некалькі чалавек, але ніводзін з іх не вяртаўся назад. І ніхто не ведаў, удалося ім выбрацца з абкружэння, а ці можа іх прыгнанулі глыбокія дняпроўскія віры.
У гэты ж дзень здарылася найвялікшае няшчасце. Снарадам была разбіта радыёстанцыя. Звестка гэтая маланкую абляцела ўвесь лагер. Лясніцкі і прыборны з розных бакоў кінуліся да месца здарэння. Камандзір брыгады ўбачыў папсаваную рацыю забітага радыста і ў роспачы пачаў злосна лаяцца. Ось як, адразу аглушылі і асляпілі. Што ж цяпер рабіць будзем? Лясніцкі спакойна загадаў усім разысціся, і калі яны засталіся адны, сказаў прыборнаму: «Не надта хвалюйцеся, Сяргей». Камандзір абурыўся: «Што ты мяне суцяшаеш? Ад такой страты плакаць хочацца не толькі што, безумоўна, страта цяжкая, а калі мы з табой сапраўды заплачам, у роспач укінемся, што ж з гэтага будзе? Харч для панікёраў, так?» Прыборны, відаць, згадзіўся, бо адразу супакоіўся, толькі махнуў рукой: «А ну цябе, ніякіх панікёраў у нас не будзе і ніколі не было, можаш быць упэўнены. Не думай толькі, што і ў нас сапраўды няма баязліўцаў. Сям'я не без уродаў. Я вось за адным хворым 2 дні назірае. Вельмі дзіўна хварэе чалавек». «Хто?» – спытаў прыборны. «Кулеш», – адказаў Лясніцкі. «Ну вось зноў ты за куляша. Па тваёй падазронасці яго даўно ўжо трэба было расстраляць, а ён цэлую зіму з намі быў. Я не сцвярджаю, што ён здраднік, але баязлівіць пэўна, хварэе ад страху», – адзначыў Лясніцкі. «Сярод нашых людзей адзін нягоднік панікі не зробіць, не тыя людзі, Павел», – адказаў прыборны. Лясніцкі згадзіўся з ім: «Гэта правільна, людзі ў нас цудоўныя, у іх я і веру. Аднак нам з табой зараз, як ніколі, трэба быць пільнымі, а для гэтага нам трэба быць разам». За час блакады Лясніцкі і прыборны сустракаліся толькі тады, калі была неабходнасць што-небудзь абмеркаваць. Звычайна знаходзіліся яны на розных участках абароны, у розных атрадах. Трэба было натхняць людзей, кіраваць абаронай, тым больш, што ў пачатку блакады былі цяжка паранены 2 старыя камандзіры атрадаў – Жаўна і Плюшчай. Але ўрэшце прыборнаму надакучыла гэта. Без Лясніцкага, разважлівага, настойлівага, ён адчуваў сябе неяк ніякавата, не на месцы і не ў поўным сэнсе камандзірам. Камісар быў неабходны яму, як паветра і вада. Рэшту дня яны правялі разам. Пабылі ў атрадах, аглядзелі пазіцыі, праверылі раненых і хворых, падлічылі боепрыпасы. І наогул грунтоўна ўзважылі свае сілы. Калі сцямнела, прыйшлі на бераг і селі ў галлё паваленай снарадам сасны. Зверху накінулі трафейную плашч-палатку. Пасля доўгай спякоты ўвечары прашумела навальніца, а потым неба зацягнула хмарамі і пайшоў дробны і цёплы майскі дождж. Ён ласкава барабаніў па парусіне, шамацеў па паверхні ракі. Паветра было насычана духмяным водарам смалы, пахам сухога лісця, паваленых выбухамі дрэў і рачной твані. «Адзінае месца, дзе, здаецца, не пахне крывёю», – сказаў прыборны. Лясніцкі не адказаў. Навокал было вельмі спакойна. Толькі за спіною хляскалі рэдкія стрэлы, ды раз-пораз згушчаную дажджом цемру ночы рвалі нямецкія ракеты. Дзесьці забрахаў сабака, і нюба адказ на гэты гук роўніць ракі лізнуў кінжал пражэктара і некалькі хвілін асцярожна мацаў партызанскі бераг. Потым, калі ён патух, з другога боку даляцела п'яная песня. «Балююць, сволачы, здорава яны сціснулі нас», – зноў сказаў прыборны. «Так, і, відаць, нам трэба вырывацца ўласнымі сіламі». Прыборны ўздыхнуў.
200 чалавек раненых, столькі ж хворых, па 20 патронаў, па 2 гранаты на здаровага байца, паўсотні снарадаў на ўсю брыгаду. Але і дапамогі чакаць рызыкоўна, сказаў Лясніцкі, становішча наша не паляпшаецца. Калі яны пачнуць атакаваць нас з такім націскам, як у першыя дні, мы не вытрымаем, будзем глядзець праўдзе ў вочы. Трэба прарывацца. А куды? Дзе ў іх слабае месца, разважаў слых прыборны. Ніколі яшчэ не былі такімі сляпымі. Ні в адзін разведчык не вяртаецца, няўжо ўсе загінулі. А ведаеш, усё ж можа быць. Гэты хітры д'ябал мог на 10 кіламетраў уніз варту паставіць на берагах. Так, недаацанілі мы яго. Але душа з яго прэч, нас ён не зможа перахітрыць. І тут Лясніцкі нервова зламаў тоўстую галіну, якая трэснула гучней за пісталетны стрэл. Не нарадзіўся яшчэ той немец, якога рускі чалавек не адолеў перахітрыць. А што, у цябе ёсць план? Будзе. Павінен быць, будзем думаць, паклічам камандзіраў, камісараў брыгады, параімся з імі, што-небудзь прыдумаем, абавязкова прыдумаем. Махорачка яшчэ ёсць у цябе? Дай. Лясніцкі доўга думаў, глытаючы дым гнілой махоркі. Цяжкі камень давіў яму на сэрца, балюча было за сяброў, якія загінулі, пакутаюць ад ран, за аперацыю. І гэта вымушала думаць больш напружана, аналізаваць кожную дэталь будучага плана. «Даведацца б, дзе затрымаўся Крушына», – сказаў Лясніцкі. Прыборны ў адказ вылаяўся. Халера яго ведае, хоць бы людзей прыслаў для сувязі. Таго і глядзі, блакаду прарве, а сувязнога ўсё-такі не прышле. Усё сам хоча зрабіць. План з'явіўся адразу сярод ночы, пасля таго, як вярнуўся першы разведчык. Прыборны ўжо драмаў, бачыў нейкі цяжкі сон, калі перад імі, нібы з-пад зямлі, раптоўна вырас Пятро Майбарада. Разбуджаны камандзір брыгады не верыў сваім вачам, далі Бог. Гэты хлопец у сарочцы нарадзіўся. Ну, сядай, Пятро, сядай, ды хутчэй расказвай. Лясніцкі ажно цёр ад нецярпення рукі. Што там? Сёння гэтай шыпучай гады перакінулі з таго берага на гэты батальён галаварэзаў. А з гэтага берага на той батарэю паставілі на паляне насупраць нас. Заўтра трэба чакаць гасцінцаў. Пятро Майбарада расказваў спакойна і каротка. Яму здавалася, што нічога каштоўнага ў гэты раз яму разведаць не ўдалося, і таму незадаволены сабой ён быў вельмі сур'ёзны і сумны. Пяхоты у іх там амаль не засталося, за сінім берагам жывой душы няма. Я ўвесь вечар там хадзіў. А высадзіцца там можна? Ледзь не ў адзін голас спыталі Лясніцкі і прыборны. Калі даплыць на чым-небудзь, гэта ж супроць цячэння, дык хоць зараз, а што? Нічога, пакуль што нічога. Але ж ты ляж і гадзінку паспі, аддыхні, а мы паходзім, падумаем, ласкава сказаў Лясніцкі. Яны моўчкі накіраваліся да ракі. «Відаць, мы думаем з табой аб адным», – сказаў прыборны Лясніцкаму, калі яны спыніліся каля самай вады. «Паслаць групу пад яго камандай на той бераг, так? Яна войдзе ў тыл, нападзе на батарэю. Не робіць шуму», – сказаў Лясніцкі, і пачне дэманстратыўную атаку. «Калі?» – спытаў прыборны. «Заўтра ўвечары. Адлер, безумоўна, ведае, адкуль ідзе Крушына. Я ўпэўнены, што гэта ён затрымаў яго, і раптам з'яўленне новых партызанскіх сіл там, дзе ён не чакаў іх, гэта парушыць яго планы. Ён вымушаны будзе здымаць уначы часці з гэтага берага і кідаць на той. І вось у гэты момант мы зробім скачок назад у Баршчоўскі лес. А чаму Баршчоўскі? Ісці дык ісці, а там нас зноў абкружаць.
Далёка ісці мы не зможам, не хопіць сіл, а ў баршчоўскім лесе няхай абкружаюць, там справа іншая. Там яму прыйдзецца расцягнуць свой фронт на дзесяткі кіламетраў, а мы будзем як дома, зможам манеўраваць. Акрамя таго, ў лесе хаваюцца баршчоўцы з жывёлай і хлебам, і яны падтрымаюць прадуктамі, а там і крушына падыдзе. Згодзін? Спытаў Лясніцкі. Згодзін-то згодзін, але раптам Адлер пачне наступленне раніцой. Не падабаецца мне гэтая перагрупіроўка. Туды батарэю, сюды пяхоту, адказаў Сергей Прыборны. Ну, у такім выпадку атрад мой барады зноў-такі будзе дарэчы. Мы дадзім ім сігнал, і яны пачнуць атаку ў час адлераўскага наступлення і сарвуць яго. Так што давай хутчэй падумаем, каго паслаць. Наш флот чалавек 20 падыме? Эх, і ночка сёння цудоўная, другую такую не дачакаемся. Паслухай, як дождж шуміць. І цемра хоць вока выкалі. У гэты ж дзень, за якіх кіламетры за 2 на поўдзень ад таго месца, дзе сядзелі Лясніцкі і Прыборны, у прыбярэжным зарасніку поўз чалавек у форме нямецкага салдата. І ён схаваў каля самага берага камплект афіцэрскай вопраткі і папоўз назад. Праз колькі хвілін ён шпарка ішоў па торнай дарозе на поўнач. Яго спынялі вартавыя, ён адразу паведамляў ім пароль, а падышоўшы бліжэй, лаяўся і гаварыў чыста па-нямецку, а потым, закурыўшы з вартавым, ішоў далей. Ён хутка абмінуў тое месца, дзе былі абкружаны партызаны, і пачаў набліжацца да Дняпра з другога боку. Але тут ён сышоў з дарогі і зноў вельмі асцярожна папоўз праз кусты. Ён раз-пораз спыняўся, прыслухоўваўся, часта і гучна стукала сэрца, ажно кроў калюча штурхала ў скроні. І чалавек злаваўся на ўласнае сэрца. Ніколі яшчэ яно не перашкаджала яму так, як у гэты раз. Але ён баяўся не за сябе, не. Страху ў яго не было. З вельмі вялікімі намаганнямі яму ўдалося прабрацца да ракі. Тут ён асцярожна распрануўся, накруціў вопратку на цяжкі тэлефонны апарат і зайшоў у ваду па грудзі, апусціў яе на дно ракі, а сам ціха паплыў. І тады сэрца яго перастала біцца так спалохана. На сярэдзіне шырокай ракі, над шматметровай глыбінёй, над чорнымі вірамі, ён адчуваў сябе, як у родным доме, плывучы адпачываў і думаў спакойна і разважліва. Як магчыма і кожны спрактыкаваны разведчык, ён пачаў успамінаць і дэталёва аналізаваць зробленае, ці няма часам памылкі. Успамінаў усё, кожнага чалавека, кожную размову. Генерал сустрэў гэтага чалавека з усмешкай. Ну што, зноў не ўдалося вам адпачыць? Не шанцуе. Правільней кажучы, шанцуе, паправіў чалавек. Так, шанцуе, згадзіўся генерал, аднак да справы. Ёсць вельмі адказнае і не хаваю складанае заданне. Гітлераўцы пачалі вялікую карную экспедыцыю супраць прыдняпроўскіх партызан.
і неабходна пранікнуць у штаб камандуючага экспедыцыі, дапамагчы партызанам разграміць карнікаў. Вось такая агульная задача. Генерал змоўк, і тады чалавек хутка спытаў: «А дэталі? Якія дэталі?» «Спяшайцеся, малады чалавек», — адказаў генерал. «Вось у нашай справе гэта дрэнна, памятайце, не думайце, што мы вас выкінем і ўсё, што-нішто падрыхтавана. Першае. Дзён 7 назад мінскія партызаны злавілі ў межах горада п'янага афіцэра. Фашыст аказаўся кінааператарам, агентам Геббельса, камандыраваны ў стаўку вярхоўнага камісара, але пабыць там не ўправіўся, у камендатуры таксама не адмеціўся, скарыстаем яго». Генерал пакорпаўся ў шуфлядзе, дастаў дакументы. Вось яго дакументы, ужо з усімі патрэбнымі адзнакамі, а вось папера, у якой значыцца, што аддзел інфармацыі стаўкі камандыруе кінааператара Адольфа Рэхнера ў штаб камандуючага карнай экспедыцыі генерал-маёра фон Адлера. Будзеце здымаць. Да ночы пазаймаецеся з вопытным кінааператарам, і ён раскажа вам будову апарата. «Я ведаю», — адказаў чалавек, «і не пашкодзіць паўтарыць, тым больш, што ваш апарат будзе мець трохі іншую будову». Ён зразумеў, а генерал зноў усміхнуўся, але галоўнае — гэта разведка. І толькі разведка. Сувязь з брыгадай Крушыны, з брыгадай Прыборнага, з вашымі старымі знаёмымі, праз іх з намі. Другіх явак няма, і ў гэтым складанасць. Потым з другімі людзьмі гэты чалавек высветліў усе падрабязнасці. Размоў з імі ён дакладна не памятаў, бо яны былі доўгімі і па-сяброўску простымі, але сутнасць іх і змест ён памятаў добра, і спачатку ўсё шло так, як было распрацавана ім разам з генералам і яго памочнікамі. Так усё ішло па парадку, да таго часу, пакуль ён не выканаў першую частку аперацыі, не пранік у нямецкі штаб. Але тут увесь план быў паламаны. І ён даведаўся, што адна з брыгад, з якімі ён павінен быў устанавіць сувязь, а іменно брыгада Прыборнага, абкружана карнікамі. У разведчыка дрогнула сэрца. Гэтая брыгада была яго роднай сям'ёй, і ў адным з атрадаў яе была яго жонка. Ратаваць брыгаду, вось што стала галоўнай яго задачай. Але вось тут не нарабіць бы памылак, бо занадта ўжо ён завіхаецца. Для разведчыка гэта страшнейшая небяспека. Андрэй Буйскі павярнуўся на спіну і, павольна падграбаючы пад сябе ваду, пачаў думаць аб дэталях гэтай новай сваёй задачы. Гэтая задача не была прадугледжана раней. Складаная была гэта задача. А ці жывыя яны там? Настя, Павел Сцяпанович, Петька. Толькі б яны былі жывыя. Так думаў ён. Не скончылі яшчэ Лясніцкі і Прыборна падбіраць людзей у групу Майбарады, як пасыльны з атрада Лубяна папрасіў іх тэрмінова прыйсці на бераг. «Нехта прыплыў», — сказаў ён, — «пад вывернутай сасной чакае». Не дайшоўшы да берага, Лясніцкі тварам у траў сустрэўся з гэтым чалавекам. «Павел Сцяпанович», — усклікнуў той. «Андрэй?» Яны моцна абняліся, мокрае цела Андрэя Буйскага пахла ракой. Падбег Прыборны. «Андрэй, ты? Сню я ці што? Скуль ты зваліўся?
Ды дайте мне, камісар, абняць яго. Адже які прагны чалавек. Дайте, таварышы, апрануць што-небудзь, сказаў Андрэй Буйскі, застываю. Прыборны скінуў свой шынель і накінуў на Андрэя. На, хутчэй расказвай, скуль, як, хто паслаў цябе да нас? Андрэй аглянуўся і пачаў свой разгавор. Не скончылі яшчэ лясніцкія прыборны падбіраць людзей у групу Пятра Майбарады, як пасыльны з атрада Лубяна папрасіў іх тэрмінова прыйсці на бераг. Нехта прыплыў, сказаў ён, пад вывернутай сасной чакае. Не дайшоўшы да берага, Лясніцкі тварам у твар сустрэўся з гэтым чалавекам. «Павел Степанович!» — усклікнуў той. «Андрэй!» Яны моцна абняліся. Мокрае цела Андрэя Буйскага пахла ракой. Падбег прыборны. «Гэта ты, Андрэй, Андруша! Снюеце што, скуль ты зваліўся? Ды дай ты мне, камісар, абняць яго, адже які прагны чалавек!» «Дайце, таварышы, апрануць што-небудзь», — сказаў Андрэй, — «застываю». Прыборны скінуў свой шынель і накінуў на Андрэя. На, хутчэй расказвай, скуль, як, хто паслаў цябе да нас?» Андрэй аглянуўся і спытаў: «Лішняга нікога няма?» Няма, месца надзейнае, ты смела гавары», — адказаў прыборны. Яны селі на мокрай галіны. «Вось пачакайце, усё раскажу. Скажыце толькі», — ён зрабіў кароткую паўзу, нібы задыхнуўся і сціснуў руку камандзіру. «А як Настя? Як яна? Жывая?» «Жывая, Андруша, жывая. Мы яе сцераглі, як зяніцу вока. А як бы паклікаць яе сюды? Евген Сергеевич, схадзі да раненых. Там Настя з дзецьмі, прывядзі яе сюды. Скажы, што я клічу», — сказаў Лясніцкі. Женька моўчкі падняўся і нырнуў у цемру. Па кроках было чутно, што ён пабег. За ракою зляцелі ў вышыню ракеты, рассыпаліся, але святло іх не дасягнула гэтага берага. Калі ракеты патухлі, нізка над вадой павіслі каляровыя ніткі трасіруючых куль. Дакаціўся глухі ляскат кулямёта. «Палохаюць», — сказаў Лясніцкі.
Баяцца, каб вы раптам не зніклі сярод ночы, адказаў Андрэй. Фон Адлер трымаецца за вас, як чорт за душу. Разгром вас, яго слава, яго поспех, новы крыж і, магчыма, урэшце павышэнне ў званні. Ён сам увесь час тут знаходзіцца, нікуды не адлучаецца ні на гадзіну. Камандны пункт яго ў багунах у школе. Ён упэўнены, што вас тут не менш 5000. Першыя дні атак каштавалі яму 800 чалавек толькі забітымі, аднак па парадку. І Андрэй шэптам пачаў расказваць усё, што яны павінны былі ведаць. Вось я ўжо 3 дні здымаю фон Адлера. Між іншым, генерал вялікі аматар здымак, вельмі жадае трапіць на экран. Гэта палягчае маю задачу, і я рад, сябры, што звязаўся з вамі першымі. Цудоўна. Давайце мне Маскву. Прыборны і Лясніцкі адначасова ўздыхнулі. У нас рацыя разбіта. Няўдача за няўдачай. Андрэй задумаўся і потым ціха сказаў: ну што ж, я і гэта меў на ўвазе, будзем думаць самі і самі вырашаць. Ну, цяпер мы вырашым хутка, весела ўсклікнуў прыборны. Цішэй, ты гатоў закрычаць, нястрымная твая душа, сказаў Лясніцкі. Так, трэба быць вельмі асцярожнымі, таварышы, сказаў Андрэй Буйскі. Іх разведка таксама не спіць. Аднак бліжэй да справы. Аб вашым становішчы. Брыгада Крушыны, якая ішла да вас на выручку, затрымана пры пераходзе праз чыгунку і вядзе там цяжкія баі. Узрадаваны поспехам, фон Адлер назначыў на паслязаўтра канчатковае наступленне. Як вы думаеце, вытрымаеце? Ну, калі ён думае наступаць толькі паслязаўтра, нам не давядзецца вытрымліваць, наступленне не будзе. Наступленне пачнем мы. І Лясніцкі расказаў разведчыку о плане, які яны толькі што выпрацавалі. Ну што ж, план добры, ухваліў Буйскі, уважліва выслухаўшы. Я ўпэўнены, што вы паспяхова выканаеце яго. Але я плыў да вас, каб прапанаваць другі план, свой, здаецца мне, больш смелы. Я хацеў узгадніць яго з Масквой, спытаць дазвол. Ну, а калі гэта немагчыма, давайце абмяркуем самі. Справа вось у чым. Заўтра ўвечары, ці правільней, сёння ўжо ў 22:00 генерал фон Адлер склікае нараду старшых афіцэраў. Гаворыць, гэта яго непарушнае правіла, перад кожнай сур'ёзнай аперацыяй нарада і ў канцы яе сямейная вячэра. І вядома, я буду здымаць гэты баль. І я здыму іх, сказаў Андрэй Буйскі. Прыборны ад вялікай усхваляванасці часта і гучна дыхаў, а Лясніцкі, наадварот, стаіў дыханне і моўчкі чакаў. А Андрэй працягваў гаварыць. Мая роля добрая яшчэ і тым, што ў апараце змешчана міна вялікай разбуральнай сілы, ва ўсякім разе дастатковай для таго, каб падняць іх у паветра. Разумееце? Чакай, Андрэй, а сам ты як выберешся? Спытаў Лясніцкі. Сапраўды, падтрымаў прыборны. Ну, сябе, канешне, я ўзрываць не думаю, адказаў Андрэй. Уцячы мне будзе не цяжка. Шляхі для адступлення я ўжо разведаў. За мяне вы не турбуйцеся, абмяркуем галоўнае. Калі дыверсія ўдасца, будзем спадзявацца на лепшае. Карнікі пазбавяцца галавы, часці застануцца без старшых афіцэраў. І ў выніку паніка, дэмаралізацыя. І ў гэты момант павінны ўдарыць мы, перапыніў Андрэй Лясніцкі. Ясна, ясна, Андрэй, як сярод белага дня. Ударам і так ударам, што іскры з вачэй пасыплюцца. Так і біце проста на багуны. Пачынайце, як толькі пачуеце выбух. Ды ўбачыце яго вы зможаце, гэта надзейней. Са школы бачны сосны каля ручая. Зробім, усё зробім, Андрэй. Было б толькі ў цябе ўсё добра, адказаў Лясніцкі. Я ўпэўнены, але на вайне ўсяляк бывае. Чакайце не пазней, як да гадзіны ночы. Будзе ціха, давайце сігнал Пятру і выканайце свой план. Але ўсё адно прарывайцеся на багуны. Можа, тут і не самае слабейшае месца, але яго я добра разведаў. І Андрэй падрабязна расказаў аб размяшчэнні артылерыі, кулямётаў на гэтым напрамку і пры святле ліхтарыка начарціў схему. Гэта заняло многа часу, ён, скончыўшы, схамянуўся. Ну, аднак, мне пара. Дзе ж гэта Насця? Так доўга яе няма. Яны прыслухаліся. Шумеў дождж, і праз гэты шум з глыбіні лесу даляталі заглушаныя галасы і стогны раненых,
крокі. Потым злева над ракою, дзе абарону займалі жаўноўцы, нехта нечакана зацягнуў вясёлую песенку, але эсэсаўцы адразу ж адказалі дружнай кулямётнай страляніны. Прыборна засмяяўся. Вось чэрці гэтай жаўноўцы, хвіліны супакою фрысам не даюць. І вось нарэшце пачуліся крокі і голас Насці. «Усё адно, я не паеду, дарэмна ён турбуецца». Андрэй падхапіўся, сэрца яго моцна закалацілася. Праз некаторы час Насця спынілася перад ім, але ў цемры яго не пазнаючы сказала: «Ну, таварыш камісар, я прыйшла, але я ведаю, навошта вы паклікалі, і гавару адразу, што...» Але Андрэй не даў ёй скончыць. «Насця», – ледзь чутна прашаптаў ён. Яна рванулася наперад, пазнала голас мужа і спалохана адхіснулася, відаць, не паверыўшы сваім вачам. Толькі калі ён паклікаў яе ў другі раз, яна схапіла рукамі яго галаву і наблізіла яго твар да свайго. «Андрэйка, ты гэта?» Ён моўчкі абняў яе і прыцягнуў да сябе. Лясніцкі штурхануў локцем прыборнага, яны ўсталі і непрыкметна адышлі ў бок. «Дай жа мне паглядзець на цябе», – казала Насця. «Господі, якая цемра, нічога не бачна. Які ты, не думала ўжо спаткаць цябе? Ну што ты, Насценька, мілая, калі гэта ты згубіла веру?» «Ой, не магу, Андрэй, не магу». Яна прытуліла твар яго да грудзей і заплакала. Сэрца згарэла. Колькі людзей навокал памірае. Ён не ведаў, якімі словамі суцешыць яе, і моўчкі гладзіў мяккія мокрыя валасы. «Але цяпер я не баюся, родны мой». І яна перастала плакаць, падняла галаву і заглянула яму ў твар. «Божа, якое шчасце прыходзіць раптоўна. Ну вось цяпер я нічога не баюся, нічога. Цяпер мы ўвесь час будзем разам з табой, мы ні на крок не адыдземся адзін ад аднаго. Праўда, Андрейка?» Ён уздыхнуў і моцна сціснуў яе плечы. «Што, няўжо ты ўходзіш?» – амаль крыкнула яна ў роспачы ад нечаканасці. «Так, мне трэба ісці, я пайду, дакладней паплыву. Але заўтра ў такі ж час, а можа і раней, мы зноў сустрэнемся, і ўжо тады я буду з табой, пакуль не народзіцца ён, наш маленькі. А потым, потым я яшчэ выканаю некалькі заданняў, а потым... А што будзе потым? Потым будзе канец вайне, Насця, будзе перамога, чуеш? І як прыгожа мы будзем жыць з табой, ты ўяўляеш?» Ён не ведаў, для чаго ён усё гэта гаварыў. Проста хацелася яму суцешыць яе, прылашчыць, супакоіць. «Куды ж ты ідзеш зараз?» – супакоіўшыся, спытала яна. «Заўтра ты будзеш усё ведаць. Заўтра, Насця. Але зараз мне пара. Бывай, бывай, любая моя, бывай». Ён падняўся, падняў яе, прытуліў да сябе і, не стрымаўшыся, гучна прашаптаў: «Я іду здымаць фон Адлера». У тую ж ноч пад раніцу прыплылі на лодцы са старым рыбаком дзедам Лаўрэнам Цімох Бураў і Алена Рыгораўна.
Прыборны ад вялікай радасці моцна расцалаваў іх. Вось жа праўду кажуць, не бывае гора без радасці. Ай да ночка, цёмная, дажджлівая, шчырая дзякуй табе, ўзрушана гаварыў ён. Ну, расказвай, што з Нікалаем? Жыў, адчуняе, Алена ўздыхнула. Але без ног. Ампутыравала я ногі яму. Абедзве? Недарэчна спытаў Лясніцкі. Яна не адказала, і хвіліну цягнулася няёмкая цішыня. Ну што, вы сціхлі, як па нябожчыку, нарэшце сказала яна. Жыць нельга без галавы, а без ног жыць можна, і будзе жыць Нікалай, сказала Таццяна. Вось яна там з ім засталася, Люба нас знайшла і аб усім расказала. Вось мы і паехалі. Ну, а у вас як тут, цяжка? Раненых многа, так? Так. Раненых многа, і цяжка было, вельмі цяжка, але зараз нічога. І сёння мы пераможцы, таямніча прашаптаў прыборны. Але дзед Лаўрэн недаверліва і дакорліва пакачаў галавой. Мацей Кулеш праклінаў свой лёс. Нідзе яму не ўдавалася схавацца ад смерці. Яму здавалася, яна хадзіла за ім па пятах, знаходзіла ўсюды. Пасля смерці Койфера і знікнення Візанера яму здалося, што нарэшце смерць адстала, і ён, стаіўшыся, чакаў і надзвычай доўга ачуньваў ад лёгкай раны, якую ён атрымаў, калі вёў немцаў на ласіны. А зімой перамаглі партызаны. Яны ўзялі цэлы раён, у тым ліку і Арэхаўку. Партызанскае камандаванне верыла яму, Мацею Куляшу, і ён жа зрабіў ім паслугу. Кулеш стаў сваім чалавекам у партызан. Праўда, атрымаў сябе ён вельмі сціпла, непрыкметна, як звычайны селянін. Свае прыязныя пачуцці да партызан выказваў толькі надзейным людзям. Добра ён жыў гэтыя зімовыя месяцы. Упершыню за вайну ў яго былі дні, калі ён не думаў аб смерці, і яна жудасным прывідам не вісела над ім. Цяпер яму хацелася пражыць так і да канца. О, Мацей Кулеш быў не дурань. Ён ужо бачыў, якім будзе гэты канец. Сталінград і поспехі партызан адкрылі і яму вочы, і тады яго апанаваў яшчэ большы страх за сваё жыццё. Куды схавацца? Дзе перачакаць усё гэта? З жудасцю думаў ён. Калі вясной партызаны адступілі ад Арэхаўкі, ён, прыкінуўшыся хворым, застаўся ў вёсцы. Стаіўся, адрасціў бараду, ва ўсім дагаджаў жонцы, старанна працаваў у гаспадарцы і дапамагаў салдаткам. Але раптам аднойчы ўвечары, калі ён вяртаўся з поля, яго спаткаў незнаёмы чалавек з сінім тварам і загадаў з'явіцца ў камендатуру. Валасы сталі тарчка на галаве ў Куляша. Смерць зноў глянула яму ў вочы, і ў гэты час ужо дзейнічала карная экспедыцыя, навокал гарэлі вёскі. Людзі ўцякалі ў лясы, і Кулеш не пайшоў у камендатуру.
Некалькі дзён ён адзін, як галодны воўк, блукаў па лесе, і выпадкова яго сустрэлі знаёмыя партызаны, прапанавалі ісці з імі, і ў яго не хапіла мужнасці адмовіцца. Разам з імі ён трапіў у абкружэнне. Нідзе і ніколі яшчэ Мацей Кулеш не глядзеў так блізка ў твар смерці, як тут. Яна вісела над ім штохвілінна. Ён кідаўся ва ўсе бакі, як ледзь не выў ад жаху. О, ён усё зрабіў бы, каб ратаваць сваё жыццё, але як ратаваць яго тут? Як? Перабегчы да немцаў, але што сказаць ім, каб апраўдаць сваю сувязь з партызанамі? Трэба прынесці ім карысныя звесткі. Так, трэба адшукаць, падслухаць такія звесткі і прадаць іх за права існаваць на зямлі. Бо ўсё адно тут, у блакадзе, смерць і выйсця з гэтай пасткі няма. А там можна будзе паехаць з немцамі, уцячы і схавацца. Мацей Кулеш пачаў хітрыць зноў. Калі пачалі захворваць, ён захварэў. Адзін з першых і цяжэй за ўсіх. Стагнаў, поўзаў, курчыўся ад болю, а яму верылі, клапатліва лячылі, хавалі ад куль і нават ад камароў. Ён напружана прыслухоўваўся і прыглядаўся да ўсяго, каб не прапусціць зручнага моманту выявіць важныя звесткі. Пачуўшы, што Женька Лубян тэрмінова сярод ночы кліча да камісара брыгады Насцю, Мацей Кулеш папоўз следам за імі і падслухаў размову Насці з мужам. У яго ж ад млоснасці нават закружылася галава, калі ён пачуў шэпт Андрэя: «Я іду здымаць фон Адлера». О, Кулеш ведаў, што за птушка гэты муж Насці. Ён чуў аб ім яшчэ зімой і бачыў, з якой пашанай праводзілі яго ў Маскву. Добра ведаў ён, хто такі і Адлер. Лёгкі ўздых упершыню за паўмесяца вырваўся з яго грудзей. Ну вось, нарэшце ён зрабіў першы крок да ратунку. За такія звесткі, безумоўна, яму даруюць усё і нават могуць дапамагчы выехаць куды-небудзь і нават схавацца. Толькі як жа выбрацца адсюль, як перадаць усё гэта? Ён кінуўся да ракі і доўга глядзеў на цёплую плынь, і ўсё адно яму здавалася, ён бачыў смерць. Чорныя бяздонныя віры глядзелі на яго, і ён адскочыў ад вады. Не, які ён плывец, а тут такія віры, такая плынь. Да світання нябачнай гадзюкай поўзан ён па лагеры і ў розных месцах падпаўзаў да пярэдніх акопаў, але ўсюды яго сустракаў суровы вокліч партызан. «Стой, хто ідзе?» Ён поўз у кусты, каб вартавыя не ўбачылі, не пазналі яго. Не спяць, усю ноч не спяць. На кожным кроку вартавы, муха не праляціць. І Мацей Кулеш ледзь не выў ад роспачы і страху. І цяпер, калі была магчымасць ратавацца, думка аб смерці была яшчэ больш жудаснай. За гэтую ноч у яго нават пасівелі скроні. На світанні ён убачыў на беразе невялічкую рыбацкую лодку. Яна не была прыкута, ляжала ў кустах, перавёрнутую ўверх дном, і нават вартавога не было блізка каля яе. Яго пачало калаціць, чаму ён уначы не знайшоў гэтай лодкі. Чаму ён не знайшоў, як яна з'явілася тут? Нейкі час ён хадзіў па беразе і думаў.
Як жа з'явілася тут гэтая лодка? Пасля ён даведаўся, што на ёй прыплыла ўрач Алена Рыгораўна. Сама прыплыла ў гэтае пекла? Кулеш нават на момант разгубіўся, не разумеючы, што прымусіла яе з'явіцца туды, дзе ўсіх чакае смерць. Дурні, варыяты, хай лезуць хоць чорту ў зубы, а я хачу жыць, зразумелі, жыць. І мне трэба гэтая лодачка. Ён залез у галлё паваленых дрэў і ўвесь дзень не зводзіў вачэй з лодкі. Яго калаціла ад напружання, як у ліхаманцы, і дзень цягнуўся бясконца. Мацей Кулеш думаў, толькі ніхто не забраў бы яе, не адцягнуў, толькі б не забраў. Увесь дзень шаптаў ён адны і тыя ж словы. Яго не цікавіла, што рабілася ў лагеры, ён нават на выбухе снарадаў перастаў звяртаць увагу і толькі задавальненнем адзначыў, што пад вечар усё радзей і радзей з'яўляюцца людзі на беразе і менш стала вартавых. Дзякуй Богу, шаптаў Мацей Кулеш. Усе б яны адышлі адсюль. І вось нарэшце сцямнела. Ён выпаўз са сваёй бярлогі і доўга-доўга поўз да лодкі, спыняючыся праз кожны крок і прыслухоўваючыся. Было ціха. Вось ён дакрануўся дрыжачымі рукамі да зацвілага слізкага дна лодкі. Зноў было ціха. Ён перавярнуў яе, пасунуў перад сабой да ракі. Дзесьці заляскалі стрэлы, але гэта нічога, думаў ён. Хай цяпер страляюць больш, гучней. І вось лодка нарэшце загойдалася на вадзе. Ён адпіхнуўся, ускочыў яе. Плынь падхапіла і панесла лодку ад берага. Было ціха. Мацей Кулеш заціснуў далонямі рот, каб не закрычаць ад жывёльнай радасці, а потым, захлынаючыся, зашаптаў: Вось ён, Мацей Кулеш, свісціце цяпер яму, згіньце цяпер вы там усе, а я яшчэ пажыву. Колькі разоў прымала Алена роды. І кожнай жанчыне, калі той было вельмі цяжка, яна ласкава гаварыла: А ты крычы, мілая, крычы, ад гэтага лягчэй будзе. І кожны раз у гэтыя хвіліны сэрца яе напаўнялася ўрачыстасцю і гордасцю за маці і нованароджанага. Яна не шкадавала жанчын за іх пакуты. Гэта былі пакуты для будучага шчасця, і часта яна проста зайздросціла ім. Але вось першы раз у жыцці яна вымушана гаварыць збялелай ад родавых схватак жанчыне: «Маўчы, Насценька, трывай, мілая, трывай». І, магчыма, ад гэтага ў самае яе балюча сціскалася сэрца, і яна думала, як гэта ўсё недарэчна. Дзе гэта якой акушэрцы ці ўрачу даводзілася прымаць роды на хаду, а вось, мабыць, давядзецца, толькі рушым і можа пачацца. І Насця, нібы адгадаўшы Аленіны думкі, прашаптала, як жа гэта не ў час усё.
Яна ляжала на самаробных насілках, і цела яе, пакрытае вільготнай прасцінёй, курчылася ад болю. Яна кусала край прасціні, затыкала ёю рот, каб не закрычаць. Шчыльна абкружыўшы насілкі, стаялі жанчыны. А навокал па ўсяму хвойніку, у ямах ад снарадаў і бомбаў, у галі паваленых дрэў і так пад соснамі ляжалі, сядзелі і стаялі партызаны. Уся брыгада была сцягнута сюды, у гэтае месца. Хворыя ці раненыя, якія не маглі ісці самі, ляжалі на самаробных насілках. Трохі наперадзе ў акопах на акраі хвойніка размяшчаўся ударны атрад, сабраны з найлепшых і дужэйшых байцоў усіх атрадаў, не меўшых, акрамя зброі, больш ніякага грузу. Гэтыя 300 чалавек пад камандаю камандзіра і камісара брыгады павінны былі ажыццявіць прарыў. Густы вільготны вецер гойдаў верхавіны дрэў, абмытых дажджом, стагналі пакалечаныя сосны, над лесам імкліва лецелі хмары. Вецер сярдзіта гнаў іх на ўсход. І часам, не разлічыўшы свой прухкі удар, ён разрываў полах хмар, і тады праз рухомыя прасветы з гасаючымі іскрамі падалі на зямлю зоркі. Цемра ўсё больш і больш згушчалася, халаднела, людзі ў мокрай вопратцы дрыжэлі ад холаду, ціснуліся адзін да аднаго, раненыя, стрымліваючы стогны, кусалі нават рукавы. Рэдкая страляніна час ад часу ўспыхвала каля Дняпра, і гэтыя заслонныя групы трывожылі карнікаў, адцягвалі іх увагу. Але на стрэлы ніхто не звяртаў увагі, усе моўчкі глядзелі ўверх на вяршыні старых сосен, што ўзвышаліся над усім хвойнікам. Там сядзелі назіральнікі. Людзі напружана чакалі. Вялікі класны пакой быў заліты яркім святлом электралямп. Ток давала дынама-машына, якую генерал заўсёды вазіў за сабой разам са шматлікай кухоннай посуддзю і сталовымі сервізамі. Рухавік дынама-машыны прыглушана пыхцеў пад акном. Састаўленыя сталы ўтварылі павучы знак – свастыку. Бакалы, вазы і кілішкі пераліваліся ўсімі колерамі вясёлкі, зіхацела віно. Вакол сталоў, выцягнуўшыся, стаялі афіцэры. У цэнтры, на скрыжаванне лап свастыкі, генерал-маёр фон Адлер, побач з ім 2 палкоўнікі, а далей маёры, штурмафюрэры і іншыя фюрэры, асоб 20. Гэта былі старэйшыя афіцэры часцей, якія раніцою павінны былі пачаць канчатковае наступленне на абкружаных партызан і разграміць іх. Толькі што скончылася нарада, на якой былі абмеркаваны і удакладнены ўсе дэталі заўтрашняй аперацыі. Нарада адбывалася ў кабінеце камандуючага, і кінааператар Адольф Рэхнер не прысутнічаў там. Затое цяпер ён старанна бегаў з кутка ў куток класа і няспынна здымаў гэты ўрачысты ўступ у сямейную вячэру.
Фон Адлер абвёў пакой, сталы афіцэраў задаволеным позіркам. З яго глыбокіх вачэй драпежніка падалі хітрыя усмешкі, але твар быў урачыста нерухомы. Ён паглядзеў на кінааператара і выкінуў наперад руку для фашысцкага прывітання, і 20 рук, як па камандзе, узляцелі ўгару. Гэта было зроблена знарок для кінааператара, каб на экране быў паказаны патрыятызм і адданасць фюрэру. Афіцэры, генерал фон Адлер зрабіў доўгую паўзу, і ўсе стаілі дыханне. «Агульнымі намаганнямі мы з вами закончылі вялікую аперацыю», – сказаў ён. «Я гавару закончылі з упэўненасцю, якая павінна быць усім вам зразумела. Мы даказалі, што гэтыя лясныя бандыты, нягледзячы на іх фанатызм і дзікія спосабы вядзення вайны, нішто перад мужнымі адважнымі нямецкімі салдатамі. Дазвольце мне першы тост падняць за нашу перамогу». Зазвінелі шклянкі, зашчоўкаў кінаапарат. Пакой напомніўся стрыманым гоманам. Усе пілі за фюрэра, за вялікую Германію, за рашаючы год вайны. Аб гэтым рашаючым годзе фон Адлер сказаў таямніча, хітра прыжмурыўшыся, але яго зразумелі і бурна заапладыраваўшы выпілі з асаблівым уздымам. Кожны намагаўся перапіць суседа, гоман мацнеў, а сярод маладзейшых ужо нехта п'яны смяяўся і хацеў зрабіць нешта такое, чаго яго са смехам стрымлівалі. Фон Адлер, задаволена усміхаючыся адныма вачыма, павярнуўся да кінааператара. «Пан Рэхнер, хопіць вам здымаць. Гэта ўжо не ўяўляе цікавасці для гісторыі, сядайце». Генералу падабаўся гэты чалавек. Наогул жа праз усё жыццё ён меў дрэнны погляд на людзей гэтай катэгорыі, на аператараў, артыстаў, журналістаў, і ён лічыў іх людзьмі ніжэйшага гатунку, якія па сваіх інтэлектуальных і ўсіх іншых якасцях стаяць значна ніжэй за іх вайскоўцаў і кадравых афіцэраў. Але гэты Рэхнер здзівіў яго сваёй усебаковай адукаванасцю, культурнасцю і, што асабліва важна, разумнымі перакананнямі сапраўднага патрыёта вялікай Германіі. Фон Адлер з прыемнасцю і нават з асалодай, якой ён не адчуваў ужо даўно, гутарыў з кінааператарам некалькі разоў. Яму падабалася нават тое, што гэты маленькі чалавечак адважваўся, праўда, вельмі ветліва, спрачацца з ім, генералам-маёрам фон Адлерам, і калі яму данеслі ў дадатак да ўсяго аб выключнай смеласці Рэхнера, якую той праявіў, здымаючы бой на чыгунцы, генерал пры наступнай сустрэчы сказаў яму: «О, пан Рэхнер, я жадаў бы, каб Германія мела больш такіх людзей, як вы». Цяпер за сталом ён па-апякунску кіўнуў яму галавой і ціха сказаў: «Заўтра ў вас, пан Рэхнер, будзе вельмі многа цікавай работы». І, памаўчаўшы, паўтарыў: «Вельмі многа». Рэхнер ветліва пакланіўся. «Дазвольце задаць вам адно пытанне, пан генерал, а што вы будзеце рабіць з палоннымі партызанамі?» Маленькі палкоўнік з надзвычайна чырвоным носам, пераціснутым пенсне, засмяяўся. «А вы спытайце аб гэтым оберштурмфюрэра Ганца. Гэта ўваходзіць у яго абавязкі». І ён нечакана паклікаў: «Аберштурмфюрэр Ганц, пан кіназдымшчык цікавіцца, што вы будзеце рабіць з палоннымі партызанамі». Вялікі рыжы эсэсавец з чырвоным тварам і бычынай шэяй п'яна зарагатаў: «Заўтра я пакажу вам, што я буду рабіць з імі. Запрашаю вас у маю роту, вось дзе ў вас будзе сапраўдная работа». Рэхнер усміхнуўся, але твар яго на няўлоўны міг пацямнеў, а рука спаўзла пад стол, і пальцы моцна сціснуліся ў кулак, ажно затрашчалі суставы. «Мяне асабіста цікавяць толькі двое з іх», – сказаў генерал фон Адлер. «Гэта іх камандойры Лясніцкі і камандойры Прыборны. Так, здаецца, капітан, іх я жадаў бы ўбачыць перад сабой жывымі». Гутарку перарваў рэзкі трывожны тэлефонны званок, які прымусіў усіх, нават і п'яных, змоўкнуць і насцярожыцца.
Ад'ютант генерала, прыгожы малады капітан, падскочыў да апарата, што стаяў на падаконніку, схапіў трубку, але праз хвіліну павярнуўся да фон Адлера. «Камандзір 6-й роты настойліва просіць асабіста вас, пан генерал». «Што ён там лезе праз галовы?» – прабурчэў лысы майор. «Гаворыць, надзвычайна важная справа». Генерал фон Адлер цяжка падняўся, відаць, незадаволены, што яго турбуюць, і, не спяшаючыся, падышоў да тэлефона. У Андрэя трывожна стукнула сэрца, і ён зразумеў, што здарылася нешта такое, што раптам можа прымусіць усіх афіцэраў пакінуць гэтую залю, і тады ўсё праваліцца. Трэба не губляць часу. Ён падняўся адначасова з генералам, шпарка падышоў да апарата, нахіліўся, робячы выгляд, што хоча здымаць. Ледзь чутна цікаў гадзіннікавы механізм заведзенай міны. Андрэй паглядзеў на гадзіннік. Да выбуху заставалася 14 хвілін. Гэта было занадта многа. За гэты час яны могуць усе выйти. Што рабіць? Ён падняў галаву і убачыў, як фон Адлер раптам крута павярнуўся да яго. Позіркі іх сустрэліся. Твар генерала ўраз зрабіўся шэрым, вочы драпежна загарэліся, задрыжэла рука, якой ён моцна прыціскаў да вуха тэлефонную трубку. І чуццём спрактыкаванага разведчыка Андрэй адчуў, што фон Адлеру дакладваюць аб ім. Прадаў хтось, маланкую бліснула думка, ухадзіць позна, так, позна, кінуцца, паваляць апарат, пашкодзіць механізм ці зусім здагадаюцца, і не зводзячы вачэй з генерала, вытрымліваючы яго праніклівы драпежны позірк, ён рукою намацаў на корпусе апарата сярод шматлікіх вінцікаў і шрубачак знаёмую кнопку і выцягнуў засцерагальнік. І ў гэты момант Андрэй буйскі падумаў: даруй, Насценька, што я схлусіў табе, што мы сустрэнемся сёння. Мы не сустрэнемся ніколі. Бывай, родная. Бывайце, таварышы Павел Сцяпанович, Сергей Федотович, жадаю вам хуткай перамогі і шчасця. І ён на міг убачыў яе перамогу. Залітая сонцам святочная Масква, мільёны людзей, сцягаў і Красная плошча. Бывайце. І ён не скончыў думкі. Фон Адлер адарваў ад вуха тэлефонную трубку і паказаў на яго. Узяць яго, але Андрэй пераможна усміхнуўся. Позна, генерал, апошні здымак. І палец націснуў кнопку імгненнага дзеяння. Выбух! Адначасова крыкнулі ўсе назіральнікі. Людзі ў лесе падхапіліся, праз некалькі секунд дакаціўся глухі гук выбуху, і следам за ім ударылі партызанскія граматы, пасылаючы ў ворага апошнія снарады, застрачылі кулямёты, аўтаматы, вінтоўкі, ударны атрад пайшоў на прарыў. І тыя, хто засталіся ў лесе, напружана чакалі, страляніны іх крыкі хутка аддаляліся. Жанчыны падхапілі насілкі, на якіх ляжала Насця. Алена нахілілася да яе, правяла па гарачым твары далоні і ўзрушана крыкнула: «А ты крычы, Насценька, мілая, крычы, так будзе лягчэй». Хто мог прадаць Андрэя? Хто? Прыборны ўзрушана хадзіў каля дубовага пачарнеўшага бервяна, на якім моўчкі сядзелі Лясніцкі, Лубян і Паўленка.
Камандзір брыгады ў час прарыву быў паранены ў руку і цяпер трымаў яе ў шырокім вышываным ручніку, што вісеў у яго цераз шыю. Твар яго асунуўся, пацямнеў, зарос за час блакады густой барадою, але вочы ліхаманкава ззялі. Высокі, сутулы, ён рабіў крокаў 10 у адзін бок, спыняўся, хвіліну задуменна стаяў, а потым нечакана па-вайсковаму спрытна паварочваўся і ішоў назад, цяжка, з хрыпам дыхаючы. Час ад часу здаровай рукой ён цёр лоб і кудлачыў валасы. Ну хто мог прадаць Андрэя? Женька уважліва сачыў за кожным рухам і адценнем твару камандзіра. Яму таксама не сядзелася на месцы. Надзвычайна вялікая была усхваляванасць. Толькі што дапыталі палонных немцаў. Некалькі раненых афіцэраў, цудам уцалеўшых і выкапаных з-пад развалін школы, расказалі аб гераічнай смерці Андрэя. Палонны тэлефаніст удакладніў іх расказ, паведаміўшы змест тэлефоннай размовы паміж камандзірам 6-й роты і нябожчыкам генералам фон Адлерам. Камандзір роты далажыў генералу, што ад партызан прыплыў перабежчык і сцвярджае, што ў штабе экспедыцыі знаходзіцца вядомы савецкі разведчык. Ноччу ён наведаў лагер, і здраднік сам чуў, як на развітанне сказаў жонцы: «Іду здымаць фон Адлера». Пасля допыту адразу стала зразумела, што Андрэй Буйскі загінуў у выніку здрады, і гэта страшэнна ўразіла ўсіх. Паўленка закрыў далонямі твар і сядзеў нерухома, як статуя. Лясніцкі намагаўся быць спакойным і разглядаў захопленыя дакументы, фотаздымкі, але рукі яго прыкметна дрыжэлі, а на шырокім чыстым ілбе і на скронях надуліся вены, нібы яму не хапала паветра ў вялізным прасторы лесу, напоўненага гоманам майскай раніцы. І ён успамінаў усе самыя нязначныя падрабязнасці апошняй сустрэчы з Андрэем, усе падзеі той ночы. Як здраднік мог паведаміць фашыстам, як ён выбраўся? Вось з чаго, здавалася, яму трэба пачынаць, каб разблытаць увесь гэты клубок. У час прарыву 16 чалавек загінула без вестак. Спачатку Лясніцкі пачаў меркаваць, што здраднік – гэта адзін з гэтых 16, але пасля высветлілася, што ўсіх гэтых людзей бачылі перад самым выбухам, і ўсе яны былі ва ўдарным атрадзе. Целы забітых адшукалі, раненыя таксама ўсе падабраны. А больш, як падказаў падлік, ніводзін чалавек з атрадаў не знік, аднак палонны тэлефаніст сказаў: прыплыў перабежчык. Іменна перабежчык, а не іх агент, не нейкі там 27 ці 359. Хто ж гэта мог быць? Чаму губляецца ў падліку гэтая агідная адзінка? І раптам бліснула думка: перабежчык мог у час бою вярнуцца назад. Лясніцкі схапіўся за гэтую думку. Так, магчыма, 6-я рота карнікаў стаяла на левым флангу. Удар па ёй нанёс Лубян. Атрад яго знаходзіўся ў ар'ергардзе, ён павінен быў абараняць раненых і хворых. У бой ён уступіў апошнім, калі мы ўжо прарваліся. І ў атрад улілося шмат хворых і раненых, і вось сярод іх... Хто з хворых і раненых з'явіўся ў атрадзе ў час бою? Спытаў Лясніцкі ў Лубяна. Женька паціснуў плячамі. Усіх не назову, Павел Степанович. Многа з чужых атрадаў, з тых, каго ведаю: Лямцаў, Рута, Крапівін, Лапаціна Вера з атрада Кандыбы і Кулеш. Кулеш? Ну, Кулеш? Женька паглядзеў на камісара і здагадаўся, аб чым той падумаў. Ну не можа быць, Павел Степанович.
Я ж яго ўбачыў адразу ж, як толькі выйшлі з сасняка і накіраваў у штаб сувязным разам з Маходкам. Прыборны, які няспынна, нервова хадзіў, не чуў гэтай іх кароткай размовы, і праз хвіліну ён спыніўся перад Лясніцкім. «Кінь ты гэта! Што ты варожыш? Ідзем лепей да людзей, запытаем у іх, народ знойдзе здрадніка». Паўленка адняў ад твару рукі. «Так, трэба аб'явіць аб здрадзе у атрадах». Лясніцкі кінуў пад ногі ў траву папкі з дакументамі і выпрастаўся. «Не, з гэтым трэба пачакаць. Гэта крайнасць. Зрабіць гэта зараз значыцца даць мажлівасць зрадніку уцячыць, а ў нас хопіць сіл знайсці яго іншым спосабам. Ад нас ён не схаваецца нідзе. А каб ён яшчэ не напаскудзіў, трэба быць больш пільнымі, даверлівымі мы зрабіліся ў апошні час. Вось у чым наша памылка. Ідзі сюды, Сергей, што ты хістаешся, як маятнік?» Прыборны паслухмяна падышоў і сеў побач з камісарам. Лясніцкі паклаў яму на плячо руку, зазірнуў у яго змучаны твар і клапатліва спытаў: «Баліць рука, што сказала Алена?» «Не да рукі», – паморшчыўся прыборны. «Душа баліць, Павел, крывою абліваецца за Андрэя. Да Насці не магу падайсці. Што ёй сказаць?» Некалькі хвілін яны маўчалі. Потым Лясніцкі ціха сказаў: «Але пара, таварышы, падумаць і аб далейшым. Жалоба жалобай, справы справамі. Жывы павінен думаць аб жывым. Я прапаную, напрыклад, такі план. Абяскроўлены мы, канешне, здорава, і галоўнае, звязаны вялікай колькасцю раненых. Да і без сувязі, без радыёстанцыі дзейнічаць нам зараз цяжка. Гэта ж не 41 год. Пойдзем на злучэнне з брыгадай Крушыны, дапаможам ім дабіць рэшткі карнікаў, а самае галоўнае, па-першае, звяжемся са штабам злучэння з Масквой, выклікаем самалёты, каб эвакуіраваць цяжка раненых, а па-другое, прыйдзем зноў у свой раён, дзе знаёмы кожны чалавек і кожная сцежка, і гэта дасць нам магчымасць размясціць астатніх раненых у вёсках, а па-трэцяе, зноў наблізімся да чыгункі, зоймем над ёй сваё месца. Практыка ў гэтай галіне ў нас багатая. Ну вось так, такі план, эскізна, без дэталяў. Давайце вашыя меркаванні. Мне здаецца, таварыш камісар, пакуль што рызыкоўна ісці ў гэтым напрамку», – азваўся першым Паўленка. «Тады адступілі галоўныя сілы карнікаў, і нельга сказаць, што яны разгромлены канчаткова». «Так, яны не разгромлены канчаткова, але становішча ў іх такое, што яны цяпер вымушаны будуць не наступаць, а абараняцца. Цяпер мы будзем наступаць. Мы, зразумелі?» І голас камісара загучэў цвёрда і рашуча. «І карнікі будуць разгромлены ў бліжэйшыя дні. Але давайце вашы прапановы, падумаем, узважым. Як ты, Сергей?» «Я згоден з табою, толькі не спяшайся з выступленнем. Трэба даць людзям адпачыць. Я сам ледь на нагах трымаюся». «Добра. Выступім увечары. А зараз трэба будзе паслаць за Маеўскімі забраць Нікалая. Яго эвакуіруем у ліку першых на першым самалёце». Лясніцкі звярнуўся да Паўленкі. «Алексей Иванович, падбяры дзесятак дужэйшых байцоў і накіруй іх з дзедам Лаўрэнам, каб не вяртацца ім назад, хай чакаюць нас у Баршчоўскім лесе». Паўленка падняўся і пайшоў у глыб лесу, дзе чуліся галасы партызан і гарэлі агні.
Паўленка падняўся і пайшоў у глыб лесу, дзе чуліся галасы партызан і гарэлі агні. «Ну, а нам з табой, – працягваў гаварыць Лясніцкі, – таксама трэба, Яўген Сергеевич, папрацаваць. Рэдактар наш ранены, друкарня наша часткова пагублена, часткова папсавана, а газету ўсё адно мы выпусціць павінны. Абавязкова трэба расказаць людзям аб разгроме карнікаў і аб смерці гэтага генерала фон Адлера. Хай парадуецца народ і яшчэ раз пераканаецца ў нашай сіле і ў нашай непераможнасці. На наше шчасце, у адной захопленай машыне кілаграмаў 100 паперы ёсць, так што давай падумаем над матэрыялам. Немцы раззванілі ва ўсе званы аб нашым знішчэнні, а мы вось і ўваскрэснем». Яны падсунуліся адзін да аднаго, схіліліся над паперай, якая ляжала ў разгорнутай папцы ў Лясніцкага на каленях. І тут раптам падышла Лена. Яна была ў акрываўленым халаце, рукі яе таксама былі ў крыві, а твар бледны, з застылымі рысамі. У кожным яе руху адчувалася вялікая зморанасць. Яна падышла непрыкметна, як здань, і моўчкі села на калоду, пацёрла далонямі скроні. Ну што мне сказаць ёй? Супакою не дае, пытае да пытае, дзе Андрэй, дзе ён? Вы ведаеце, дзе Андрэй? Голас яе таксама быў абыякавы, змораны, глухі, нібы далятаў з ямы. Яна зусім не была ўпэўнена, што атрымае адказ на сваё пытанне, ды непакою Насці не надавала асаблівага значэння. Ці мала што прыходзіць у галаву парадзіхам, асабліва пасля такіх пахутных родаў. Тым больш, што ў час родаў яна ні разу нават не ўспомніла яго, а цяпер раптам дзе Андрэй ды дзе Андрэй. Андрэй загінуў, ціха сказаў Лясніцкі. Алена хутка павярнулася да яго, і адразу на яе твары і ў вачах зніклі абыякавасць і зморанасць. Загінуў? Ёй захлынула дыханне. А што ж мне цяпер сказаць ёй? Лясніцкі падняўся. А пайшлі, таварышы, усе да яе. Пайшлі, Сяргей. Брыгада размяшчалася ў гушчары дубовага лесу. Партызаны спалі хто дзе, на захопленых аўтамашынах і проста на сырой зямлі пад дубамі. Не спалі толькі тыя раненыя, у якіх балелі раны, ды вартавыя і дзяжурныя рабочыя па кухнях. Яны дапамагалі кашаварам рыхтаваць снеданне з захопленых у немцаў харчоў. У выкапаных ямах гарэлі агні. Над агнямі віселі катлы розных формаў і памераў. Каля аднаго агню сядзелі Мацей Кулеша і Пятро Майбарада. Разведчыкі нядаўна вярнуліся з разведкі і цяпер не маглі заснуць ад вялікай узрушанасці. І Мацею Куляшу не давала супакою пытанне, хто ўзарваў штаб, ці жывы той разведчык. Ніхто з радавых партызан нічога дакладнага не ведаў. Кожны выказваў свае меркаванні, і меркаванні гэтыя былі вельмі супярэчныя. Убачыўшы камандзіраў, Пятро Майбарада непрыкметна дагнаў Жэньку, які ішоў задні. «Жэня, будь сябрам, скажы, а хто ўзарваў штаб? Люба, так? Напэўна ж, толькі ад шчырага сэрца скажы». Жэнька сумна усміхнуўся. «Пасля, Петя, пасля». І шпарка пайшоў даганяць камандзіра і камісара. Разведчык дакорліва паківаў галавой. «Эх ты, заганарыўся, у камандзіры вылез». Але здраднік сядзеў моўчкі, ён быў вельмі ўражаны ўсім тое, што адбылося. Як добра пачалося, так і дрэнна скончылася, не чакаў ён такога канца. Ён намагаўся асэнсаваць падзеі ночы і не мог, усё кружылася шалёнай хуткасцю. Пасля выбуху ў штабе і атакі партызан сярод немцаў паднялася страшэнная паніка.
Кулеш убачыў людзей, падобных да сябе, якія перад тварам смерці забылі на ўсё. Ён зразумеў, што не цяпер, дык пазней эсэсаўцы спагоняць злосць на ім і, скарыстаўшы паніку, уцёк. У здрадніка ледзь не выскачыла ад спалоху сэрца, але хутка ён зразумеў, што адным яму пашанцавала. Ніхто не заўважыў яго адсутнасці, і ўсе лічылі, што ён быў разам з імі з самага пачатку. Женька Лубян нават накіраваў яго сувязным у штаб брыгады, і ўсё камандаванне ўбачыла яго як актыўнага партызана, які ў адказны момант забыў на сваю хваробу і ўйшоў у баі плячо-плячо з усімі. Цяпер ён здагадаўся, што гэта Андрэй загінуў, і радаваўся гэтаму, бо трус заўсёды радуецца смерці героя. Магчыма, лічыць гэта за перамогу сваёй трусасці над адвагай і мужнасцю. Настя ляжала пад разгалістым дубам, клапатліва абгароджаная з усіх бакоў трафейнымі палаткамі. Для яе і народжанага і сына партызаны знайшлі ўсё неабходнае: падушкі, коўдру, нават чысцяе прасціні, тканіну для пялёнак, лепшыя харчы і нават свежае малако. Яна была вельмі знясілена цяжкімі родамі. Абяскроўлены твар яе, рукі былі бялей за прасціню, а вочы сталі яшчэ больш выразнымі і блакітнымі. Не было нават розніцы у колеры паміж чыстым блакітам ранішняга неба, якое прасвечылася праз густое лісце дуба, і яе вачыма. І яна глядзела на гэты блакіт, на лісце, і горача шаптала: «Дзе ж ты? Дзе ж ты, мой родны Андрэй? Дзе ты?» А потым паварачвалася да дзіцяці, пяшчотна краналася губамі яго ружовага лобіка. «Сыночак мой, ну дзе ж твой тата? Чаму яны ўсе маўчаць? Ну што яны хаваюць ад нас? Ну не бойся, сынок, не можа гэтага быць. Жывы наш татка, ён прыйдзе». Яна ўстрапянулася, калі пачуліся крокі, і хтосьці адкінуў палатку. Настя падумала, гэта ён. Але, павярнуўшыся, Настя ўбачыла Лясніцкага і Прыборнага і, хутка адкінуўшы коўдру, села і працягнула да іх рукі. «Ну, нарэшце вы прыйшлі. Ну, а дзе Андрэй? Сергей Фядотавіч, дзе Андрэй?» Прыборны падышоў і ўзяў яе бледныя рукі і сціснуў іх у жмені. «Дачка моя, Андрэй...» Але голас яго задрыжэў і абарваўся, і ён закрыў далоні вочы і прыціснуўся лбом да шурпатай кары дуба. Настя схапіла абодвумі рукамі яго за плечы і закрычала: «Ну, гаварыце, гаварыце, я не баюся». Андрэй загінуў смерцю героя, каб ратаваць брыгаду. Ён узарваў нямецкі штаб і сам не змог уйсці. Павольна, расцягваючы словы, сказаў Лясніцкі. Настя расчапіла пальцы, звыклым рухам паправіла ўласныя валасы і вельмі асцярожна, нібы боючыся зрабіць сабе балюча, легла. Алена падбегла да яе, але яна ледзь прыкметным кіўком галавы папрасіла яе адысці. Ляжала яна доўга, ляжала нерухома, і позірк яе блакітных вачэй быў утароплены у нейкую адну кропку ўгары, у нейкі адзін ліст на дубе. Але не бачыла яна ў гэты момант ні ліста, ні блакіт неба, нічога. Некалькі хвілін было нейкае душэўнае здранцвенне.
Потым яна захацела ўявіць твар Андрэя і не магла. Перад вачыма плылі твары маці, братоў, сяброў па атраду, а вось яго не было. Колькі месяцаў яна не бачыла яго пры дзённым святле, і якой кароткай была гэтая сустрэча. «Заўтра мы зноў сустрэнемся», – узгадала яна яго словы. А што ён гаварыў яшчэ? А больш нічога яна не магла ўспомніць. Вельмі балюча кальнула ў сэрцы і хацелася нават закрычаць ад гэтага болю. Яна сціснула зубы, паглядзела на прысутных і ўбачыла, што камісар нешта сказаў Алене і павярнулася, каб непрыкметна ён выйшаў. Яна спыніла яго. «Павел Сцяпанович, ну, куды ж гэта вы? А што ж вы не паглядзелі майго сына, Андрэевага сына?» Яна хутка паднялася і ўзяла яго на рукі. «Вось глядзіце, які ён, мой Андрэй!» Дзіця заплакала, яна нахілілася да яго. «А ты не плач, мой сыночак, ты не плач, мы з табой не будзем плакаць. Не трэба, мой сыночак. Тата загінуў, каб ратаваць нас, каб мы жылі. Тады ж не плач, мой маленькі Андрейка». Ганна Кулеш палола грады і ціха спявала. Хораша было на душы ў яе. Такая вось яснота, цяплыні, зелень, як і навокал. Не да твару сумаваць у такі час. Да і чаго ёй сумаваць? Наадварот, радавацца трэба. Яна падняла галаву і запэцканымі ў зямлю рукамі паправіла пасмы валос, што выбіваліся з-пад хусткі. Паліла сонца, гарачай пары дыхала зямля, нядаўна напоеная шчодрым дажджом, плыло нагрэтае паветра і пахла старым папялішчам. Жанчына паглядзела на пачарнеўшую печ, на абгарэлыя яблыні і вішні і адвярнулася. А чаго гараваць па гэтым? Не ў аднае яе такое гора, з усяе вёскі нейкім цудам засталася толькі школа, а тое ўсё спалілі праклятыя карнікі. Да нічога, падумала яна, ўсё адбудуецца. Былі б толькі ўсе жывыя ды здаровыя, а ў яе сям'і, дзякуй Богу, усе здаровыя, ды ў арэхаўцы ўся гэтая навала абышлася шчасліва, нікога больш не забілі, не спалілі, як у іншых вёсках. Людзі перачакалі ўсё ў лесе і дачакаліся радасных звестак. Пазаўчора з суседняй вёскі ім перадалі зачытаную памятую партызанскую газету. У ёй пісалася аб разгроме карнікаў і аб забойстве галоўнага іх генерала фон Адлера. «Туды яму і дарога», – падумала яна. А для людзей гэта быў самы радасны дзень. Усе выйшлі з лесу, вярнуліся на родныя папялішчы, і ніхто не плакаў, гледзячы на адны печы ды на абвугленыя дрэвы. Але асабіста для Ганны асабліва радасны дзень быў учора. Вёску наведаў з атрадам партызанаў-коннікаў Жэнька Лубян. Праязджаючы міма і убачыўшы яе на гародзе, ён заскочыў на хвілінку і весела сказаў: «Добрый дзень, цётка Ганна, прывет ад Мацея. Чакай хутка ў госці». Як радасна ў яе забілася сэрца. Нарэшце-то яе непуцёвы муж разам з усімі людзьмі, разам з Лясніцкім, з Жэнькам, з Маеўскім. Ну цяпер ужо ў яе не будзе ніякіх сумненняў.
А то колькі пакутавала яна з-за яго паводзін. Невядома чаму вярнуўся з арміі і дома жыў не як усе, нечакана знікаў, нечакана з'яўляўся, прыносіў нейкія грошы, рэчы, а калі яна пачынала распытваць і адмаўлялася ад чужога дабра, ён чамусьці злаваўся, лаяўся і нават спрабаваў біць яе. Розныя страшныя думкі з'яўляліся тады ў яе, і праўда, у апошні час ён быў ціхі, пакорлівы і ласкавы, але ад гэтага не было лягчэй. А вось цяпер адразу стала на душы лёгка і ясна. Цяпер і яна можа ганарыцца сваім мужам і лічыць сябе салдаткай, як і ўсе жанчыны. Мамачка, ну што гэта ты задумалася? Глядзі, глядзі, я перагнала цябе. Ганна схамянулася. Яе дачка Клава глядзела з суседняй градкі на маці і весела жмурылася. Глядзела на цябе, мамачка. Ганна вінавата усміхнулася і пачала хутка палоць. Нельга марудзіць. І так, пакуль яны былі ў лесе, пустазелле заглушыла ўвесь гарод. Трэба хоць тут навесці парадак, бо ў полі мала чаго пасеяна. Давядзецца жыць з гароду, але і гэта нічога. Вернуцца свае не згінем. А што да зімы яны вернуцца, аб гэтым ужо ўпэўнена гавораць усе, хутчэй бы надыходзіў канец гэтым пакутам. Досыць уже нацярпеліся людзі. У другі раз яе думкі прабіў 5гадовы Дзяніска. Ён падбег і пацягнуў маці за спадніцу. «Ма, глядзі!» Яна павярнулася, і ад рэчкі праз яе гарод ішоў чалавек у доўгім паліто. І ішоў ён не па мяжы, як ходзяць усе добрыя людзі, а наўпрасцяг па пасевах, і ўжо гэтая акалічнасць спалохала Ганну. У незнаёмца быў чыста выгалены твар з чырвонымі мяшкамі пад маленькімі прыплюснутымі вочкамі. Ён нават не прывітаўся, калі падышоў, а моўчкі сеў на граду на праполатыя гуркі. Клава балюча зморшчылася і сціснула кулачкі. Чалавек аглядзеўся навокал, спыніў цяжкі позірк на дзецяў і хрыплым голасам сказаў: «Дзеці няхай адыдуць». Але Клава і Дзяніска глядзелі на маці, чакаючы, што скажа яна. А Ганна маўчала, употайкі разглядаючы гэтага страшнага чалавека і паглядаючы, ці далёка працуюць суседкі. «Ну?» Дзяніска шмыгнуў носам. «Вось-вось заплакаць». «Клавуся, а вы ідзіце, нарвіце цяляці травы», нарэшце сказала маці, і яна адразу ж паслухалі яе, дзеці пабеглі ў поле. Гэты чалавек звярнуўся да Ганны. «Гэта ты, жонка Мацея Куляша?» Яна кіўнула галавой. «А дзе твой муж?» «Я не ведаю, дзе мой муж. Ён не кажа мне, куды ўходзіць». «Брэшаш ты». Абражаная Ганна ўспыхнула і паімкнулася падняцца, пайсці да суседак, што працавалі непадалёк, і цяпер з цікавасцю паглядалі ў яе бок. Але ён прытрымаў яе за руку. Яна з агідай выхапіла руку. «Ну-ну, чакай. Я табе скажу, дзе ён, калі ты не ведаеш. У партызан. Гэта нам дакладна вядома. Захацеў замазаць сляды праныра, прыстасавацца пад канец, ды прамахнуўся, не выйдзе. У нас яшчэ хопіць сілы, каб прымусіць яго працаваць. Перадай яму, што калі ён на працягу 5 дзён не з'явіцца да нас, у камендатуру, на 6 яго павесяць партызаны, бо ім стане вядома ўся яго служба ў нас, усё. І тое, як ён выдаў сем'ям партызан, і справа маеўскіх, і лагер на ласіны, ды і яшчэ тое-сёе, зразумела». Ганна не зводзіла вачэй з гэтага страшнага чалавека, які прынёс яшчэ страшнейшую вестку. Незнаёмы падняўся, пагардліва усміхнуўся. «Ну, само сабой зразумела. Калі хочаш, каб жыў твой ненаглядны мужанёк, трымай язык за зубамі, нікому ні гугу, вось так. Спяшайся знайсці яго». І ён павярнуўся і хутка пайшоў назад, паглядаючы ў бакі.
роспачы і раптоўнага гора ледзь не вырваўся з яе грудзей. Яна стрымала яго, заціснуўшы рот далонямі, і знясілена села ў мяжу. Падбеглі дзеці. Клава спытала: «Мамачка, а што ён сказаў табе?» «Нічога, нічога, Клавуся», сама думала. Дык вось адкуль грошы і рэчы. Ён прадаваў людзей, родных сваіх, прадаў Маеўскіх, Лубянавых, дзяцей. Недарма я баялася, недарма здагадвалася аб нядобрым. Дачка Клава раптам кінулася да яе, абхапіла рукамі за шыю. «Мамачка, ну ты скажы, што ён сказаў?» Ганна заціснула дачцы рот. «Маўчы, маўчы, доченька». Пайшлі дзеці, яна паднялася і рушыла ў канец гародаў, дзе пачынаўся альховы зараснік. Дзяніска схапіў яе за падол і ішоў побач, Клава следам. Суседкі правялі іх здзіўленымі позіркамі і пачалі збягацца адна да аднае, каб абгаварыць гэтае здарэнне. Відаць, з Мацеем нешта здарылася, згадзіліся ўсе на адным меркаванні. Ганне здавалася, што дастаткова зайсці ў лес, каб без асаблівай цяжкасці знайсці партызан. Але яны праблукалі некалькі гадзін, зайшлі ў незнаёмыя мясціны, ў цёмны гушчар і не напаткалі ніводнай жывой душы. Ужо забалелі яе рукі і плечы ад Дзяніскі, бо яна несла яго. Падбілася і прыстала Клава, пакалола босыя ножкі, пачала адставаць. У маці разрывалася сэрца ад жалю і роспачы. Некалькі разоў яна намервалася закрычаць, паклікаць партызан, але не было голасу. З грудзей вырываўся нейкі жудасны хрып, які толькі палохаў дзяцей. Ёй захацелася заплакаць, каб слязьмі выліць гора, але не плакалася. Пякучы боль палеў грудзі. А можа не выдаваць, думала яна, а можа маўчаць. Няхай лепей гэта зробяць іншыя. Няхай я не заб'ю бацьку маіх дзяцей. Ох, дзетачкі, сірацінкі мае. А калі гэтага ніхто не зробіць, калі ён яшчэ прадасць нашых людзей немцам і застанецца жывы і прыйдзе жыць з намі, жыць з ім, ведаючы ўсё, но не. Лепей цяпер, чым тады, лепей адразу, каб не чакаць, не пакутаваць. Ды ён жа можа прадаць усіх, усіх. Няхай жа згіне адзін ён, чым сотні сумленных людзей. І яе рашучасць знайсці партызана і ўсё расказаць ім расла з кожным крокам. Ужо вечарэла. Заплакаў Дзяніска. «Я хачу есці, ну ідзем дамоў, ідзем». «Ну патрывай, Дзянісачка, хвіліначку, патрывай, мой маленькі, скора прыйдзем да партызан, і яны ўсяго-ўсяго табе дадуць». «І татка там у іх?» – з цікавасцю спытаў хлопчык. Ганна ажно застагнала. «Ножку збіла, мама, так, а ты ціхенечка ідзі, ціхенечка». Ад гэтага клопату малой дачушкі зрабілася яшчэ больш балюча. Сцямнела. Яны селі пад густую елку. Хлопчык заплакаў ізноў. Ганна разлавалася ў Господзе. «Ну дзе ж я табе вазьму хлеба? Ну ўжо спі ты, неўгамонны». Дзяніска хвілінку пахліпаў і заснуў. Маленькая ж Клава не магла заснуць вельмі доўга. Яна ляжала моўчкі і рабіла выгляд, што спіць. У яе дзіцячай душы былі не меншыя пакуты, чым у душы маці. І адзін раз, калі маці цяжка ўздыхнула, яна не вытрымала, падхапілася, абняла яе. «Мамачка, ну скажы ты, скажы, з таткам здарылася што?» «Ты спі, Клавуся, спі, ну маўчы, маўчы хоць ты». І тады дзяўчынка змоўкла, але заснуўшы плакала і стагнала ў сне. Ганна прасядзела над дзецьмі ўсю ноч.
І ўсю ноч яна ўспамінала сваё жыццё, толькі і было радасці ў ім, дружная, вясёлая праца ў калгасе, ды вось яны, дзеці. А ад Мацея не бачыла яна асаблівай радасці. Усё жыццё ён бадзяўся, усё шукаў нечага лягчэйшага ды цяплейшага. І вось да чаго дашукаўся. Сваіх людзей пачаў прадаваць чужымцам. На світанні яна разбудзіла дзяцей і пайшла назад. Але раніца была хмурная, і яны закружыліся, зблудзілі і зноў доўга бязмэтна блукалі па лесе. Ніколі яна не ўяўляла, што лес такі вялікі і што можна хадзіць дзень і не выйсці на край яго. І яе раптам ахапіў страх за дзяцей, за тое, што яна можа спазніцца і што гэты страшны незнаёмы можа папярэдзіць яго і зробіць яшчэ больш жудаснае злачынства і схаваецца, пазбегне справядлівай кары. Яна нават ускрыкнула. Глухое кароткае рэха адгукнулася ёй. Прыслухаўшыся, яна пачула нейкі далёкі шум. Ганне здавалася, што дастаткова зайсці ў лес, каб без асаблівай цяжкасці знайсці партызан. Але яны праблукалі некалькі гадзін, зайшлі ў незнаёмыя мясціны, у цёмнай гушчары не напаткалі ніводнай жывой душы. Ужо забалелі яе рукі і плечы ад Дзяніскі, бо яна несла яго. Падбілася і прыстала клава, пакалола босыя ножкі, пачала адставаць. У маці разрывалася сэрца ад жалю і роспачы. Некалькі разоў яна намервалася закрычаць, паклікаць партызан, але не было голасу. З грудзей вырываўся нейкі жудасны хрып, які толькі палохаў дзяцей. Хацелася заплакаць, каб слязьмі выліць гора, але не плакалася, пякучы боль паліў грудзі. А можа не выдаваць, думала яна, а можа маўчаць. Няхай лепей гэта зробяць іншыя, няхай не я заб'ю бацьку маіх дзяцей. Дзетачкі мае, а калі гэтага ніхто не зробіць, калі ён яшчэ прадасць нашых людзей немцам і застанецца жывы, і прыйдзе жыць з намі, і жыць з ім ведаючы ўсё? Не, лепей цяпер, чым тады, лепей адразу, каб не чакаць і не пакутаваць. Яе рашучасць знайсці партызан і ўсё расказаць ім расла з кожным крокам. Вечарэла. Заплакаў Дзяніска. Я хачу есці, ідзем дамоў, мамачка. Патрывай, Дзяніска, патрывай, мой маленькі. Скора прыйдзем да партызан, і яны ўсяго-ўсяго табе дадуць. І татка там у іх, з цікавасцю спытаў хлопчык. Ганна застагнала ў адказ. А ты ножку збіла, мама, так? А ты ціхенечка ідзі. Ад гэтага клопату малога зрабілася яшчэ больш балюча. Сцямнела,
Яны селі пад густую елку. Хлопчык за плакам зноў. Ганна раззлавалася. «Ну дзе я табе возьму хлеба, сыночак? Ну спі ты ўжо неўгамонны». Дзяніска хвілінку пахліпаў і заснуў. Клава не магла заснуць вельмі доўга, але ляжала моўчкі, рабіла выгляд, што спіць. У яе дзіцячай душы былі не меншыя пакуты, чым у душы маці. І адзін раз, калі маці цяжка ўздыхнула, яна не вытрымала, падхапілася і абняла яе. «Мамачка, ну скажы ты, з таткам здарылася што?» «Ты спі, Клавуся, ты спі, і маўчы, ну хоць ты маўчы». Дзяўчынка змоўкла, але заснуўшы плакала і стагнала ў сне. Ганна прасядзела над дзецьмі ўсю ноч. Усю ноч яна ўспамінала сваё жыццё. Толькі і было радасці ў ім, дружная вясёлая праца ў калгасе, ды вось яны, дзеці. А ад Мацея не бачыла яна асаблівай радасці. Усё жыццё ён бадзяўся, нечага шукаў, і шукаў усё лягчэйшага ды цяплейшага. І вось да чаго дашукаўся, сваіх людзей пачаў прадаваць чужынцам. Як жа знайсці партызан, дзе яны, думала яна, і раптам зразумела, што памылілася, што не так трэба шукаць іх. Трэба было расказаць аб усім надзейным людзям, параіцца з імі, но ёсць жа ў вёсцы людзі, якія ведаюць, дзе яны. Абавязкова ёсць. На світанні яна разбудзіла дзяцей і пайшла назад. Але раніца была хмурная, яна закружылася, зблудзіла і зноў доўга бязмэтна блукала па лесе. Ніколі яна не ўяўляла, што лес такі вялікі, і што можна хадзіць дзень і не выйсці на край яго. І яе хапіў страх за дзяцей, за тое, што яна можа спазніцца і што гэты страшны незнаёмы можа папярэдзіць, і ён зробіць яшчэ больш жудаснае злачынства і схаваецца, пазбегне справядлівай кары. Яна закрычала, і глухое кароткае рэха адгукнулася ёй, і, прыслухаўшыся, яна пачула нейкі далёкі шум. «Дык гэта ж цягнік, мамачка!» – здагадалася першая дзяўчынка. Ганна з палёгкаю ўздыхнула і шпарка рушыла ў бок чыгункі, каб распытаць там дарогу ў Арэхаўку. І адтуль ужо па-іншаму шукаць партызан. Але раптам шум цягніка перарваў доўгі выбух. Загрымела, заляскала, успыхнула страляніна. «Партызаны! Гэта партызаны, дзетачкі, хутчэй бяжым, гэта ж яны, каб толькі не ўйшлі!» Ганна падхапіла Дзяніску і пабегла ў напрамку страляніны. «Вы патрымайцеся, родныя, патрымайцеся!» – шаптала яна, прабіраючыся праз гушчар. Але чыясьці дужая рука схапіла яе за плячо. «Куды ты лезеш, чортава баба? Застрэляць там!» Яна павярнулася і ўбачыла барадатага чалавека з аўтаматам на шыі. Ён ласкава усміхаўся і дакорліва ківаў галавой. «Ганна, ты чаго трапіла сюды?» За дрэў выйшаў Карп Маеўскі і здзіўлена аглядаў яе. «І разам з дзецьмі? Што здарылася, Ганна?» Яна кінулася да яго. «Дзядзька Карп, гэта сям'я Мацея Куляша», – растлумачыў Маеўскі барадатаму. Ганна закрыла далонямі твар і заплакала. Увесь лагер абурана шумеў. Партызаны шчыльна абкружалі вялікі будан, каля якога стаяў вартавы
і нікога не падпускаў. У будані ішоў допыт здрадніка. Кулеш стаяў, ціснуўшы галаву ў плечы. На шыі і на скронях надуліся вены, пад вачыма сінія крывападцёкі, сарочка парвана на клоччы. Перад гэтым ён пабыў у руках Пятра Майбарады. Разведчык ледзь не забіў яго да смерці, даведаўшыся, што ён прадаў Буйскага. Каб Лясніцкі спазніўся хоць на адну хвілінку, усё было б скончана, суду не было б чаго рабіць. Але камісар сурова спыніў самасуд, а Майбараду пасадзіў пад арышт у пустую зямлянку. За сталом сядзелі Лясніцкі, Гняткоў, Павленка, Карп Маеўскі, Лубян. Прыборна ўсхвалявана хадзіў па будані і сціскаў кулакі. У душы ён падтрымліваў Майбараду і нават паспрачаўся за яго арышту з Лясніцкім. Навошта яшчэ траціць час на гэтага нягодніка? Без допыта і суда ўсё зразумела. Допыт вёў Гняткоў і рабіў гэта паважна па ўсіх правілах судавядзення. Кулеш адказаў на некалькі пытанняў і раптам упаў на калені, залямантаваў: «Даруйце, даруйце, злітуйцеся, пашкадуйце маіх дзяцей». «Няма ў цябе дзяцей», — крыкнуў прыборны, «ты прадаў іх фашыстам, гад. Злітуйцеся, ну рабіце, што хочаце, у турму, на катаргу, на ланцуг, ну куды хочаце, толькі не забівайце», — амаль завыў Кулеш. Женька Лубян накіраваў на яго пісталет: «Падымайся, інакш застрэлю». Кулеш глянуў у чорнае вока дула пісталета і спрытна падхапіўся, выпрастаўся. Жывая сцяна партызан каля будана калыхнулася, рассунулася і прапусціла Насцю Буйскую з дзіцем на руках. Яна толькі што вярнулася з лесу, даведалася аб здрадніку. Вартавы паспрабаваў не пусціць яе, але яна спакойна адхіліла яго і зайшла туды. Гняткоў змоўк, разгублена глянуўшы на Лясніцкага. Насця спынілася перад здраднікам, з агідай паглядзела на яго і ціха, але выразна сказала: «Дык гэта ты прадаў Андрэя?» І яна пагардліва плюнула яму ў твар. «Пайшлі, сыночак, пайшлі далей ад гэтай поскудзі». Яна павярнулася да выхада, але спынілася, аглянулася на суддзяў і дадала: «Ну што вы цягнеце з ім? Павесіць яго, павесіць, вунь на зламанай асіне». Кулеш жудасна завыў, зразумеўшы, што гэта прысуд, і праз гадзіну ён быў прыведзены ў выкананне. На вялікай паляне калонамі паатрадна выстраілася ўся брыгада. На ўсходзе і на поўдні грымела артылерыйская кананада. Нізкае восеньскае сонца ляцела на захад, насустрач ветру, ныраючы ў кашлатыя клоччы парваных хмар. Трывожна гудзеў бор, хісталіся верхавіны дубоў, стукаліся голым галлём. Жалобна скрыпела прыціснутае дрэва. Над палянаю крыжыўся залаты рой кляновага лісця, яно засцілала зямлю, шалясцела пад нагамі і пахла ўсімі пахамі лясной восені, прэлым лісцем, жалудамі, журавінамі, сухімі травамі, дымам і чалавечым жытлом. Вакол паляны каля зямлянак і буданаў дагаралі агні.
З вялікага будана выйшла група камандзіраў. Першым ішоў шыракаплечы чалавек у новым мундзіры з палявымі пагонамі генерал-маёра. Гэта быў камандзір партызанскага злучэння «Ружак». За ім ішлі яго ад'ютанты Лясніцкі і Паўленка, які камандаваў цяпер брыгадой Днепра замест раненага ў апошніх баях і накіраванага ў тыл Прыборнага. Камандзіры прайшлі ўздоўж строю. Атрады сустракалі іх дружным ура. Вочы партызан урачыста і радасна ззялі. Генерал папростаму махаў ім рукою і па-сяброўскі шчыра усміхаўся. Вярнуўшыся назад, ён лёгка ўскочыў на высокі пень, падняў руку, і строй сціх. «Таварышы партызаны, героі усенароднай барацьбы, сябры мае», – пачаў ён гаварыць. «Вы чуеце гром кананады? Чырвоная армія прыйшла на нашу родную беларускую зямлю, каб канчаткова ачысціць яе ад фашысцкай нечысці». І тысячагалосае ура перарвала яго прамову. Доўга мы чакалі гэтага часу. Але мы не проста чакалі яго, не сядзелі, склаўшы рукі. Мы ішлі насустрач нашай арміі, дапамагалі ёй хутчэй разграміць ненавіснага ворага. Цяжкі быў наш шлях, як цяжкі быў і шлях чырвонай арміі. Слязьмі і крывёю нашага народа паліты гэты шлях. Дзясяткі тысячы герояў аддалі сваё жыццё за шчасце, свабоду і незалежнасць нашай радзімы. Але ні на хвіліну мы не гублялі веру ў перамогу. І мы перамаглі, таварышы. Успомніце свой баявы шлях. Генерал коротка спыніўся на гісторыі зараджэння і развіцця партызанскага руху. Успомніў баявыя справы брыгады, яе лепшых людзей, якія загінулі смерцю герояў і жывых. І вось мы са славою канчаем свой вялікі паход. Пазаўчора і учора доблесныя часці чырвонай арміі пераправіліся цераз Дняпро і паспяхова ачышчаюць ад ворага правабярэжжа. Вы чуеце, дзе ўжо грыміць бой. Вашай брыгадзе выпала пачэсная задача – дапамагчы чырвонай арміі і дапамагчы ажыццявіць ёй адну вялікую важную аперацыю па абкружэнню праціўніка. Сэнс і значэнне яе вы даведаецеся крыху пасля. Я заклікаю байцоў і камандзіраў мужна і аддана выканаць апошні партызанскі абавязак. Пакажам, таварышы, славу народных мсціўцаў. Неўзабаве атрады адзін за адным пачалі выступаць на захад, і лагер хутка апусцеў. На краі паляны каля зямлянкі стаяла невялікая група партызан. Гэтыя людзі заставаліся ў лагеры, каб дачакацца прыходу чырвонай арміі. Былі тут жанчыны, раненыя, старыя, дзеці, і сярод іх Карп Маеўскі, Тацяна і Нікалай. Тады вясной пасля аперацыі ён рашуча адмовіўся эвакуіравацца і, адляжаўшы ў вёсцы пад наглядам Тацяны, вярнуўся ў брыгаду і працягваў выконваць абавязкі начальніка штаба. З вялікім сумам праводзіў ён сяброў, стрымліваючы цяжкія ўздыхі. І вельмі хацелася яму быць разам з імі ў гэтым апошнім баі, але нічога не зробіш, трэба было мірыцца з лёсам. Шпарка падышоў Лясніцкі. «Ну, сябры, вы пачакайце. І чакаць вам нядоўга засталося, але будьце пільнымі, хоць і надзейнае ў вас месца, ды раптам немцы выпадкова прыйдуць сюды уцякаючы. Яны разбягаюцца зараз ва ўсе бакі, а вы разведвайце, выстаўляйце вартавых. Цябе Нікалай назначае апошнім камендантам лагера». Камісар брыгады ўзяў начальніка штаба за рукі. «І яшчэ раз прашу, я магу затрымацца, магу пайсці з арміі далей і не ведаю, куды накірую партыі. Адным словам, ты першы прыедзеш у вызвалены раён. І адразу ж бярыся за работу, закасаўшы рукавы.
Ну, канешне, прышлюць новага сакратара, старшыню райвыканкома, але пакуль гэта яны пазнаёмяцца. А табе ўсё знаёма. Ты ведаеш, што дзе захавана, ведаеш усіх людзей, і людзі таксама ведаюць цябе. З цябе яны ў першую чаргу і патрабуюць дапамагчы ім наладзіць жыццё, так што глядзі, не падкачай, друг. Будзь упэўнены, Павел. Ну, я веру. Лясніцкі на хвіліну задумаўся і павярнуўся да Карпа. Ну, старына, паваявалі мы добра. Ідзі бярыся за свае вуллі, засумаваў па іх так. Не з вулляў трэба будзе пачынаць, Павел Сцяпанович, уздыхнуў Карп. Ну, гэта правільна, не з пчол, і ён двойчы паўтарыў. Так, не з пчол, але праз момант весела бліснуў вачыма, але і пчол не будзем забываць, хутка і за іх возьмемся. Падышлі Люба, Женька Лубян і Алена Рыгораўна. Ну, глядзі, Карп, як вырасла твая сям'я. Калектыў і ўсе героі, адзін у адзін. З такімі можна і зрушыць, проста зайздрошчу табе, з усмешкаю сказаў Лясніцкі. А ты не чырваней, Евген Сергеевич. Усе даўно ўжо ўсё ведаюць, што ты член гэтай сям'і, на вяселле прыйдзем да цябе ўсёй брыгадай, так і ведай. Ну, бывайце, таварышы, мне пара. Ён абняў і пацалаваў Нікалая, Карпа, Віцю, Настю Буйскую, яе маленькага сына, а астатнім паціснуў рукі і пайшоў на сярэдзіну паляны, дзе чакалі яго камандзіры. Алена, не саромячыся прысутных, абняла мужа. Ну ты глядзі, беражы сябе. Гэта ты беражы сябе, Лена. Са мной ужо нічога не здарыцца. А вось за цябе мне яшчэ давядзецца пахвалявацца. А ты не хвалюйся, чакай, я хутка вярнуся. А мяне хутка не чакайце, звонка і весела сказала Люба, звяртаючыся да ўсіх адразу. Я без перасадкі і да Берліна, і толькі адтуль згодна вярнуцца назад. Тацяна і Женька непрыкметна адышлі ў глыб лесу і развіталіся без сведкаў. Праз 2 дні лагер апусцеў, маеўскія пакідалі яго апошнімі. Уначы грымеў бой каля Дняпра, і яны не спалі ўсю ноч, напружана слухалі. Страляніна паступова аддалялася на поўнач, заціхала, пачаўся новы дзень, дзень на вызваленай зямлі. Раніца была ясная, марозная, і не пасерабрыў паляну і дрэвы. Пушча сціхла, як сціхае натоўп людзей у першую хвіліну ўрачыстасці. Смела стукаў дзяцел, адчуўшы сябе гаспадаром у гэтай цішы. Жалобна ціўкала нейкая маленькая птушка, мабыць, яна шукала сваіх сябровак ці дзяцей. Маеўскія доўга стаялі на паляне, моўчкі слухалі гэтыя знаёмыя родныя гукі. Нікалай зняў шапку. Ну, бывай, пушча, паслужыла ты нам чэсна. І яны рушылі па вузкай засыпанай лісцем сцежцы на ўсход. Нікалая везлі ў спецыяльнай калясцы на 3 колах, па-майстэрску зробленай Карпам і Гнятковым з нямецкіх веласіпедаў. Звычайна ў лагеры ён лёгка і спрытна рухаўся на ёй сам з дапамогай ручных педаляў, але на такую доўгую дарогу ў яго, безумоўна, не хапіла б сілы, і каляску цягнулі Карп і малады партызан з ліку лагернай варты. Наперадзе ў калясцы сядзеў і Віця, захутаны ў вялікі кажух. Віднелася толькі адна яго галава, абавязаная цёплай хусткай.
Яго чорныя жвавыя вочкі з цікавасцю зіркалі ў бакі, і сядзець яму, відаць, было не вельмі ёмка, і ён раз-пораз паварочваўся, намагаўся вылезці з кожуха. Нікалай прытрымліваў яго рукой, ласкава бурчэў: «Ну ты, сядзі ціха, скакун, а то выкіну, будзеш бегчы следам». Хлопчык круціў галавой, усміхаўся і адказваў: «Ух ты, мамка цябе выкіне, вось як». «Вельмі я баюся твае мамкі», – адказаў Нікалай. «Баішся, баішся». Ва ўсіх быў урачысты святочны настрой. Нікому не хацелася маўчаць. Нікалай нават адчуваў патрэбу заспяваць і быў упэўнены, што такую ж патрэбу адчуваюць і ўсе. Гаварылі аб усім адразу, успаміналі мінулае, марылі аб будучым, абмяркоўвалі знаёмых людзей і нават дубасілак, што трапіў на дарозе, і замёрзшы грыб баравік, і дзятла, і пераспелую брусніцу. Насця ішла наперадзе і гаварыла са сваім сынам. Цяжка ёй было ў лесе з ім, але да маці яна не магла пайсці, бо ў вёсцы ўсе добра ведалі аб яе дзейнасці ў партызан. Паспрабавалі было пакінуць яе ў чужой вёсцы ў надзейнага чалавека, але яна вытрымала там толькі тыдзень і вярнулася назад у лес. «Нарэшце, сынку, ты будзеш як усе дзеці», – гаварыла яна. «Але ты ўсё жыццё будзь партызанам, і ты ганарыся гэтым. Расці такім, як твой татка. Любі так усё тое, што любіў ён і за што загінуў. А гэта, калі ты вырасцеш, Андрейка, я табе раскажу больш падрабязна. А зараз мы прыйдзем да бабулі, яна малачка табе знойдзе, у калыску пакладзе». Так пяшчотна шаптала Насця свайму сыну і штохвілінна правярала, ці не задувае дзе-небудзь пад коўдру вецер. Хоць ветру і не было. А Нікалай усю дарогу гаварыў з сястрой і гаварыў з узрушанасцю шчаслівага чалавека. Пад вечар яны выйшлі з пушчы, падышлі да Дняпра. Там пераначавалі, а на світанне наступнага дня знаёмы рыбак з радасцю перавёз іх на родны бераг, як назваў яго Карп. На ўсходнім беразе яны неўзабаве падышлі да вялікай прыфрантавой дарогі. Разам з дарогай у канавах ляжалі спаленыя нямецкія танкі, разбітыя машыны, гарматы, забітыя коні і пасінелыя трупы немцаў, а па расчышчанай дарозе рухалася на захад магутная тэхніка пераможцаў. З грухатам прайшлі танкі. Запэцканыя танкісты выглядвалі з люкаў і весела махалі рукамі і шлёмамі сапёраў, што рамантавалі дарогу. Фыркаючы і сігналячы прымчаліся штабныя машыны, і ўсе з павагай далі ім дарогу. Бесперапынна ішлі грузавікі, прыціскаючы абозныя фурманкі да кюветаў. Абознікі лаяліся і пагражалі шафёрам пугамі. Усе смяяліся, крычалі і спявалі. Адным словам, быў гэта самы звычайны малюнак прыфрантавой дарогі, але як усхваляваў ён партызан, якой светлай і велічнай здаўся ён ім. Як заварожаныя стаялі яны ў лесе, не дайшоўшы крокаў 20 да дарогі, і глядзелі на гэты няспынны поток людзей і машын. Вось яно, вызваленне. Вось дзень, аб якім яны марылі 2 гады. І як усё гэта было проста, непрыкметна і разам з тым велічна.
На паляне каля зямлянкі стаяла невялікая група партызан. Гэтыя людзі заставаліся ў лагеры, каб дачакацца прыходу чырвонай арміі. Былі тут жанчыны, раненыя, старыя, дзеці, і сярод іх Карп Маеўскі, Тацяна і Нікалай. Тады, вясной пасля аперацыі, ён рашуча адмовіўся эвакуіравацца і, адляжаўшы ў вёсцы пад наглядам Тацяны, вярнуўся ў брыгаду. Ён працягваў выконваць абавязкі начальніка штаба. З вялікім сумам праводзіў ён сяброў, стрымліваючы цяжкія ўздыхі. Вельмі хацелася яму быць разам з імі ў гэтым апошнім баі, але нічога не зробіш, трэба было мірыцца з лёсам. Шпарка падышоў Лясніцкі. Ну, сябры, чакайце. Але чакаць вам нядоўга засталося, але будьце пільнымі, хоць і надзейны ў вас месца, ды раптам немцы выпадкова прыйдуць сюды уцякаючы. Яны разбягаюцца зараз ва ўсе бакі, а вы разведвайце, выставляйце вартавых. Цябе, Нікалай, назначаю апошнім камендантам лагера. Камісар брыгады узяў начальніка штаба за рукі. І яшчэ раз прашу, я магу затрымацца, магу пайсці з арміі далей, не ведаю, куды накіруе партыя. Адным словам, ты першы прыедзеш у вызвалены раён і адразу ж бярыся за работу, закасаўшы рукавы. Ну, канешне, прышлюць новага сакратара, старшыню райвыканкома, але пакуль гэта яны пазнаёмяцца. А табе ўсё знаёма. Ты ведаеш, дзе што захавана, і ведаеш усіх людзей, і людзі таксама ведаюць цябе. З цябе яны ў першую чаргу і патрабуюць дапамагчы ім наладзіць жыццё. Так што глядзі, не падкачай, друг. Будь упэўнены, Павел, адказаў Нікалай. Ну, я веру, працягваў гаварыць Лясніцкі, а потым ён павярнуўся да Карпа. Ну, паваявалі мы добра, Карп. Ідзі, бярыся за свае вуллі. Засумаваў па іх, так? Не з вулляў трэба будзе пачынаць, Павел Сцяпанович, уздыхнуў Карп. Ну, гэта правільна. Не з пчол, ён двойчы паўтарыў. Так, не з пчол. Але праз момант Лясніцкі весела бліснуў вачыма. Але і пчол таксама не будзем забываць. Хутка і за іх возьмемся. Падышлі Люба, Женька, Лубян і Алена Рыгораўна. «Глядзі, Карп Пракопавіч», — сказаў Лясніцкі, — «як вырасла твая сям'я. Калектыў, якія героі ўсе адзін у адзін. З такімі гару можна зрушыць. Проста зайздрошчу табе», — з усмешкаю сказаў Лясніцкі. «Ну, не чырваней, Евген Сергеевич, але ўсе даўно ўжо ўсё ведаюць, што ты член гэтай сям'і, а на вяселле прыйдзем да цябе ўсёй брыгадай, так і ведай. Ну, бывайце, таварышы, мне пара». Лясніцкі абняў і пацалаваў Нікалая, Карпа, Віцю, Насцю Буйскую і яе маленькага сына, астатнім паціснуў рукі і пайшоў на сярэдзіну паляны, дзе чакалі яго камандзіры. Алена, не саромячыся прысутных, абняла мужа. «Ты глядзі, беражы сябе. І ты беражы сябе, Алена. Са мной ужо нічога не здарыцца, а вось за цябе мне яшчэ давядзецца пахвалявацца». «А ты не хвалюйся», — адказала яна. «Ты чакай, я хутка вярнуся». «А мяне хутка не чакайце», — звонка і весела сказала Люба, звяртаючыся да ўсіх адразу. «Я без перасадкі і да Берліна, і толькі адтуль згодна вярнуцца назад». Тацяна і Женька непрыкметна адышлі ў глыб лесу і развіталіся без сведкаў. Праз 2 дні лагер апусцеў. Маеўскія пакідалі яго апошнімі. Уначы грымеў бой каля Дняпра, і яны не спалі ўсю ноч, напружана слухалі.
Страляніна паступова аддалялася на поўнач, заціхала, пачаўся новы дзень, дзень на вызваленай зямлі. Раніца была ясная, марозная, іней пасерабрыў паляну і дрэвы. Пушча сціхла, як сціхае натоўп людзей у першую хвіліну ўрачыстасці. Смела стукаў дзяцел, адчуўшы сябе гаспадаром у гэтай цішы. Жалобна ціўкала нейкая маленькая птушачка, мабыць, шукала сваіх сябровак ці дзяцей. Маеўскія доўга стаялі на паляне, моўчкі слухалі гэтыя знаёмыя родныя гукі. Нікалай зняў шапку. «Ну, бывай, пушча», — сказаў ён, — «паслужыла ты нам добра». І яны рушылі па вузкай, засыпанай лісцем сцежцы на ўсход. Нікалая везлі ў спецыяльнай калясцы на 3 колах, па-майстэрску зробленай карпам і гнятковых з нямецкіх веласіпедаў. Звычайна ў лагеры ён лёгка і спрытна рухаўся на ёй сам з дапамогай ручных педаляў. Але на такую доўгую дарогу ў яго, безумоўна, не хапіла б сілы, і каляску цягнулі карп і малады партызан з ліку лагернай варты. Наперадзе ў калясцы сядзеў і Віця, захутаны ў вялікі кажух. Віднелася толькі адна яго галава, абвязаная цёплай хусткай. Яго чорныя жвавыя вочкі з цікавасцю зіркалі ў бакі, і сядзець яму, відаць, было не вельмі ёмка, і ён раз-пораз варочаўся, намагаўся вылезці з кажуха. Нікалай ласкава прытрымліваў яго рукой. Ва ўсіх быў урачысты святочны настрой, і нікому не хацелася маўчаць. Нікалай нават адчуваў патрэбу заспяваць і быў упэўнены, што такую ж патрэбу адчуваюць і ўсе. Гаварылі аб усім адразу, успаміналі мінулае, марылі аб будучым, абмяркоўвалі знаёмых людзей і нават дуб асілак, што трапіў на дарозе, і замёрзшы грыб баравік, і дятла, і пераспелую брусніцу. Насця ішла наперадзе і гаварыла са сваім сынам. Цяжка ёй было ў лесе з ім, але да маці яна не магла пайсці, бо ў вёсцы ўсе добра ведалі аб яе дзейнасці ў партызан, паспрабавалі было пакінуць яе ў чужой вёсцы ў надзейнага чалавека, але яна вытрымала там толькі тыдзень і вярнулася назад у лес. «Нарэшце, сынку, ты будзеш як усе дзеці», — гаварыла яна, «але ты ўсё жыццё будзь партызанам, і ты ганарыся гэтым. Расці такім, як твой татка, такім разумным, адважным і шчырым, і любі вось так, как і ён любіў, за што загінуў. Але гэта потым, калі ты вырасцеш, Андрэйка. А зараз мы прыйдзем з табой да бабулі, яна малачка табе знойдзе, ў калыску пакладзе. Ты спі, сыночак», — пяшчотна гаварыла яна і штохвілінна правярала, ці не задувае дзе-небудзь пад коўдру вецер,
хоць ветру і не было. Нікалай усю дарогу гаварыў з сястрой і гаварыў з узрушанасцю шчаслівага чалавека. Не, ты зразумей, як выкрышталізаваліся людзі ў змаганні, нібы агнём выпалена ўсё дробязнае, нікчэмнае, непатрэбнае, і засталося ўсё сапраўды чалавечае. Ты памятаеш, як у Горкага? Чалавек – гэта гучыць горда. Так, а наш чалавек гэта гучыць не толькі горда, але і велічна. Гэта сапраўды так. Ён доўга з захапленнем гаварыў аб людзях, а потым выказаў сваю мару, свой жыццёвы план. Вось наладжу справу ў раёне, паеду ў Маскву, зраблю там пратэзы і пачну новае жыццё і новую працу, новае шчасце, Таня. І прыгожае яно будзе наша шчасце, праўда? Пад вечар яны выйшлі з пушчы, падышлі да Дняпра, пераначавалі. А на світанні наступнага дня знаёмы рыбак з радасцю перавёз іх на родны бераг, як назваў яго Карп. На ўсходнім беразе яны неўзабаве падышлі да вялікай прыфрантавой дарогі. Каля дарогі ў канавах ляжалі спаленыя нямецкія танкі, разбітыя машыны, гарматы, фурманкі, забітыя коні і пасінелыя трупы немцаў, а па расчышчанай дарозе рухалася на захад магутная тэхніка пераможцаў. З грукатам прайшлі танкі. Запэцканыя танкісты выглядывалі з люкаў і весела махалі рукамі і шлёмамі сапёрам, што рамантавалі дарогу. Фыркаючы і сігналячы прымчаліся машыны, і ўсе з павагай далі ім дарогу. Бесперапынна ішлі грузавікі, прыціскаючы абозныя фурманкі да кюветаў. Абознікі лаяліся, пагражалі шафёрам пугамі, усе смяяліся, крычалі, спявалі. І адным словам, гэта быў самы звычайны малюнак прыфрантавой дарогі. Але як усхваляваў ён партызан, якой светлай і велічнай здаўся ён ім, і як заварожаныя стаялі яны ў лесе, не дайшоўшы крокаў 20 да дарогі, і глядзелі на гэты няспынны поток людзей і машын. Вось яно, вызваленне. Вось дзень, аб якім яны марылі 2 гады, і, магчыма, ніхто з іх не ўяўляў гэты шчаслівы міг такім. Як усё проста, непрыкметна, але велічна гэта было. Насця бязгучна плакала, схіліўшыся над сонным дзіцем. Яна ўспомніла Андрэя, яго светлую мару аб будучым жыцці. Яна нават чула яго голас. Ён гучэў у песні праехаўшых на грузавіку салдат у грукаце прайшоўшых самаходак. Вось яно, шчасце, а Андрэя няма. Няма. Нікалай абняў адной рукой сястру, другой змахнуў слязу, але, аглянуўшыся на Насцю, убачыўшы яе мокры ад слёз твар, гучна і весела сказаў: «Ну што ж гэта вы мы сталі? Пайшлі, сябры!» І яны выйшлі на шлях. Каля іх спынілася трохтонка, нагружаная скрынкамі і мяшкамі. З кабіны выглянуў старшына, малады хлопец з прыгожымі чорнымі вусікамі. «У які бок?» – запытаў ён.
Карп кіўнуў галавой у бок супрацьлеглы таму, куды ішла машына. «Шкада», – шчыра сказаў старшына, але кабіны не зачыніў, а працягваў разглядваць іх. Відавочна, яго зацікавіла гэтая група людзей. Яны не зусім былі падобныя на ўсіх тых, якіх ён ужо сустракаў на разбітых дарогах вайны. На твары гэтых людзей чамусьці не было слядоў перажытых жахаў і пакут. Наадварот, ён убачыў па іх тварах знаёмыя рысы пераможцаў, упэўненасць, гордасць, і асабліва ўразіў і зацікавіў старшыну гэты бязногі. У яго худы, але чыста выгалены твар з рысамі рашучага і мужнага чалавека. У разумных вачах цёплая і радасная усмешка. З-пад кажуха выглядаў каўнер новай афіцэрскай гімнасцёркі. Старшына выскачыў з кабіны, падышоў бліжэй і ветліва звярнуўся да Нікалая. «А дазвольце пацікавіцца, хто вы такія, куды і адкуль?» «Я?» – Нікалай усміхнуўся. «Ну, вось я асабіста, начальнік штаба партызанскай брыгады, а гэта партызаны той жа брыгады». Старшына звыклым рухам паправіў рамень, падцягнуўся і казырнуў, нібы просячы прабачэння. «Ну, а калі вас цікавіць крэўныя связі», – працягваў гаварыць Нікалай, «то гэта мой бацька, а гэта сястра і яе сын, а вось гэта партызанская разведчыца, жонка героя Савецкага Саюза. Ну, з лесу ідём у вёску, да мірнага жыцця і працы». Нікалай не мог стрымацца, каб не сказаць першаму байцу, якога яны спаткалі, што і яны не сядзелі тут, склаўшы рукі, а актыўна дапамагалі заваяваць перамогу. «Дазвольце», – сказаў старшына, – «і далёка вам ісці?» «Ну, кіламетраў 12 яшчэ». Старшына павярнуўся да машыны і загадаў: «Яша, ты паварачвай машыну». І пакуль шафёр разварачваўся, старшына пазнаёміўся. Гвардыі старшына Сініцын, Анатоль Савельевич Масквіч, і моцна паціснуў усім рукі, у тым ліку нават і маленькаму Віці. «Мой абавязак давесці вас да месца. Не думайце спрачацца, таварыш начштаба. Выбачайце, машынай камандую я. Вязу я харчы, а не боепрыпасы, і будьце ўпэўнены, не спазнюся, хоць зраблю яшчэ лішніх 100 кіламетраў. Вы сядайце». Нікалай і Насцю з дзіцем ён умясціў у кабіну, а сам з астатнімі залез у кузаў на скрынкі. Праз паўгадзіны яны прыехалі ў Арэхаўку, ці правільней, на тое месца, дзе калісьці была вёска. Цяпер тут не было ніводнай будыніны. Пасля вясновага пажару людзі пабудавалі зямлянкі, а хто-ніхто нават управіўся паставіць зрубы. Але немцы ператварылі вёску ў моцны вузел абароны, і ўсё было знішчана зноў, у гэты раз агнём савецкай артылерыі і кацюш. Нават мала дзе ўцалелі абгарэлыя вясною дрэвы садоў, кожны метр зямлі быў перарыты снарадамі і мінамі. Люстэркамі першага ільду ззялі бомбавыя варонкі. Нікалай не пазнаў роднай вёскі і разгублена спыніў машыну каля лесу. «Ты далей, далей, сынок», – сказаў Карп. Ён пазнаў месца сваёй хаты па 2 абгарэлых бярозавых пнях, да і па 3 вішнях, што сіратліва стаялі ў канцы былога саду сярод узаранай скалечанай зямлі. Пяшчотнае і радаснае пачуццё кранула сэрца старога, калі ён убачыў гэтыя вішні. Карп павярнуўся да дачкі, у вачах яго
бліснулі слёзы. Вішні, гэта ж нашы вішні, Танюша. Стаяць, скажы ты, якія жывучыя. Тацяна зразумела яго і з замілаваннем ціха адказала: «Вось як мы, тата». І тут машына спынілася. Старшына моўчкі аглядаўся навокал. Толькі калі ўжо злезлі ўсе, ён уздыхнуў і таксама скаскочыў на зямлю. «Так, ну як жа гэта вы будзеце жыць, ніводнай хаткі? А нічога, сынок, лес у нас пад бокам, прыжывем. Мы людзі навучаныя, не горш за вашага брата, салдата, бачылі не такое», адказаў стары Карп Маеўскі. Сініцын палез і скінуў з машыны мяшок і вялікую скрынку, збянтэжаны звярнуўся да Нікалая. «А вось прыміце, таварыш начштаба, мяшок сухароў і канцэнтраты». «Не варта, таварыш старшына, не варта», адказаў Нікалай. «Не, не магу я пакінуць вас так. Вы ж з голымі рукамі на голым месцы. Вы ведаеце, ды і мне маёр не ведаю, што зробіць, калі я пакіну вас так. У яго сям'я на Браншчыне загінула». «Ну што ж, шчыра дзякуем», сказаў Карп, прымаючы падарунак. «Але ёсць у мяне да вас, дарагі таварыш, вось яшчэ адна такая просьба. Вы ўжо выбачайце, калі толькі ёсць у вас, дайце нам рыдлёвачку. Вельмі неабходная рэч». «Ёсць у нас рыдлёўка?» – спытаў старшына ў шафёра. «Ці ёсць у нас рыдлёўка? Жаночае пытанне, таварыш старшына. У добрага шафёра ўсё ёсць. Сякера, піла, рыдлёўка. Без гэтага далёгка не паедзеш. Дзе сядзеш, там і злезеш на такіх дарогах». І шафёр Яша пакорпаўся пад сядзеннем, а потым у кузаве і ўрачыста перадаў Карпу Маеўскаму пілу і рыдлёўку. Сякера ў яго была свая, і ён з ёй не разлучаўся ніколі, заўсёды насіў за поясам. «Вось гэта не толькі ад сябе, але ад многіх удоў і сірот вялікае дзякуй», сказаў Карп Маеўскі. «Цяпер я, як кажуць, сват каралю і першы багацей на вёсцы». Яны развіталіся, як старыя знаёмыя і самыя блізкія людзі. «Шчаслівай дарогі да Берліна», пажадалі Маеўскія. Машына адышла. Маеўскія глядзелі машыне ўздагон і развітальна махалі рукамі, ажно пакуль яна не схавалася ў лесе. А потым усе павярнуліся да Карпа. А ён папляваў далоні, глыбока капнуў рыдлёўкай старое вогнішча, адкінуў зямлю ў бок і сказаў: «Ну, дзеці, будзем будавацца».